Повинна так само питання. Те раскладаются.
Починаємо. Так, шановне господарство, поступово починаємо наступну нашу імпрезу. Я вітаю нашого наступного виступовцю Антон Сівих, будь ласка, який розповідає нам про поезію у лічбовому світі і не тільки, ну і все цікаве зараз розповіді, віддать сам. Дякую велике, дякую всім, хто зараз тут. Ось тут на виступі «Співаного сходу» був такий момент, коли співали колиханку, і я на гэтым моменце пачаў засынаць, хаця агулам «Співаный сход» добра так пранёс па эмоцыях, а засынаць я пачаў таму, што ўстаў сёння о 3:00 раніцы, вельмі не люблю не высыпацца, але тады адразу пытанне, а чаму ж я вырашыў з Лодзі прыехаць у Познань, каб тут параспавядаць пра то, як жыве паэзія ў сучасным свеце. Ну, таму што, у прынцыпе, я з гадоў 13-14 актыўна і займаюся паэзіяй, чытаю паэзію, даследую паэзію. І мяне гэтая тэма цікавіць як такое новае адкрыццё цэлага свету, у якім можна ўвесь час штосьці знаходзіць, штосьці адкрываць, пераадкрываць, натхняцца, дзеліцца досведам, знаходзіць пэўныя супольнасці і шмат чаго яшчэ, пра што мы зараз пагутарым. І разам з тым я бачу некалькі такіх праблемаў у сучасным свеце адносна стаўлення да паэзіі. Бо, па-першае, ёсць такі стэрэатып, ну, першы такі асноўны стэрэатып, з якім сутыкаюцца людзі масава, з тым, што паэзія — гэта штосьці такое нуднае, што вучаць у школе, што, ў прынцыпе, па-за межамі школы не вельмі патрэбна. Ну, вось у школцы ты вывучыў некалькі вершаў на памяць, іх прадэкламаваў перад класам, вось так перад аўдыторыяй, хоп-хоп-хоп, і ўсё. У прынцыпе, у жыцці табе далей не абавязкова не чытаць, не знаёміцца з вершамі, і, ну, гэтай часткі жыцця, ў прынцыпе, можа не быць. Ну, ты ходзіш там па вуліцах, названых імёнамі паэтаў, так, ты там недзе гэта чуеш, яно жыве недзе абок цябе, але, ну, зусім не абавязкова з гэтым нібыта супрыкасацца. Па-другое, тое, што паэзія вельмі часта ўспрымаецца, асабліва вось у кантэксце беларускім і ўсходнееўрапейскім часта, як штосьці такое вось найчасцей, што там адбывалася 80-70 гадоў таму. Вельмі шмат апошнія гады ў беларускай паэзіі размаўляюць там пра расстраляных, нерасстраляных паэтаў. Гэта вельмі цікавая тэма, але разам з тым за ёй часам губляюцца і сучасныя аўтары, і сучасныя феномены. Гэта другая рэч. Трэцяя рэч — гэта таксама тое, што у прынцыпе, вось у мяне ёсць такая выдатная тут кніга, не так даўно яе, дзе я знайшоў, нават не памятаю, «The Gutenberg Elegies», Свен Біркерц. І гэтая кніга распавядае вось пра лёс чытання і літаратуры ў прынцыпе ў сучасным свеце. Яна вельмі класна тлумачыць такую рэч, што у прынцыпе чытаюць зараз людзі значна больш, чым калі заўгодна яшчэ. Ну, то бок мы выходзім на вуліцу, і перад намі паўсюль тэкст. Шыльды крамаў, меню ў рэстарацыях, там што заўгодна. Мы, ну, тэкст бачым перад сабой пастаянна. Там людзі пачынаюцца, адкрываюць смартфон, скроляць, чытаюць таксама, ну і глядзяць. Але так ці іначай тэксту вельмі шмат, мы чытаем шмат. Гэта чытанне такое экстэнсіўнае, і гэта пачалося літаральна, калі пачаўся масавы друк газетаў. То бок людзі тады пачалі менш чытаць, ну, то бок раней як гэта было. Не кажу, што гэта было лепш, проста гэта два розныя рэжымы чытання. У цябе ёсць пара кніг, там некалькі кніг дома. Нават калі ты студэнт, то ў цябе ёсць дасяг да вельмі абмежаванай колькасці кніг, там, умоўна, у бібліятэцы. Нават у вельмі добрым там еўрапейскім універсітэце. Як толькі пачалася масавы друк газетаў, то адразу людзі пачалі чытаць значна больш, ледзь не штодня многія людзі пачалі чытаць. У прынцыпе, шмат людзей навучылася чытаць, што таксама важна. І такім чынам, ну, з кожным годам людзі ўсё больш і больш чытаюць, тым больш, што людзей у прынцыпе робіцца больш. Але разам з тым вось паэзія — гэта такая форма літаратуры, якая вельмі часта патрабуе не таго, каб яе чыталі менавіта абавязкова больш, таму што, ў прынцыпе, вершы часта патрабуюць таго, каб у іх учытвацца, перачытваць. Вось у мяне ёсць зборнікі вершаў, якія з сабой нашу проста ўвесь час. Я, ну, кожны раз, як выходжу з дому кудысьці, у мяне хаця бы нейкі маленькі зборнічак вершаў з сабой ёсць. Я магу яго вось замест скрольнага ў тэлефоне адкрыць, нешта прачытаць, там нешта на падставе яго стварыць, але гэта нават не абавязкова.
Ну і карацей, такім чынам ёсць зборнікі вершаў, якія я перачытваю па многа разоў. І адносна паэзіі, адносна таго, як складаецца паэзія, як у паэзіі суіснуюць вобразы, як паэзія накладваецца на там твае падзеі ў жыцці, на у прынцыпе твой кантэкст, у якім ты жывеш. Гэта можа быць значна круцейшым, там проста шукаць як мага больш вершаў і там, ну не ведаю, я нават не ведаю такіх людзей, хто б там ставіў мэту прачытаць 100 вершаў за месяц. Ну цікавы чэлендж, дарэчы, але ну вось гэта, мне здаецца, не зусім тое, чаго патрабуе паэзія да сябе. І вось такім чынам ёсць 3 рэчы, пра якія я сказаў, якія мне падаюцца праблематычнымі. Першае, гэта такое стаўленне стэрэатыпнае да паэзіі, што это нудна, хаця гэта ў прынцыпе такі сапраўды цікавы свет для адкрыцця, не толькі нейкія нудныя там вершы, якія трэба завучваць. Па-другое, гэта ў прынцыпе рэжым чытання і тое, што вось ёсць чытанне экстэнсіўнае, ёсць чытанне інтэнсіўнае. Ну і вось гэта, але такое вось, ну вось гэта, мне здаецца, не зусім тое, чаго хочацца штосьці супрацьстаіць да сябе. І таму зараз я падзялюся такім чынам некалькімі рознымі рэчамі з усяго свету. Насамрэч зараз вот з гэтага моманту мы пойдзем вельмі па верхах, таму што у нас засталося недзе паўгадзіны выступу, мне хочацца яшчэ шмат чаго ахапіць, праблематыка зададзеная, і зараз я буду проста распавядаць пра розныя феномены, якія вось мне атрымалася адкапаць за свой досвед узаемадзеяння з паэзіяй і ў свеце фізічным, і ў свеце вось вакол мяне, у нашай частцы свету, і ў прынцыпе у агулам у свеце онлайн і гэтак далей. Ну вось ёсць тут адна з такіх зададзеных тэмаў была, як паэзія ў прынцыпе існуе ў розных іншых фарматах. І ёсць 2 асноўныя кірункі такія традыцыйныя, як да гэтага падыходзяць. Ну, першы гэта, вядома, музыка, вось зноў-такі спеўны сход гэта выдатна прадэманстраваў, там умоўна тыя ж муры, гэта проста цудоўны верш, ён як тэкст проста неверагодна цікавы. Або там пагоня Богдановича, якая была даволі хутка пераствораная ў музыку і зараз хіба больш нават вядомая як песня, чым як верш. І вось музычнае ўзаемадзеянне з паэзіяй і тое, што паэзія можа распаўсюджвацца як музыка, гэта, ну, напэўна, усім вядома. Гэта вось існуе стагоддзямі, тысячагоддзямі, там пачынаючы ад традыцыі якіх-небудзь акынаў у сярэдняй Азіі, там сканчаючы Бобам Діланам, Леонардам Коэнам, усходнееўрапейскімі бардамі там і гэтак далей. Другая рэч, як паэзія звычайна ўзаемадзейнічае з іншымі мастацтвамі і як яна такім чынам распаўсюджваецца. Ну гэта графічнае мастацтва, часцей за ўсё гэта ілюстрацыі. І вельмі часта зборнікі вершаў ілюструюцца. Часта нават, ну, паэты яшчэ пры жыцці разумеюць там, як яны хочуць ілюстравацца ў прынцыпе, як яны хочуць бачыць графічна свае зборнікі вершаў. І гэта, дарэчы, адметна, што ў сучаснай паэзіі гэтага стала болей, гэта стала больш дасяжна. Ну, разам з тым тут мы вяртаемся да праблематыкі таго, што ў прынцыпе фізічныя кнігі чытаюцца меней і паэтычныя кнігі, ну, чытаюцца, ну, не тое, каб аж так часта. Наклады паэтычных кніг зараз вось я на прадмове ў Варшаве набыў некалькі кніг, гляджу там колькі асобнікаў, ну, дык гэта 300-400 асобнікаў хіба. Ну, як бы добра, што гэта ёсць, проста пытанне, што можна рабіць яшчэ. І тое, што далі тэхналогіі, несумненна, гэта магчымасць паэтам, у прынцыпе, аўтарам, літаратарам, творцам рабіць такую самапублікацыю. Вось гэты сам выдат, ён цяпер не абавязкова павінен набірацца на друкавальнай машынцы. Табе цяпер не проста не трэба там узаемадзейнічаць з друкарняй, з выдавецтвам, з нейкімі інстытуцыямі. Гэта сапраўды робіцца не абавязковым, хаця вельмі часта пажаданым. Але ты можаш умоўна зайсці ў сацыяльную сетку, там апублікаваць, далучыцца да нейкага паэтычнага чэлленджу, можаш гэта зрабіць у любым фармаце або ў фармаце тэкставым, там напісаць гэты тэкст і запосціць яго ў Інстаграм. І ёсць нават такі цэлы кірунак інстапэзіі, да якога можна ставіцца па-рознаму. Там вершы вельмі розныя бываюць, нейкія вельмі слабыя, але можна штосьці знайсці таксама. З іншага боку, гэта таксама такія рэчы, як вось зараз назову 3 або 4 розных праекты, якія былі у беларускай паэзіі, у беларускай культуры за апошнія 10, нават 15, напэўна, год. Першы гэта чорна-белыя вершы. Гэта серыя відэа на YouTube, фактычна, дзе паэты чыталі свае вершы у відэафармаце. Гэта распаўсюджвалася. Другая рэч, якая не падобная на гэта зусім, гэта літрадыё. Літрадыё, як я проста пра яго даведаўся, праз тое, што там
паэты літаральна сваімі галасамі просто агучвалі, ну і не ведаю, дарэчы, ці агучваюць зараз розныя свае вершы. Там можна пабачыць як такую плеяду сучасных беларускіх паэтаў і паэтак, і іх вельмі шмат там, і яны чытаюць розныя свае творы. Так і паэты там з гадоў 80-х або 70-х, там можна нават і геніюш пачуць, мне здаецца. Не здаецца, дакладна. І гэта другі праект. І вось калі казаць пра відэафарматы YouTube, то было яшчэ некалькі такіх праектаў, дзе сучасныя і болей сучасныя пакаленні паэтаў чытаюць свае вершы. Іншае пытанне, што YouTube зараз вельмі шмат залежыць ад алгарытмаў. Алгарытмы не вельмі пушаць паэзію, то бок гэтыя відэа распаўсюджваюцца хутчэй, таму што хтосьці іх бярэ, капіруе і дасылае сябрам, або таму што гэта публікуецца ў медыа. То бок зараз я пра гэта распавядаю, я разумею, што я тут не буду даваць нейкіх адказаў, там, што рабіць паэтам, або што рабіць тым, хто захапляецца паэзіяй. Я хутчэй ставлю пытанні, на якія можна знайсці вельмі шмат розных адказаў, але вось яшчэ з таго, што адбывалася, гэта чым можна нават наткніцца на цяперашні момант. У 10-х гадах адбываўся такі лакальны бум у ўсходняй Еўропе чагосьці, што называецца буктрэйлерамі. Буктрэйлеры гэта вось калі сталі папулярнымі трэйлеры да фільмаў у такім вельмі зразумелым фармаце, дзе вось ёсць нейкі эпічны кадр, хтосьці штосьці такое значнае кажа, потым такі монтаж. Гэта стала вельмі звыклым недзе ў 10-х гадах, і тады ж пачалі стварацца буктрэйлеры як такого фармату, так часам фармату болей эксперыментальнага. І нават у годзе 2016 хіба Велком праводзіў такі фестываль смарт-фільм, які праводзіўся штогод, і ў гэты год яны, вось пабачыўшы гэтую нейкую плыню, якая апошнія гады ўзнікала, зрабілі фестываль, прысвечаны буктрэйлерам. Ну і што, уявіце, там было па выніку гэтага фестывалю хіба сотня буктрэйлераў на вершы, не толькі на вершы, в прынцыпе, на творы розных аўтараў, у тым ліку на вершы. І вельмі шкада, што гэта згубілася, таму што вось я гэта глядзеў, ці дасяжныя гэтыя буктрэйлеры, яны проста былі з каналу Велкома, то бок адзін выдалены нейкі час таму, на жаль. Але разам з тым проста гэты фармат ён існуе, і яго можна вельмі добра адаптаваць і пад болей сучасныя фарматы медыа. То бок можна гэта рабіць спакойна там і для тиктока, і для рилсоў. Там зноў-такі можна па-рознаму да гэтага ставіцца, але такая прастора ёсць. І гэта можа даволі добра адгукацца людзям. Дарэчы, я на гэтым фестывалі рабіў буктрэйлер на мову Марціновіча. Таксама можна, дарэчы, гэта знайсці онлайн, але гэта было вось не на верш, гэта было на прозу. Таксама ёсць цяпер вось апошнія гады такая рэч, якая называецца букток. Гэта найбольш распаўсюджана ў англамоўных краінах, але вельмі масава людзі, якія проста любяць чытаць кнігі або любяць паказваць, што яны чытаюць кнігі, вельмі шмат публікуюць пра тое, што яны чытаюць, як яны чытаюць, што яны раяць, і вельмі часта гэта закранае паэзію таксама. Вельмі раю, калі у вас ввогуле ёсць TikTok, калі вы такім карыстаецеся, пагугліць, што такое букток, паглядзіце, гэта выглядае, і калі вы займаецеся кнігамі ў сучаснай Беларусі, у сучасным беларускім кантэксце, то, магчыма, штосьці з гэтага варта адаптаваць. Чаму? Таму што гэта працуе. І можна глядзець далей на розныя іншыя эксперыменты, таму што паэзія ў сучасным свеце, яна жыве і ў форме кіно, і ў форме падкастаў. Вось добра, як жыве ў форме кіно, напрыклад. За апошнія гады было зроблена шмат фільмаў пра паэтаў генерацыі ў 60-х, 70-х гадоў. Вось, напрыклад, пра бітнікаў было зроблена хіба 3 або 4 фільмы. І амаль у кожным з гэтых фільмаў ёсць такое цікавае анімаванае прадстаўленне верша. Вось у фільме, прысвечаным Алану Гінзбергу, ёсць такое прадстаўленне яго паэмы «Хоул», як гэта нават перакласці з ангельскай. Ну, карацей, гэта яго вельмі вядомая паэма, якая атрымала анімацыйнае ўвасабленне, і гэта можна знайсці таксама на Ютубе. Выглядае, на мой погляд, адметна, і зноў-такі пераносіць вось паэзію такую ўжо даволі класічную на гэты момант у нейкае зусім іншае вымярэнне. Яшчэ, у прынцыпе, на нейкі момант, вось зараз раскажу асабістую гісторыю, на нейкі момант я пачаў значна менш пісаць, значна болей ствараць эксперыментальных фільмаў.
Бо ну, быў час, калі я шмат пісаў вершаў, выступаў у розных гарадах і так далей. Але я паралельна з гэтым займаўся кіно, здымаў, адкрыў відэапрадукцыю. І я заўважыў, як вось чамусьці я пачаў пісаць менш. У прынцыпе, мне захацелася менш пісаць паэзіі. І я пачаў больш манціраваць, больш здымаць, знаходзіць нейкія такія рэчы, болей візуальныя хіба. І я закапаўся ў гэтую тэму. Пачытаў некалькі там тэарэтычных тэкстаў таго ж Крысціяна Метца, або пачытаў Лотмана пра паэтыку. І я зразумеў такую рэч, што калі глядзець на кіно агулам, то яно бярэ і спалучае ў сабе столькі вось гэтай паэтыкі, у прынцыпе паэтычнага спосабу спрыяцця свету, колькі часам няма нават у вершах такіх вось вельмі вершаваных. Бо ну, я падзяляў бы гэта для сябе на такі чын, што ёсць вось вершаваны памер, ёсць тое, як традыцыйна выглядаюць вершы. І, дарэчы, яны ў Еўропе і ў Амерыцы звычайна ўжо так не выглядаюць, яны звычайна ўжо значна больш верлібрычныя. А ёсць вось пэўны паэтычны спосаб перадачы інфармацыі, досведу, уражання. І вось яго вельмі шмат у сучасным кіно, у сучасным відэаарце. І таму я раю таксама падаследаваць гэтую тэму. І калі вы проста цікавіцеся паэзіяй і цікавіцеся там літаратурай, гэта можа быць таксама знаходка, вы можаце знайсці шмат паралеляў або натхнення. Разам з тым, вось быў у мяне такі ў жыцці эксперымент, калі мы ў Вільні выдалі некалькі нумараў часопісу «Востраў», у якім мы бралі вершы розных паэтаў беларускіх аўтараў, ну то бок беларускія паэты нам дасылалі вершы, і мы пад іх падабіралі ілюстрацыі ад зусім іншых людзей. То бок іншыя людзі нам дасылалі ілюстрацыі і графіку. І мы спрабавалі гэта спалучыць. І мы спрабавалі гэта спалучыць такім чынам, каб гэта вось дапасоўвалася адно да аднаго. І гэта працавала. То бок гэтыя вершы зноў-такі чыталіся ўжо зусім па-іншаму, чым самі па сабе. Там былі вершы, у тым ліку такіх паэтаў, як там таго часу вось вельмі часта можна было пачуць гэтых паэтаў у Беларусі, і не толькі, як там Даша Белькевіч, Алесь Снег і гэтак далей. І вось іх вершы таксама атрымалі нейкае новае прачытанне, будучы разам з гэтымі ілюстрацыямі, якія першапачаткова былі створаны не да гэтых вершаў. То бок гэта быў свайго роду эксперымент таксама. Далей, што адбылося тут таксама? Я паглядзеў на тое, што ёсць, вось калі казаць пра графіку, ёсць такі спосаб перадачы інфармацыі, як каліграфія. І каліграфія, ну, з аднаго боку, гэта вельмі чоткая такая традыцыя, якая таксама мае за сабой пэўныя стэрэатыпы, то бок каліграфія часта ўспрымаецца падобна як паэзія, што вось гэта штосьці, чаму вучаць у школе, гэта там як прыгожа пісаць і гэтак далей. І як добра, што я ад пачатку гэта так не ўспрымаў, бо ну, пісаў я заўсёды вельмі кепска, усе мяне за гэта лаялі. І у Вільні, калі я навучаўся ў ІГУ, я пазнаёміўся некалькімі прекраснымі дызайнерамі, якія якраз навучаліся на той момант каліграфіі. Я ніколі гэтаму не навучаўся. Мяне гэтая тэма захапіла. І так як я на той момант вельмі шмат чытаў вершы, даследаваў паэзію, чытаў тэарэтычныя тэксты таксама. Ну, першае, што мне прыйшло ў галаву з каліграфіі, гэта спрабаваць гэтыя вершы пісаць. Пісаць проста, як яны пішуцца. Я браў аркуш паперы, купіў сваё першае перо, такое традыцыйнае, чарнілы, і пачаў вось проста калякаць гэтыя вершы слова за словам. І я вельмі хутка назваў гэта вершаформай. І за наступныя гады вершаформы ператварыліся таксама ў такі своеасаблівы жанр кірунак, у якім вось можа існаваць паэзія, можа існаваць верш, і які можа задаваць дыскусію на тэму верша. Вось зараз, напрыклад, тыдзень таму я адкрыў выставу ў Лодзе на галоўнай вуліцы. Там прямо, вось уявіце, ідзеш такі па галоўнай вуліцы горада, па пешаходнай такой вуліцы на 2 кіламетры, і ты бачыш на акне вялізны верш. І гэты верш, ну, яго немагчыма адразу сходу прачытаць. Там, дарэчы, таксама верш Алены Гінзберга. Вось ён на мне тут, гэты верш, такі 2-метровы. І людзі, вось я проста працую зараз у гэтай прасторы, гэта, ну, я яе засвою як студыйную прастору зараз на гэты момант. І людзі вельмі часта заходзяць і кажуць, што вось, ну, вось мы пабачылі гэта, мы бачым, што там літары, але мы не да канца разумеем, што гэта. Вельмі зацікавіла. І мы пачынаем з імі гутарыць. Таксама, звычайна, вершаформы якім чынам з'яўляюцца пунктам гутаркі. Ну, я выходжу на вуліцу са зборнікам верша, пэўным, я ўжо казаў, што звычайна выходжу на вуліцу са зборнікам верша. Дык вось, часам, асабліва, калі я ў іншым горадзе, але часта і ў сваім,
я выходжу на нейкую цэнтральную вуліцу або цэнтральную плошчу, сядаю і пачынаю ствараць. Тут познані, напрыклад, улетку я гэта рабіў. І людзі падыходзяць, і мы пачынаем гутарыць пра розныя рэчы. Часам гэта пра паэзію, часам гэта больш агульна пра культуру, часам гэта пра тэхналогіі і зноў-такі пра тое, што вось ёсць мастацтва лічбавае, у прынцыпе, то, што мы шмат часу праводзім у лічбавых прыладах, а ёсць штосьці фізічнае, і можна гэта таксама параўнаць паміж сабой. Часам гэта пра канкрэтна беларускі кантэкст, часам гэта пра параўнанне там польскай літаратуры і беларускай літаратуры, часам гэта пра штосьці яшчэ. І для мяне гэта гісторыя пра тое, як паэзія можа таксама быць пунктам для пачатку гутаркі. Бо там у мяне вельмі часта запытваюць: добра, а што гэта за верш? Я распавядаю, што гэта за верш. Мяне часта запытваюць: а чаму гэта верш? Я пачынаю распавядаць нейкую гісторыю з гэтым звязаную. І раптам апынаецца, што часта людзі, калі слухаюць музыку, іх музыка прывязаная да рознага кантэксту, да розных гісторый, і гэта класна. Але што і ў вершаў, насамрэч, гэта дакладна такім жа чынам бывае. І вось мы гутарым такім чынам з людзьмі, яны падыходзяць, і ўсе падыходзяць з нейкімі рознымі сваімі пытаннямі, з рознымі меркаваннямі. Хтосьці зусім не чытае паэзіі, хтосьці, наадварот, чытае і ведае, і можа запытаць нешта такое, на што будзе складана нават адказаць. І зноў-такі, гэта для мяне пра такую вось пастаноўку тэмы. То бок тут я зноў не магу даць ніякага пэўнага адказу, але тэма пастаўленая, мы пачынаем гутарку і дыскусію, і гэта, на мой погляд, добра. І усе праекты паэтычныя іншыя, якія я да гэтага назваў, і там праекты на Ютубе беларускія, і замежныя праекты, і тое, што ў фільмах. І, дарэчы, я вельмі шмат чаго не назваў. У мяне ёсць, зараз я запаўняю гэту старонку на сайце, дзе я пазначаю гэтыя розныя феномены, бо іх даволі шмат, і мне займае даволі час іх пазначыць. Усе яны, на мой погляд, накіраваныя на тое, каб у прынцыпе данесці большай колькасці людзей паэзію, тое, што гэта можна чытаць і што гэта можа быць актуальна, незалежнасці ад таго, хто ты, там, наколькі часта ты чытаеш, што ты ўвогуле любіш чытаць, што розныя вершы могуць быць актуальныя. Але і пазбегнуць гэтага стэрэатыпу, таго, пра якога я сказаў у самым пачатку, што паэзія гэта не толькі штосьці, што існуе у школьнай прасторы і што там і сканчаецца. Гэта, на мой погляд, вельмі варта. І яшчэ такую я закрану рэч. Вось, калі казаць пра ўжо афлайн падзеі, то апошнія пару дзесяцігоддзяў у заходнім свеце, на мой погляд, адбыўся такі бум слэмаў. І што такое паэтычныя слэмы? Гэта вось не зусім тое, што звычайна паэтычныя выступы, якія вось там нават у мінулым дзесяцігоддзі арганізоўваліся ў Мінску. Звычайна гэта вельмі чётка зададзены фармат, вельмі такі фармат кампетатыўны, то бок у якім у цябе ёсць супернікі, і ты з імі змагаешся сваімі вершамі, але гэта і не рэп-баттл. Гэта вось ўсё-такі бліжэй да паэзіі як паэзіі. Вельмі часта, таму што гэты феномен атрымаў распаўсюд у заходняй Еўропе або ў Амерыцы, вельмі часта гэта паэзія больш верлібрычная, чым вершаваная непасрэдна. Але сам фармат, ён заахвочвае да таго, каб дзеліцца паэзіяй, каб гледачы, якія прыходзяць, вельмі з ёй актыўна взаемадзейнічалі, выбіралі. І вось гэта адзін з прыкладаў таго, як паэзія можа нараджаць нават нейкі канфлікт, бо вельмі часта з такіх слэмаў, яны сапраўды як спаборніцтвы. А таксама можна з беларускіх такіх падзеяў прыгадаць, былі такія імпрэзы, называліся «Эшафот», і яны былі адметныя літаральна тым, што там паэтам давалі такую вельмі жорсткую крытыку. І гэта было цікава. Бо, усе паэты такія прыходзяць, чытаюць вершы, і калі з аўдыторыяй не ўзаемадзейнічаеш, то все такія там проста апладзіруюць, проста ўсё добра, як бы камусьці адгукнулася, камусьці не адгукнулася. Калі перад табой сядзіць там умоўна выбранае журы, дзе ёсць там 4 або 5 вельмі розных людзей, і ў цябе няма там мэты перамагчы нейкую ўзнагароду, бо не пра гэта была тэма, а ёсць мэта выступіць, але ты разумееш, што ты атрымаеш водгук ад гэтых людзей, то гэта адначасова вельмі цікава і для цябе як аўтара, і для аўдыторыі, таму што аўдыторыя прыходзіць не толькі каб паслухаць вершы і папладзіраваць, а таксама каб паслухаць, што вось думаюць пра гэта людзі, што рэзкага нават думаюць пра гэта людзі. І тут вось, на мой погляд, паэзіі часам варта быць меней ветлівай, а болей у чымсьці агрэсіўнай, у чымсьці такой спрэчнай, і можна паглядзець таксама ў гэтым кірунку. Вось зараз пагутарыў пра некалькі праектаў такіх онлайн і пра нейкія феномены офлайн. Распавёў таксама пра тое, што я раблю.
І, можа быць, у вас ёсць на гэтым моманце любыя пытанні або меркаванні, вось, калі ласка. Гэта мой сайт. Просто я гэтую лекцыю, якую я зараз даю, ну, скажем так, лекцыю, я яе ўжо рабіў у онлайн-рэжыме некалькі тыдняў таму. Я тады пачаў збіраць розныя гэтыя праекты у сябе на сайце, там пачынаючы ад Боба Ділана і некаторых яго вершаў і кліпаў, якія вельмі класна насычаюць паэзію, сканчаючы гэтымі беларускімі праектамі. Я літаральна зараз працягваю туды гэта дадаваць, паступова магу скінуць спасылку. Вось так. Калі ёсць яшчэ пытанне, то Так, калі ласка, дзякуй. У нашай беларускай прасторы існуюць, ці гэта проста агулам прыклад агульны? Ну вось я зараз распавёў прыклад эшафота, былі іншыя падобныя імпрэзы таксама. Гэта не зусім слэмы, ну яны не ідуць па фармаце слэма такога. Вось, ну проста можаш пашукаць, што такое фармат слэма. Гэта вельмі чоткая такая, вельмі чоткі фармат, дзе у цябе ёсць вельмі канкрэтны час на выступ, ёсць вельмі канкрэтная структура, як гэта судзіцца, і ад гэтага ўсё выпіраецца. І такія слэмы, вось у Лодзі ёсць такія слэмы, напрыклад. У Познані таксама хутчэй за ўсё ёсць. У Вільні я таксама прымаў удзел у такім слэме. Яшчэ вось, А калі маецца там на жылка. ўвазе польскія слэмы ці беларускія? Не, гэта я кажу пра польскія. Наконт таго, ці слэма ёсць на беларускай мове, наколькі я разумею, зараз няма. Проста пытанне ў тым таксама, што не я, не можа быць, дарэчы, шмат хто яшчэ не да канца разумеем, што якія падзеі там малыя або вельмі лакальна адбываюцца ў Беларусі, бо можа быць, хтосьці робіць слэмы ў сябе на кватэрах, але ну вось я пра гэта не чуў. Добра, дзякуй. Дзякуй. можа яшчэ ёсць пытанне? Каментары? Я хацеў сказаць наконт гэтых слэмаў у Познані. Яны бываюць у польскія слэмы у галерэі Ежыга Петровіча. Часам так. Там даволі добрыя польскія слэмы, акурат з журы, вось гэтымі баламі, пераможцамі. А я хацеў сказаць, вельмі добра вы пачалі пра тое, як змянілася культура чытання за вось усю гісторыю, што зараз людзі сапраўды чытаюць значна больш, чым раней, і што сам метад, якім мы чытаем, ён змяніўся, і, здаецца, не ў бок таго, каб спрыяць чытанню паэзіі. Вот. Я, як прыклад, хацеў прывесці, што ў 4 стагоддзі нашай эры святы Аўгустын запісаў, што ён быў здзіўлены, калі ўбачыў, як яго настаўнік Амброзій чытаў ціха. То бок ён проста браў і сабе чытаў шэптам, што дагэтуль любы тэкст, які мы мелі перад сабой, яны яго адразу дэкламавалі. Вот. Што не было такога, каб хтосьці чытаў сабе проста так гэты тэкст. А зараз вось мы акурат акружаны гэтым тэкстам, ён навокал, і мы проста чытаем яго сабе, і знаходзімся ў такім як бы моры тэксту, інфармацыі, з якой вельмі цяжка дастаць сэнс часам. Так што, да. Ну вось гэта так, я на гэту тэму насамрэч вельмі раю гэтыя дзве кнігі. У мяне яны па-ангельску, я не ведаю, у якім перакладзе яны яшчэ ёсць. Вось першая гэта вельмі класічная кніга на гэтую тэму элегіі па Гутенберге, Гутенберг Elegies. А другая гэта Writing Machines. І вось яны вельмі класна аналізуюць то, як змянілася культура чытання і тое, што можна з гэтым рабіць. І ў прынцыпе яны вельмі класна чаргуюць такі падыход больш крытычны і асабісты і падыход такі, ну, нібыта больш аб'ектыўны і нейтральны. І можна пачытаць, ацэніць, гэтыя абедзве кнігі былі яшчэ ў 90-е напісаныя, але даволі актуальныя. Вось. Яшчэ 5 хвіліначак маем на пытанне. Добрый дзень. Добры дзень. З часоў школы заўсёды сапраўды думала, што паэзія гэта не маё. Вось. І насамрэч мне цяжка чытаць паэзію як такавую. Але калі я беру кнігу і пачынаю яе гартаць, то там вока зачэпіцца, і я магу правесці так гадзіну. Проста лістаю некую паэзію. Але не ведаю, як іншыя. То есть мне падаецца, што цяжка проста прыйсці ў краму, і мала хто ходзіць і выбіраюць вось менавіта там паэзію. Але зараз я стаяла, каля ўжо там ужо расклалі кнігі, і я была здзіўлена, што я пачула галасы з пытаннямі, а дзе паэзія? Так. Для мяне гэта дзіўна, бо я чалавек прозы.
Я, калі чытала Быкова «Доўгая дарога дадому», вось ён таксама не разумее паэзіі. Вершы Быкова. Ну так. Так. Вось. Але насамрэч мне вельмі прыемна, калі... То есть я люблю песні, хаця гэта таксама паэзія, і мне прыемна, калі іншыя людзі чытаюць менавіта вось паэзію, бо я нават аглядала фільм, і там цэлая серыя была складзена з такіх, ну, прымітыўных, але вершавана. І гэта сапраўды вельмі прыкольна. То есть я зразумела, што штосьці ўсё ж такі ў гэтым ёсць, хоць я і люблю прозу. Але, ну, напэўна, варта. Я заахвочваю ўсё ж такі таксама час ад часу браць вот зборнічкі, проста любыя, і проста пагартаць для сябе. І сапраўды можна знайсці столькі цікавага. Таму я дзякую, што вы развіваецеся ў гэтым кірунку і даносіце да такіх, як я, што ёсць паэзія. Дзякуй вялікі. Вось тут одну такую думку кароткую дадам, бо вось такая ёсць класная фіча паэтычных зборнікаў, што яны як энцыклапедыі. Ты іх можаш адкрыць на любым месцы і распачаць адкуль заўгодна, скончыць калі заўгодна, не абавязкова гэта чытаць ад пачатку да канца або ў любым іншым парадку. Ну, вось літаральна можна ў паэтычны зборнік заходзіць як у энцыклапедыю, з якой ты даследуеш свет. І вось зараз, напрыклад, на маёй выставе ёсць такія вельмі шмат зборнікаў, якія прынёс дадому, з дому дакладней, і зборнікаў нават якія браў з бібліятэкай, якія занёс у гэтую прастору, і людзі там прыходзяць, гэта таксама гартаюць, параўноўваюць з вершаформамі, і яны на гэта глядзяць як на вось вельмі розныя нейкія сусветы, бо там і паэты, якія пісалі канкрэтна пра горад, дзе сама выстава знаходзіцца, і паэты беларускія там пачатку 20-го стагоддзя, і там замежная падборка англамоўных вершаў на тэмы такія рэлігійныя, і падборка нейкіх арабскіх вершаў. І ну, вось кожны з гэтых кірункаў крыху па-іншаму, па-новаму адкрывае свет. І, на мой погляд, гэта вось штосьці, што ў паэзіі вельмі вартае і пра што варта казаць і што варта развіваць. Дзякуй вялікі. Ну і апошняе пытаннечка яшчэ можна задаць. Ці адкаментаваць, як папярэдні аратар? Вас не будуць чуць на камеру. Мне вельмі падабаецца зараз, што вельмі клёвыя ілюстрацыі робяць да зборнічкаў. Вось сапраўды мне там недавно перадалі сучаснай нашай паэткі, якая будзе Ганны Шакель. Вось. І яна такія класныя ілюстрацыі. Ну, увогуле яна так это аформіла, што, ну, па-першае, прыемна браць у рукі зборнік, па-другое, ён нейкую атмасферу адразу настройвае. Ну, і увогуле так сапраўды дапамагае, хаця, канешне, вершы можна чытаць і ўвогуле без ілюстрацый, без нейкіх выяваў, але, ну, вось, крута, калі таксама гэта ўсё спалучаецца, гэта розныя метады ўздзеяння, так скажем. Дзякуй. Дзякуй. Ну, можна маляваць вершамі, як Маяковскі спрабаваў, вось гэтыя лесенкі будаваць, розныя іншыя геаметрычныя фігуркі. А можна рабіць гэта як паэты-авангардысты, якія там цэлыя малюнкі сапраўды рабілі з гэтых тэкстаў. Але так, паэзія можа быць розная, у тым ліку маляваная, ілюстраваная. Ну, а мы тады падзякуем Антосю за цудоўную лекцыю. Дзякуй вам. Дзякуй. Так, дзякуем. І наш графік трохі ўшчыльняецца, бо літаральна праз 5 хвілін мы сустрэнемся з чарговай паэтычнай імпрэзай. Я думаю, імя, якое будзе гучаць вам добра знаёмае. Добра знаёмае, бо не так много беларускіх гішпанак, да, ці гішпанскіх беларусаў. Так, наша улюбёная Ангеля Эспиноса Руис, якая літаральна праз 5 хвілін пачне сваю імпрэзу. І гэта будзе высокія матэрыі паэтычныя, бо гаворка будзе ісці пра нябесныя сферы і астралябі, з дапамогай якіх мы іх будзем вывучаць. Таму праз літаральна 5 хвілін сустракаем Ангелу Эспиносу. У вас есть 5 хвилин подрихтоваться, а тому все нормально. Да.
сябром на Фейсбуку. Слухай, тут такий графік. Я хочу з тобою сфотографуватися. Можна? Ти сиди, так, да. О, до речі, це тобі. Дякую. Бо ти білорусочка ж у нас. Супер, дякую. Так. Yes. Сейчас, подожди. Все. Ангела, сябровочка моя з Фейсбука. Я з Ліди, а ми з Лідою всі нахальні. Ось, це нас зараз син сфотографує. Давай посмотрим на його. А я з мікрофоном, хоч нечто у мене є моцне в руках. Да абяцанай гадзіны я пачну, як пачынаю часам са студэнтамі, якія прыходзяць раней, сядаюць, глядзяць то на мяне, то на тэлефон. І я пачынаю: ну, добрый дзень, ну, як тыдзень прайшоў, як маецеся? Добра, добра, не перашкаджаю, глядзіце тэлефон, так? Як бачыце, калі лазяцца паэтычныя прэзентацыі, бываюць новыя знаёмствы, бываюць нечаканыя рэчы. Ну, казаў Караткевіч, так, рабі нечаканае, рабі, як не робіць ніхто, тады пераможаш. Не ведаю, у чым я магу перамагчы сёння. Я бачу некалькі шчаслівых зацікаўленых твараў. Гэта для мяне ўжо вялікая перамога. І яшчэ адна перамога ў тым, што сёлета выйшла ў мяне, ну, вось гэтая маленечкая кніжанка, анталогія вершаў. І што гэтыя вершы пераважна маюць мэту пашыраць прыгажосць. Бо вельмі часта, асабліва пасля 20-го года, яшчэ мацней пасля 22-го года, пасля пачатку ўжо гэтых жудасных падзей у актыўнай вайны і актыўных рэпрэсій. Вельмі часта і ў мяне таксама беларуская паэзія нараджалася пастаянна з нейкай місіяй, але ўжо сацыяльнай, палітычнай. І сапраўды, ну, гэта было патрэбна, гэта было важна, гэта рабілі паэты, бывала, не спецыяльна, не метанакіравана. Не таму, што, ну, давайте я буду пісаць пра рэвалюцыю, пра вайну, пра кроў і гэтак далей. Не. Гэта такую патрэбу адчулі пісьменнікі, паэты нашага з вамі часу. Мы гэта зрабілі, мы гэта робім. Нават у гэтых вершах ёсць водгукі, так? Сітуацыі, у якой мы жывём сёння. Але я падумала, што ўсё ж такі прыгажосць не толькі мае права існаваць, прыгажосць мае сваю функцыю, мае некую задачу ў нашым жыцці, смагарскім ці не. Гэта не важна. Прыгажосць ёсць паўсюль, калі паглядзець трошкі бліжэй. Так? Трэба наблізіцца, трэба спыніцца па дарозе, паглядзець, ёсць нешта прыгожае заўсёды. Я бачу, ну вось глядзіце, за вамі гэтая сцяна, які колер прыгожы мае. Арыгінальны вельмі. Заўважыла, бачу, мяне, ну, акуляраў няма, таму што я буду чытаць блізка, так? Трэба
здымаць. Лекар казаў здымаць акуляры, калі я буду чытаць побач. Але прыгажосць яна ёсць паўсюль. Часам бачная з акулярамі, а ну так здалёку, часам без акуляраў, таму што трэба бліжэй прыглядзецца. Астралябія Божых таямніц. Ці хтосьці ведае, адкуль гэта цытата? Гэта і ёсць цытата, гэтая цытата таямніца, якая трошки дае нам ключ да вось гэтай кніжкі. Бо яна, ну, добра, я казала, не мае такой сацыяльнай ужо місіі, але яна канцэптуальная. Я не проста ўзяла, пагляджу ў шуфляду, паназбіраю некалькі прыгожых паводле мяне вершаў і выдам. Так? Ну, вось астралябія Божых таямніц. Астралябія Божых таямніц, калі пашукаць у гугле, і я не за спойлеру, можна знайсці, хто або што і ёсць гэтай астралябіяй. Так? І чаму я кажу пра прыгажосць? І якую ролю мае гэтая прыгажосць? Усё ж такі, я кажу, прыгажосць мае ролю, глядзіце на сцяну, які колер. Так, але трэба рабіць справу. Ну, прыгажосці ёсць справа. Глядзіце, раскажу, паспрабую каротенька, каб прачытаць некалькі вершаў і мець час на пытанні, бо думаю і спадзяюся, што будуць. Абы не, як ты вывучыла беларускую мову, таму што я гэта ўжо не памятаю. Гэта 15 гадоў таму я пачала, не памятаю, якую кнігу, не ведаю. Але гісторыя такая. У мінулым годзе, у першым семестры, бо я працую ў Варшаўскім універсітэце, я правяла такі прадмет огун. Хто вучыўся або мае знаёмых, хто вучыліся ў Польшчы, то ведае, што огун – гэта рандомны прадмет на выбар, і можна пра ўсё на свеце, можна на ўсіх мовах. У мяне былі дзве групы, адна беларускамоўная, другая міжнародная, якая ішла па-польску і па-англійску. Вельмі цікавыя заняткі па пісанні паэзіі. Знайсці свой голас, пошукі свайго голаса, ці нешта такое, так называўся семінар. І мы вучыліся са студэнтамі пісаць паэзію. Гэта міжнародная група, яна была вельмі цікавая, бо людзі размаўлялі у тым ліку пра свае нацыянальныя і рэгіянальныя традыцыі паэзіі, пра то, як выглядае цяперашняя паэзія ў іх. І я вучылася болей, чым студэнты, што праўда. Там быў адзін хлопец, які, дарэчы, не паспеў, хто ведае огуны, то трэба вельмі хутка апоўначы паспець выбраць гэты прадмет, таму што забіраюць месцы. Так? Ён напісаў, што, маўляў, мне вельмі цікава, я бы вельмі хацеў патрапіць на гэты курс, калі ласка, адчыніце гэты ліміт і дазваляйце, каб я вучыўся у вас у гэтым семестры. Потым аказаўся, што гэты хлопец, беларус, дарэчы, быў вельмі цяжка хворы. У яго рак быў, і вельмі хутка пасля, або нават ён даведаўся, што гэта невылечна і што вельмі мала часу ў яго засталося на гэтай зямлі. Арыгінальна ён прыйшоў з факультэта біялогіі. Але ўжо калі даведаўся, наколькі цяжкая гэтая хвароба, або калі яму было ўжо горш пачатку, ён вырашыў працягваць вучыцца, але ён браў 2 прадметы ў семестры. Так? Толькі 2. Некаторыя з біялогіі самыя цікавыя, а іншыя проста, што яму падабалася, што выглядала цікава са спісаў. І калі ўжо чалавек збіраўся паміраць, таму што ён памёр у чэрвені, вось прадмет скончыўся ў лютым, ён дастаў 5 з плюсам і памёр у чэрвені. Ён ужо не выбіраў гэтыя прадметы: праграмаванне, фінансы, чат GPT у аплікацыях, бла-бла-бла. Ён ужо не выбіраў такога. Ён выбраў для апошняга семестра, таму што потым ужо не мог вучыцца. Ён выбраў прыгажосць. Якраз паэзія. Навошта гэтая паэзія?
ну, некаторыя калегі нават з іншых аддзелаў ва ўніверсітэце пытаюць: блин, ну а ты б магла нешта больш сур'ёзнае вывучаць, ну там беларуская сучасная паэзія ў цябе, ну якая тэматыка гэта, навошта гэта не прыдатна, гэта не практычна. Я памятаю пра гэтага чалавека, які хадзіў на заняткі, ён прапусціў хіба што адзін занятак, потым прыйшоў з паперкай ад лекара. Я кажу: засунь ты сабе гэтую паперку куды падалі, таму што я не хачу глядзець на гэтую паперку. Пастаянна пісаў, адпраўляў не толькі дамашнія гэтыя заданні, а дадатковыя вершы, да якіх ён хацеў фідбак пачуць. Памятаю, як ён стараўся, як важна для яго было навучыцца пісаць паэзію у гэты час, калі чалавек спатыкнуўся сам на сам з уласнай змяротнасцю. Ён выбраў паэзію, выбраў прыгажосць. Таму няхай вас не падманяць, так, што ёсць час, што трэба рабіць гэта, тое, що ёсць такое слова «трэба», ёсць. Маем абавязкі, маем, але выбірайце тое, што вам прыносіць радасць і прыгажосць у жыцці, прынамсі раз по раз. Выбірайце людзей, з якімі прыемна праводзіць час, таму што, ну, я гэта не сёння, не заўтра, але мы ўсе памрэм. Так, ну мы здаровыя не сёння, не заўтра. Але час абмежаваны. І дзякуй, што са свайго абмежаванага часу выбралі гэтую маю скромную прэзентацыю. Я прачытаю вам прынамсі 1-2 вершыкі. Па-першае, прачытаю, не ведаю, ці ёсць Андрэй Хаданович, он прасіў нумар старонкі падаваць. Гэта будзе 14 старонка. І верш, які прысвячаецца усім нам, большасці. Ці ёсць тут хтосьці з Познані арыгінальна? О, вось. Не арыгінальна. Ну, вось я гэта маю на ўвазе. Так. Ну, нарадзіліся. Не, ўжо нарадзіліся, гэта добра, але, пэўна, маеце шмат сяброў, знаёмых, якія пераехалі. Некаторыя хацелі, некаторыя не вельмі хацелі. Прымушана ў выгнанні. Выбралі прыгожы горад, я скажу так. Добра, прачытаю. Гэта прысвячаецца ўсім, хто не на радзіме. Ну, але таксама тых з Познані, якія прыйшлі. Ён адзін у краіне чужых галасоў, дзе кідаюцца літары ў вочы, як зверы, дзе крычыць цішыня, халадзее любоў, і паўсюль, і заўсёды зачынені дзверы. У заплечніку ружы, паэмы, лісты. Гарадскі небасхіл за плячом, як аблава. Ён адзін, мімалётны, ні з кім не на ты. Моўчкі топіцца ў кубку пагорклае кавы. Колькі слоў у шуфлядзе і ў сэрцы любві, непазнаных каханак, сяброў незнаёмых, але толькі за мурам пяюцца даўгі, перакрытая лёдам дарога дадому. А паглядзеш, загляне праменчык святла, сярод цёмнае ночы спакойнай, крылатай, як зустрэнеш другога, вясну, што прыйшла, і паціснеш руку, каб пазнаць у ім брата. Вось. Дзякуй. Цікавая яшчэ гісторыя пра гэты верш. Скажу так, я напісала яго пасля таго, як мой цяперашні партнёр пазнаёміўся са Дмітром Бартосікам. Мой вось гэты хлопец, ён з Амерыкі, ён па-беларуску толькі вучыцца цяпер размаўляць, і тое павольна ідзе, бо жыве ў Польшчы, вывучае тут польскую мову, таксама з украінцамі працуе, украінская мова вельмі цяжка. Але са Дмітром у іх наладзілася адразу такая сувязь чалавечая. Я калі пабачыла, як гэтыя два мужчыны, у якіх мала так супольнага, засябраваліся адразу. Ну вось я напісала, таму што і той, і другі не ў сябе знаходзіцца з розных прычын.
Але неяк так, шукайце адно аднаго. Шукайце гэтыя сувязі таксама. Добра, я прачытаю, пагляджу, як у мяне з часам. Ну, нармальна, нармалёва. Прачытаю, можа быць, старонка 20 ці 21. 21. Гэта пра мой родны горад. Пра Малагу, гэта на поўдні Hiszpanii. Я не ведаю, чаму мяне пытаюць так часта. Я не з Каталоніі, нічога супольнага не маю. Я з поўдня. Я андалусійка. Так, ёсць такая, дарэчы, нацыянальнасць, прызнаная і еўразвязам, і ў іспанскай канстытуцыі. Это іншы народ. Я прачытаю пра свой горад. У нашым горадзе нас не вучаць нічому. Бязмежжа мора хаваецца ў кожнай цагліне, у кожнай адсутнасці, у рэху кожнага кроку. І ў празе вярнуцца дадому. І недзе далёка, далёка, як на павуціне, трымаюцца вера, надзея, любоў. Яе шмат не бывае на беразе раю, дзе ў потакай ходзіць за вулкамі слова «кахаю». І ўсе таямніцы ад чайкі да чайкі ляцяць праз блакітную вечнасць. Між крылаў сястрыца. Не, у нас на радзіме ніхто не вучыць нікога. Вось 5 катэдральны сабор, цытадэль і актор старога тэатру пад позіркам Бога. А мы разам, мы ўсё будуем, падспевы ў сэрцах апошнюю вежу, між горам і морам бясконцым, малітваю шчырай з няверца, а з кепкамі неба і промнямі сонца. Ну вось, дзякуй. Думаю, ёсць час прачытаць яшчэ, можа, нешта больш эратычнае. Старонка 22 для тых, хто сочыць. А, вось Андрэй, які сачыў за старонкамі. Старонка 22. Карацей. Вельмі добра. Вельмі зграбна. Прашу, не чапай маіх колаў. Ці пачапай. Рука падрыжыць, дык і сыдзе зямля з арбіты. Растуць пічакі, нападаюць нібы на рай. А неба ў восеньскім лісці ляжыць забітым. Бо з поўдні цячэ наша кроў. Замест 40 цвікі. А сэрцы б'юцца на смерць пад нябеснай аркадай. Мае колы перамалёўваюць прусакі. Усё разбурыў адзін пацалунак здрады. Ці здрады ён, ці любові, ці забыцця, ці сноў да першага снегу смаку суніцы, ці цэгляй у тайным дойлі дзве паўжыцця, ці рэхам згубленых крокаў па камяніцы. Прашу, адпусці, ці не. Няхай Саламон падзеліць сабе ручна на ахвярніку ў храме. Рука задрыжыць і стане ж канца канцом. Зломіцца воля мне стаць апаганенай дамай. Пішу я для тых, хто ўсё ж камень кіне з грахом. Хлусы, вар'яты, нявукі ды фарысеі. З усіх камянёў вашых я пабудую дом ці храм у гонар свабоды, веры і надзеі. Дзякуй. Дзякуй, дзякуй, дзякуй. Гаворачы пра Саламона і пра гэты храм, ёсць у мяне такі верш у біблійным стылі, які паўстаў, дарэчы, пазаўчора. Вось Дзень падзякі, так, у США. Я прачытаю пра Дзень падзякі і пра Чорную пятніцу. Гэты верш — это частка паэмы другой, якая знаходзіцца вось у гэтым.
яна там нумераваная. Я зараз знайду, дзе гэта у мяне згубілася. Хвіліначку. «40» нумар старонкі. І прабілі яны зямлю, каб падрыхтаваць падмурак на пабудову. І пад зямлёю знайшлі яны руіны першага храма. Даўжыня будынка была 60 локцяў з усходу на захад, шырыня яго 20 локцяў з поўначы на поўдзень, а вышынёй меў ён 30 локцяў. І месціліся ў храме 3 памяшканні: улам, гехаль і девір. Але гэта было няважна, бо яны адразу накрылі руіны бетонам і пабудавалі вялікую паркоўку. А над паркоўкай гіпермаркет. Так пачалі спекуляваць купцы сваімі таварамі над першым храмам. Набралі яны на працу падлеткаў і прынеслі ў ахвяру іх дзіцячыя мары і надзеі карпаратыўным ножом. І здабылі манаполію над прадуктамі першай патрэбнасці. І маленькія крамы ды цэхі паміралі навокал, як вянуць кветкі ў спёку. І стаў храм гіпермаркет адзіным варыянтам закупаў для адчайных, бедных і жабракоў. І месцам для продажы душы самому д'яблу. І ніводны масія не адважыўся перавярнуць бізнес, каб не асудзіць на смерць цэлую грамаду. І так грамада стала наўпрост выжываць. І выжывала грамада толькі вокал храма гіпермаркета. Настала чорная пятніца пасля дня падзякі. І ў чорную пятніцу храм гіпермаркет выставіў на продаж папскія буды з азначанымі зніжкамі. І ў чорную пятніцу здарылася вялікая цісканіна. І памерла пад натоўпам 70 разоў па 7 мужчынаў і жанчын. І тыя, хто набыў танную папскую буду, радаваўся безмерна. Некаторыя зларадаваліся, маўляў, я буду маю, моя вечная душа апынецца ў раі, а твая вось не. І танчылі яны зларадасна на вакханаліях над руінамі першага храма. І вярнуліся дадому з купленай па зніжках справядлівасцю. Або хутчэй суджэннем па выгаднай цане. А кароль усё спаў пад гіпермаркетам, пад паркоўкай, пад падмуркам і зямлёю. І нікога не судзіў. Вось, дзякуй. Ёсць нейкія пытанні да мяне. Засталося каля 10 хвілін, так, недзе? Можа, так. У мяне пытанне можа будзе такое больш стандартнае, зноў жа пра гішпанскую мову, бо я займаюся цяпер такімі сувязямі, у тым ліку з беларускага і гішпанамоўнага свету, Карласам Шерманам, які адна з яго такіх моваў была гішпанская, і ён да канца жыцця вершы якраз хоць жыў у Беларусі, пісаў, ведаў ужо, вывучыў беларускую, рускую, але да канца жыцця ён пісаў менавіта вершы па-гішпанску, ён не пісаў вершаў на беларускай мове. І вось у мяне такое пытанне, ці хочацца табе вярнуцца часам у стыхію гэтай гішпанскай мовы, ці пісаць на ёй, ці неяк узаемна перакладаць з беларускай на гішпанскую, ці наадварот, але перадусім ці пісаць хочацца па-гішпанску. Дзякуй. Дзякуй за пытанне. Цікава, сама думала пра гэта часам. Чаму я пішу па-беларуску, калі было б лягчэй і ведала больш словаў па-гішпанску? Часам хочацца, часам пішацца тое-сёе, але цягне ўсё ж такі да беларускай мовы. Сама не ведаю, чаму, можа быць, таму што па-беларуску я знайшла нейкі свой голас. Так я казала вось пра гэты семінар, пошукі свайго голасу. Па-гішпанску, я заўсёды пісала. Так я пішу паэзію з узросту 6 гадоў. Паэзію, вучнёўскія такія тэксцікі, якія бацькі называлі паэзія, это іншае, так, але старалася, прынамсі. Я пісала па-гішпанску, пісала па-англійску, кожны раз, калі пачынала вывучаць новую мову, старалася пісаць на гэтай мове нешта.
Часам больш удала, часам менш, часам тое, што ёсць па-беларуску, не ведаю, ну вам судзіць, як чытачы, як крытыкі. Часам перакладаю ўласную чужую паэзію і прозу таксама. Чаму у асноўным пішу па-беларуску? Скажу шчыра, не ведаю. Больш пытанняў, больш рэчаў. Дзякуй за прэзентацыю. Вось вы мяне пераканалі, каб набыць гэты зборнік. Супер, падпішу. Хацеў запытаць пра тое, як вось у сённяшняй Гішпаніі увогуле ўспрымаецца Беларусь з усей яе праблемамі і увогуле тым, што ў нас тут адбываецца, ці там ведаюць. І таксама такое пытанне, ці можна параўнаць тое, што ў Беларусі зараз адбываецца з часамі Франка ў Гішпаніі, ці гэта параўнанне не вельмі адпаведнае? Першае пытанне, на жаль, не ўспрымаюць. Ну, як бы ўжо забылі, не ведаюць. Людзі калектыўна маюць вельмі кароткую памяць, і гэта вельмі важнае пытанне, таму што у гэтым таксама дапамагае прыгажосць, дапамагае культура, музыка, літаратура. Трэба перакладаць беларускую літаратуру на розныя мовы. Бо калі людзі ведаюць пра гэтых пісьменнікаў, пра гэтых музыкаў, пра гэтую краіну, пра гэтых мастакоў, тады гэта спрыяе салідарнасці і спрыяе гэтай памяці. У 20-м годзе людзі ведалі, чулі, было у навінах, па тэлебачанні і так далей. Потым ужо не, потым пачалася вайна ва ўкраіне, увогуле любая загадка пра Беларусь знікла з медыяпрасторы. Што я чула, калі пачалася вайна ва ўкраіне ў актыўнай форме, дарэчы? Ну, але ж нельга скасаваць цэлую расійскую культуру, яны ж, гэта ж Дастаеўскі, Тальстой. Яны не чыталі Дастаеўскага з Тальстым, ніякім бокам, ну не чыталі, не чыталі, але яны ёсць па-хішпанску, яны ёсць, і людзі некаторыя прыкідваюцца, што чыталі. Вось яны не ведаюць, што варта было прыкідвацца, што чыталі Гарэцкага, Купаду. Таксама варта, ну гэта таксама культура, высокая культура, хайбрау, так? Гэта вельмі важна. Ёсць. Ёсць Шэрмана пераклады, ёсць некаторыя мае пераклады. Я адразу скажу, ну Богдановича ёсць, ну цэлая кніжка, Купады санеты, Гарэцкага няма. Яшчэ. Але думала і якраз купіла сабе, быў адзін асобнік дзвюх душ па-англійску. Хачу паглядзець пераклад. І можа падарыць камусьці, ну вось менавіта гэтую беларускую літаратуру, якая павінна быць даступная, таму што потым людзі памятаюць і ім хочацца дапамагаць. Наконт Франка, ну, тут заўсёды так можна параўноўваць. Я не гісторык, я не палітолог, я не скажу, о, так, дакладна тое ж самае, таму, па эканоміцы тое, кантакты з Еўропай, ну, сёе. Заўсёды можна параўноўваць. Але трэба памятаць, што гэта іншая эпоха для Еўропы, увогуле для света, ну, па-іншаму выглядала справа. Быў СССР, і таму шмат каму была патрэбная гэтая стабільная правіцовая дыктатура, прытым у гэтым стратэгічным месцы. Я Франка не памятаю, я разумею, што ўжо пачынаю выглядаць старэйшай, але калі я нарадзілася, то Франка быў мёртвы амаль 20 гадоў. Пра жыццё пры Франка я магу сказаць вельмі мала, толькі ну, тое, што ад бацькоў чула, так, ці ад бабулі чула. Я думаю, што ў людзей было больш грошай. І жылі яны лепей, і калі яны не мелі нейкіх высокіх таких ідэалаў, і тым болей, што таксама не была эра інфармацыі, так, што не было столькі медыяў, інтэрнэту не было ўвогуле. Ну, вось вельмі такія скромныя людзі, яны жылі ў меры добра. Я ведаю, што ў Беларусі цяпер нават скромныя людзі выжываюць так-сяк, што інфляцыя, што і гэтак далей.
Не ведаю, ці цяжэй, вельмі цяжка было выязджаць таксама. Людзі культуры жылі вельмі дрэнна. І залежыць ад эпохі, таму што Франка 40 гадоў так сядзеў. Адразу пасля вайны было вельмі рэпрэсіўна, вельмі кепска. 60-е гады былі больш адкрытыя, таму што пачыналі прыязджаць турысты. Цяжка параўноўваць, таму што і геаграфічна краіна іншая, там выйсце да мора стратэгічнае, там рознае. Эканоміка была іншая, Еўропа была іншая, Францыя нават. Кажуць, Франка ж меў смяротнае пакаранне. І Францыя таксама. Францыя мела даўжэй, чым Іспанія. Іспанія адразу пасля Франка скасавала. Францыя на пару гадоў пазней. Гэта было не так дзіўна. Не так дзіўна выглядала гэтая дыктатура у фоне іншых краінаў, дэмакратычных ці не. О, ёсць. Так, калі ласка. Дзякуй. Паважана Ангела, у беларускай літаратуры шмат ёсць твораў, у назвах якіх ёсць словы ці вытворныя Божыя таямніцы. Гэта першая кніга, в якой ёсць слова астралябія. Скажыце, ці ёсць у вас астралябія і ці ёсць да этого слова рифма? Вось так з галавы адразу? Не, няма. Я думаю, што хутчэйшы з рыфмамі Андрэй Хаданович вось сядзіць, і я ўпэўнена, што ў яго ёсць. А ці ў мяне стаіць астралябія дома ў сэнсе, так, ці ляжыць там інструмент фізычны? Ці ў метафарычным сэнсе я карыстаюся фізычны? На жаль, няма, але гэта настолькі эстэтычная, файная рэч, што я б вельмі сабе хацела. Так, думаю, не одно слово, але якое-нибудь была бы я і могло бы срыфмавацца і са страляпій. Апошняе пытанне. Ці каментар. Калі няма, я бы прапанаваў Ангеле пачытаць апошні вершык. Хочаце верш? Давайте открою недзе рандомна. Што тут можа быць файнага? Каротенькі няхай будзе. Гэта тост, гэта першы верш у кнізе. 8-я старонка. І вось так. За расплаўленыя крылы, за мазолістыя рукі, за зношаныя душы падымаю свой келіх за альбатроса, які ляціць высока на небе, а не за таго, якім пагарджаюць на сушы. Дзякуй. Дзякуй. І на здароўе. Дзякую вялікі нашай паэтцы. Хочу нагадаць, што кнігу Ангелы можна набыць на стэндзе беларускіх выдаўцоў, і я думаю, там жа Ангела з радасцю вам падпіша, падорыць свой аўтограф. Таму, калі ласка, спяшайцеся, кніг там можа быць не так шмат. Набывайце, а літаральна праз зноў-такі 5 хвілін вяртаецеся сюды, бо ад прыгод нябёсных мы вернемся да прыгод часавых і пагаворым на сур'ёзную тэму часа пустазелля з выдатнай беларускай пісьменніцай, перакладчыцай Ганнай Янкутар. Таму 5 хвілін у вас на той, каб набыць кніжку і падпісаць, і пасля вяртайцеся сюды. Чакаем. Михаил, ты меня пригожа сфотографовал? Добрый день. Михаил,
апісвае падзеі, якія блізкія нам усім, тыя, што датычацца тых часоў, якіх мы зараз існуем. З іншага боку, гэта такое інтымнае аўтарскае прачытанне таго, як гэта ўсё выглядае. Таму далей перадаю слова Ганне Янкуце і час пустазелля. Ганна Янкута, вітайце. Добрый дзень, дзякуй вялікі за прадстаўленне, дзякуй вялікі ўсім, хто прыйшоў. Я адразу скажу, што я была ў Познані паўгода таму, ну ўжо трошкі больш, ужо хутка год, на дні роднай мовы ў лютым. І якраз, напэўна, нават у гэтай зале гэта было. Я чытала дыктоўку, і мы так доўга яе потым абмяркоўвалі, што прэзентацыя, якая тады планавалася, яе фактычна не адбылося, і ў нейкім сэнсе я вось вяртаюся сюды, каб вось ужо скончыць гэтую гісторыю і прадставіць гэтую кнігу тут. Я ўжо нават не памятаю, ці нешта тады я гаварыла, таму калі раптам хтосьці тут цяпер ёсць, хто быў тады, то прашу прабачэння, калі будуць нейкія паўторы. І таксама пра гэтую кнігу мне заўсёды даволі цяжка расказваць, бо гэта такі эсеістычны жанр, аўтафікшн, такі на мяжы з нон-фікшнам. Тут вельмі цяжка нейкія гісторыі расказваць. Ну, можна, напэўна. Таму, калі раптам у кагосьці ёсць пытанне, то ў любы момант можна задаваць, і тут прасцей неяк ўжо адгукацца на пытанне, чым нешта, ну так, нешта пра гэта гаварыць. Ну, спачатку я трошкі раскажу ўсё ж такі, увогуле, як гэтая кніга з'явілася, бо гэта моя першая празаічная кніга. Ну, я пачынала як перакладчыца, доўгі час я перакладала на беларускую мову, потым пісала кнігі для дзяцей пра ката Шпрота, і вось у мяне у 22-м годзе выйшла паэтычная кніга «Канстытуцыя» на вершы на палях беларускага закону. Ну і ўвогуле на той момант, калі я ўжо гэтую кнігу скончыла, у мяне былі зусім іншыя жыццёвыя планы, але пачалася вайна ва ўкраіне, Расія напала на Ўкраіну, і я тады была ў Варшаве, горад вельмі моцна змяніўся проста ў адзін момант. Я думаю, што ў Познані, хто быў у якіх гарадах польскіх, тады ў іншых, напэўна, гэта было тое самае, бо гэта стаў горад, дзе стала вельмі шмат уцекачоў, і ўвогуле такое было ўражанне, што жыццё змянілася ў адзін момант адразу. І я ніколі ў жыцці не вяла дзённікаў, нават калі ў падлеткаўскіх гадах спрабавала, то мне не падабалася, што атрымлівалася, я гэта выкідала, проста все свае на наступны ж дзень, все, што я напісала за папярэдні, я гэта знішчала, прычым не проста выкідала, а раздзірала на найдрабнейшыя шматочкі, каб, не дай Божа, ніхто гэтага не прачытаў. І вось, калі пачалася вайна, і у Варшаве з'явіліся ўцекачы, было бачна, што вся нейкае жыццё змяняецца. Я першы раз у жыцці пачала весці дзённік, бо мне здавалася, што мы сведкі нейкай такой вялікай гісторыі, вялікай не ў сэнсе добрым, а ў сэнсе глобальным, што вось тое, пра што я чытала ў падручніках, што гэта цяпер адбываецца ў мяне на вачах, і проста гэта трэба запісваць, каб потым не забыць. І я пачала запісваць абсалютна ўсё, што мне траплялася, і нейкія свае думкі, і тое, што я чула ад людзей на вуліцах, і тое, што адбывалася, і нейкія нават навіны, і нейкія проста мімалётныя рэчы, напрыклад, неўзабаве пасля пачатку вайны быў канец лютага, потым сакавік, ужо красавік, Варшава пачала квітнець. Я нават нейкія там ішла і заўважала, што нешта квітнее, і гэта стварала такі жудасны кантраст у параўнанні з навінамі, з выбухамі у навінах, у відэа, якія я глядзела ў інтэрнэце. І я таксама запісвала, што вось тут нешта квітнее, а ў навінах выбухі. Ну вот проста всякія думкі. Таксама я, паколькі я добра ведаю польскую мову, я, безумоўна, разумею украінскую, безумоўна, я разумею, ведаю, гавару па-руску. І я пайшла валанцёркай, і таксама людзі вельмі шмат сутыкалася, людзі расказвалі свае гісторыі, што з імі адбывалася, і я таксама гэта ўсё старалася запісваць. У выніку ў кнігу трапіла невялікая частка ўсяго, што я у тыя часы ў гэтым дзённіку запісала. Гэты дзённік я вяла, напэўна, год, але
потым ужо неяк все адно, як это страшна казаць, што прызвычайваешся да нечага, але ўжо трошачкі змяніўся, ўжо неяк жыццё адаптавалася пад гэтую новую рэальнасць, ужо і напэўна і псіхіка адаптавалася да гэтай рэальнасці, і таму ўжо ў нейкі момант я все менш і менш пісала, і фактычна цяпер я зноў не пішу ніякіх дзённікаў, але вот гэтыя год запісаў я в нейкім сэнсе сціснула у такой аповед у гэтай кнізе ахоплівае паўгода, фактычна з пачатку вайны і да пачатку, ну, до канца лета, да пачатку восені, ну, фактычна это такі час, дзе я жыла ў Варшаве на пэўнай кватэры, і вось невялікая частка маіх запісаў трапіла ў кнігу, частка асноўная, ну, многія рэчы я просто вырашыла, што я дагэтуль не ведаю, як гэта асэнсаваць, і з таго, што я бачыла на мяжы і у працы з людзьмі, калі я перакладала. Таму вот я выбрала тое, што мне здавалася, ну, можа нешта расказаць пра наш час, а таксама тое, з чым я разумела, што я магу справіцца, што я магу апісаць, што я магу растлумачыць. Так, можа, ўжо пытанні нейкія ёсць? Тады, ладно, тады яшчэ трошачкі пагавару. Апроч першая частка гэтай кнігі, яна перадусім пра валанцёрства. Потым яшчэ ў 2022 годзе я двойчы ездзіла ў Беларусь. Гэта былі такія дзве мае апошнія паездкі. З таго часу я ў Беларусь больш не ездзіла. І калі я прыязджала ў Беларусь, я бачыла гэтыя змены, бо на той момант я ўжо даволі даўно не была ў Беларусі, ўжо, напэўна, там, можа, ну, амаль год, можа, паўгода ці год, я ўжо не памятаю. І, безумоўна, краіна вельмі моцна змянялася, і я вось бачыла гэтыя змены, і таксама я старалася гэта ўсё фіксаваць. А улетку ўжо Польшча даволі паспяхова справілася з наплывам уцекачоў, з'явіліся ўжо прафесійныя перакладчыкі ўсюды, і ўжо не трэба было столькі валанцёраў-перакладчыкаў, але на той момант я пачала атрымліваць новую працу, бо ўвогуле пераклад гэта, ну, я зарабляю на жыццё перакладам, і улетку 22 года я атрымлівала вельмі шмат на пераклад рознага кшталту маніторынгаў ці заяваў ад міжнародных арганізацый. Яны тычыліся як таго, што адбываецца ва ўкраіне. Гэта, напрыклад, расследаванне таго, што адбылося ў тэатры ў Марыуполі, калі памятаеце, там быў надпіс «Дзеці» побач з ім. І вось я перакладала вялікі тэкст, дзе было наколькі гэта магчыма было зрабіць расследаванне таго, што там адбылося, ці расследаванні забойстваў у Кіеве. Таксама я перакладала праваабарончыя тэксты пра беларускіх палізняволеных, пра ўмовы ў беларускіх турмах. І ўвесь гэты час я была ў Варшаве. Варшава ўлетку вельмі прыгожы горад. Там, напрыклад, у Лазенках штонядзелю лазяцца канцэрты Шапена, то бок можна прыйсці у парк, паслухаць вельмі прыгожую музыку у выкананні сусветных музычных зорак. І вось я, напрыклад, раніцай я перакладала тэксты пра выбухі, і гэта былі такія тэксты, дзе там, напрыклад, я ніколі ў жыцці ўвогуле да гэтага я перакладала ў асноўным мастацкія кнігі і кнігі для дзяцей, і там, ну, нейкія класічныя творы, а тут мне трэба было перакладаць тэксты, у якіх разглядаць розныя віды выбухоўкі, розныя віды бомбаў, як там палі абломкаў размяркоўваюцца пасля выбуху і гэтак далей. І вось я перакладала гэтыя тэксты, а потым ішла ў Лазенкі слухаць Шапена, і мне здавалася, што я магу звар'яцець ад гэтага кантрасту, ад таго, наколькі гэта ўсё несувымернае. Хаця здавалася б, калі зірнуць на карту, Кіеў знаходзіцца ад Варшавы не так і далёка, гэта не іншы канец свету. Таму гэта ўсё адбывалася зусім побач. І гэта таксама я ўсё занатоўвала. У выніку тут 6 частак у гэтай кнізе, 2 з іх прысвечаныя уласна паездкам у Беларусь, а ўсё астатняе это вось гэты варшаўскі побыт, як гэта быць беларускай у Польшчы ў часы вайны Расіі супраць Украіны. Неяк так я акрэсліваю, пра што гэтая кніга. У нейкі момант улетку, калі ў мяне было трошкі больш часу, ўжо я таксама пачала трошкі выязджаць на адзін дзень кудысьці, каб трошачкі пераключыцца. І тут адзін з раздзелаў гэта паездка ў Познань, таму Познань тут таксама прысутнічае, хаця ў асноўным, канешне, гэта пра Варшаву кніга. І калі я прыязджала ў Беларусь, гэта Мінск і трошачкі Гародня, бо я з Гародні. Але ў асноўным все адно там Мінск, горад, у якім я жыла
шмат гадоў перад тым, як пераехала. Ну і гэта адна лінія, гэта вось лінія падзеяў, якія адбываліся, вайна, валанцёрства, вось гэтая рэфлексія над гэтымі перакладамі. Але калі я жыла ў Варшаве, я не ведаю, ну, напэўна, тут ёсць людзі, якія добра ведаюць Варшаву, я жыла ў раёне Макотаў, і дом я здымала ў знаёмых, дом, гэта стары, вельмі кепскім стане дом, і мае вокны выходзілі на падворак былой турмы, якая за пэрэлаўскім часам была турмой для палітзняволеных, у тым ліку. Адной з турмаў для палітзняволеных, і штодня, калі я сядала за кампутар, я бачыла гэты падворак гэтага СІЗа былога, і гэтая турма вядомая, кепска вядомая таксама тым, што там расстрэльвалі у тым ліку людзей, у тым ліку Вітальда Пілецкага расстралялі менавіта там, у сутарэннях гэтай турмы. Цяпер гэтая турма нядзейная. У ёй ёсць музей у тым ліку звязаны з палітзняволенымі, з людзьмі, якія там утрымліваліся ў часы ПРЛ-у. І ў нейкім сэнсе, безумоўна, гэта было вельмі змрочна штодня глядзець на былыя вось гэтыя карпусы, але з іншага боку гэта было таксама надзеяй, бо гэтая турма ўжо не дзейнічае, яна ўжо можа нават змяшчаць у сабе музей. І мне здавалася, як я часам жартавала, калі да мяне прыходзілі ў госці сябры, што мы глядзім на нашу будучыню вось такім чынам. Але побач там яшчэ ёсць музей, геалагічны музей, і гэта вельмі добры музей, таму што там уваход бясплатны. І я туды часам заходзіла, бо раней у мяне была цікавасць, калі я пісала Канстытуцыю, тут таксама ў Канстытуцыі вельмі шмат такіх вобразаў пазычаных з геалогіі. Тут нават увогуле вокладку гэтай кнігі мне дызайнер маляваў паводле беларускай Канстытуцыі, але замест герба аманіт. Таму цікавасць да геалогіі ў мяне была, але калі ўжо я пасялілася зусім побач з музеем геалогіі, я туды часам, вось калі ў мяне перапынак у працы быў, я туды проста часам заходзіла. І пасля вайны там таксама было вельмі шмат уцекачоў, і там украінскай, рускай, нават і беларускую мову я там часам чула. І таму гэта было для мяне не толькі месца, дзе я глядзела на скамянеласці, а гэта было вельмі суцяшальна глядзець на скамянеласці, але таксама гэта было месца, дзе я бо людзі, калі яны прыязджаюць у чужы горад, яны не асабліва, яны не ведаюць, куды пайсці, у іх ёсць час, яны не ведаюць, чым сябе заняць, а гэта было добрае месца, куды можна пайсці, бо ўваход бясплатны. І там я таксама падслухала нейкія размовы, якія потым увайшлі ў гэтую кнігу. І мяне гэтая геалагічная гісторыя захапіла, таму адна з ліній у кнізе гэта таксама такі кароткі як пераказ таго, як увогуле жыццё на зямлі развівалася, як яно з'явілася і як яно дайшло да нашага часу. Мяне нядаўна спыталі, чым заканчваецца гэтая кніга, і я тады сказала, што заканчивается пачаткам восені 22-го году, але насамрэч было б правільней сказаць, што она заканчивается чацвярцічным перыядам, антрапацэнам. Гэта той час, дзе мы жывем. Гэта такая геалагічная эпоха, бо мы жывем не толькі ў нейкім гістарычным часе, але з геалагічнага гледзяшча мы таксама жывем у нейкім часе. Мы таксама можам быць такімі экспанатамі ў музеі геалогіі. І от калі я глядзела на гэтыя камяні, я чытала стэнды, там нейкія гісторыі былі пра тое, што адбывалася на працягу гэтых мільёнаў гадоў, бо увогуле наша такое жыццё, якое мы ведаем, пачалося 500 мільёнаў гадоў таму. І мяне гэта так суцяшала ў нейкім сэнсе, бо вось калі я глядзела навіны, я думала, вот ужо тыдзень ідзе вайна, ўжо месяц ідзе вайна, ўжо 3 месяцы ідзе вайна, ўжо 2 гады, як в Беларусі прашлі пратэсты. Калі гэта ўсё скончыцца, так гэта так доўга. І вось калі я прыбыла ў музей геалогіі, я разумела, доўга гэта 500 мільёнаў гадоў. А тут гісторыя, яна ідзе так, як ідзе. І яшчэ, што мяне ўразіла у гэтых усіх геалагічных гісторыях, тое, што насамрэч у гэтых камянях, якія там ляжаць, яны могуць расказаць вельмі шмат усяго, і адно з іх гэта вялікія катастрофы, якія здараліся на свеце да чалавека. Такіх нават як ёсць вялікія выміранні, іх было 6 вялікіх выміранняў, калі проста настолькі нешта змянялася на зямлі,
што просто нейкая вельмі вялікая колькасць, не ведаю, 50%. Былі выміранні, калі, напрыклад, там ледзь не 70% увогуле ўсіх жывых арганізмаў вымірала. І жыццё як бы пачынала нанова. І мне вот гэтая метафора вымірання і зноў вяртання, выжывання і пабудовы новага жыцця, яна таксама была для мяне вельмі суцяшальнай. І мяне ўражвала тое, што вот гэтых каменьчыках, на якіх здаецца, ну, камень, там нейкая скамянеласць, што з гэтых каменьчыкаў можна прачытаць гэтую гісторыю выміранняў. І тады яшчэ адзін з ліній гэтай кнігі гэта такое чытанне мінулага у тым, што вакол нас. Тады я просто хадзіла па Варшаве, па іншых гарадах і нейкія сляды мінулага спрабавала расшыфраваць. І адзін з маіх любімых такіх сведчанняў, слядоў, гэта было нават не столькі тое, што бачыла ў горадзе, а тое, што я бачыла ў Google-картах. Бо я, калі прыязджаю ў новы горад, Варшава тады яшчэ была даволі новай для мяне, безумоўна, я карыстаюся Google-картамі, і каб маршруты выбудоўваць. І часам нават мне вельмі было цікава глядзець, што людзі пішуць пра тое ці іншае месца. І аказалася, што людзі на Google-картах пішуць проста нейкія вельмі неверагодныя, неймаверныя, дзіўныя, часам вельмі смешныя каментары, нават, ну, не ведаю, не проста кавярні ці краме, але, напрыклад, касцёлу, ці стадыёну, ці нейкаму парку нацыянальнаму. Вось мой любімы адзін з каментароў гэта калі людзі в нацыянальным парку свінтакшыскім, там такая ёсць гара, ты на яе падымаешся, і на гэтую гару людзі пішуць, адзін з каментароў там был такі, што ну вось я, канешне, разумею, гэта нацыянальны парк, але вось дрэваў тут занадта шмат, няма прыгожага віду. Вот людзей абурае, што ў нацыянальным парку занадта шмат дрэваў. І вось я пачала таксама шукаць вось нейкія гэтыя дзіўныя, незвычайныя каментары, якія прысвечаныя розным мясцінам, у якіх я бывала, па якіх я падарожнічала. І яшчэ адзін мой любімы быў каментарый у Кракаве, там на Блонях ёсць такі папскі камень пастаўлены ў гонар Яна Паўла II, папы рымскага, і на яго стаяў каментар, там хтосьці напісаў, што гэта добрае месца, але стаўлю не 5 балаў, а 4, бо побач стадыён там нейкага Легіі, а папа ж балеў за Краковію. Такія каментары, і гэта таксама адна з ліній гэтай кнігі, бо я ўжо пачала наўмысна, калі я пра нешта, пра нейкае месца пішу, я пачала ўжо наўмысна хадзіць і глядзець, а што людзі пра гэтае месца пішуць. Ну і была я, калі пісала гэтую кнігу ў Познані, таму адзін маленькі фрагменцік тут ёсць пра Познань, і у Познані якраз адна з маіх такіх вельмі любімых гісторый, но это не зусім гісторыя, а хутчэй такі след, бо, як я кажу, я шукала сляды розных часоў у розных гарадах, і таксама я шукала сляды, якія беларусы пакідаюць у Польшчы, бо, напрыклад, ідзеш, часам можна дзесьці налепачку ўбачыць, ці часам тады яшчэ у 21 годзе, потым у 22-м все яшчэ былі часам сцягі людзі вывешвалі, і беларусы, і там хтосьці з салідарнасці. Там нейкія маглі быць, калі гэта беларуская кавярня, нейкія нават словы па-беларуску. Вось. А калі я гуляла ў Познані, тады улетку 22-го года, у нейкі момант я просто убачыла такую як сценку, і на ёй было па-беларуску напісана «Як ты без мяне?». А потым я сфотаграфавала, мяне гэта вельмі ўразіла, што хтосьці вось такое пасланне вельмі кранальнае, нейкае такое вельмі сугучнае часу пакінуў. А ў іншым месцы пра гэта ёсць у кнізе, а ў другім месцы ў Познані я ўбачыла подпіс, там хтосьці напісаў таксама на сцяне, там нейкімі крэйдай «Любіць па-беларуску». А хтосьці знізу дапісаў «Кохаць па-украінскаму». І вот гэты дыялог мяне таксама вельмі ўразіў, таму Познань 22-го году, і яна запомнілася мне вось менавіта гэтымі пасланнямі, якія людзі, я не ведаю, камусьці ў сусвет адпраўлялі, лічылі патрэбным пра гэта напісаць. Так, ну я ўжо гавару цэлых 20 хвілін, можа, у кагосьці ёсць пытанні. Таму што калі пытанняў не будзе, то я пачну чытаць. А калі хтосьці чытае на прэзентацыях прозу, ну мне здаецца, што ўжо горш за гэта нічога прыдумаць немагчыма, гэта вельмі нудна. Таму так.
чулі не толькі ў зале. Так. Так вось, вы казалі, што здавалася, што гэта гістарычны час, так, у пачатку. А ці вы лічыце гэты гістарычным часам? Это першае такое пытанне. І, конечно, мы кажам пра гэты перыяд, што тут шмат і гвалту, і ненавісці, і салідарнасці, і любові. Ці стамляюцца людзі любіць, дапамагаць, ці стамляюцца людзі нават да гвалта, ненавідзець. Як вы? Першае такое больш агульнае, а другое філасофскае. Дзякуй. Дзякую вялікі за пытанне. Ну, увогуле, я, зноў жа, я не гісторык, як тут казала Ангела таксама, што она не палітолог, то не мне ацэньваць. Ну, напэўна, гэта нават не мы будзем ацэньваць, а ўжо гэта пазней будзе відаць. Але ўсё яшчэ дагэтуль мне здаецца, што сапраўды жыццё моцна перавярнулася, так як было ўжо не будзе. Таму, напэўна, з майго гледзяшча гэты час ён застаецца гістарычным, і я бачу, што гэта вось менавіта тая Варшава, якая была ў першыя месяцы пасля вайны, і ўвогуле тая Польшча, і, напэўна, тая Еўропа, яе ўжо няма, бо ўжо зноў жыццё трошачкі так усталявалася, няма гэтага хаосу на вуліцах, калі можна было вось выйсці просто ў весну 22-го году, немагчыма было выйсці з дому, каб з кімсьці не пачаць размову, хтось пытае, як прайсці туды, а дзе тут тое, дзе тут. Увесь час былі вось гэтыя камунікацыі з вельмі разгубленымі людзьмі, якія яшчэ не маглі сябе знайсці ў гэтым горадзе. Цяпер такога ўжо няма, ўжо ў Варшаве, Варшава ўжо хутчэй, мне здаецца, больш нагадвае тое, што было да вайны. І я цяпер разумею, што многія рэчы, якія я тады запісала, я іх ужо вельмі кепска памятаю. Я іх памятаю хутчэй таму, што я іх запісала, і ўжо яны вот нейкім чынам такім захаваныя. Таму, калі б я не запісала, я думаю, што я вельмі многа што з гэтага б забыла. І увогуле, калі вот заканчиваць гэтае пытанне, то адзін з самых каштоўных для мяне водгукаў на гэтую кнігу я атрымала ад беларускай палітзняволенай, якая выйшла ўжо праз нейкі час пасля пачатку вайны з турмы, пераехала ў Польшчу. Яна мне сказала, што калі мы былі ў турме, нам было вельмі цікава, што ж адбываецца. Мы чулі, што вайна пачалася, а мы не ведалі, як гэта адчуваецца на волі. І што дзякуючы гэтай кнізе яна цяпер ведае, як гэта адчувалася ў Варшаве. І я вельмі ўдзячная за гэты водгук, і в прынцыпе для сябе цяпер вызначаю, што гэта кніга пра тое, як вот это адчувалася першыя вось гэтыя месяцы вайны, якім гэта было тады адчуванне. Вось другое пытанне пра тое, ці стамляюцца людзі. Ну, перадусім, безумоўна, мы цяпер бачым, што актыўнасць не такая вялікая, як была раней. І зацікаўленасць нават беларускімі імпрэзамі, бо я была у пачатку гэтага тыдня ў Гданьску на ўручэнні прэміі Гідройця, і все казалі, што летась там было 300 чалавек, сёлета прыйшло 120. То бок ужо мы бачым, што, напэўна, людзі больш хочуць жыць сваё такое нейкае жыццё, уладкоўвацца, ўжо можа не ўсім хочацца актыўна ўдзельнічаць у гэтых нейкім беларускім жыцці, падтрымліваць. Таму, напэўна, людзі могуць стамляцца, бо і час ідзе 4 з паловай гады хутка будзе, як мінула з выбараў 2020 году. Тым не менш, сёлета мне пашчасціла сустрэцца з дыяспарамі ў розных еўрапейскіх гарадах, у Нідерландах, Германіі, Швейцарыі, в Аўстрыі. І я бачу, што в Італіі, і я бачу, што ўсюды людзі працягваюць гарэць, і кожная з дыяспор, безумоўна, гэта нельга сказаць, што кожны чалавек нешта робіць, але ўсюды ёсць актывісты, ўсюды ёсць нейкія праекты, і фактычна кожная дыяспора нешта робіць, нейкія праекты салідарнасці, кагосьці падтрымлівае, нешта арганізуе, робіць беларускую культуру больш бачнай у сваіх краінах. Таму мне здаецца ўсё ж такі, што хаця нейкіх, калі казаць статыстычна ў маштабах, магчыма, людзі стаміліся, хтосьці ўжо менш мае сіл, тым не менш праца ідзе, і праца робіцца вялікая на тое, каб Беларусь стала больш заўважнай, больш вядомай. Ну, прынамсі тое, што магчыма ў гэтых сітуацыях рабіць, мне здаецца, людзі працягваюць гэта рабіць. Ну, я так, можа, занадта аптымістычна на гэта гляджу, але прынамсі я бачу прыклады гэтаму. Ненавідзець?
Ну, калі казаць увогуле, я не магу сказаць зноў жа гэта з глобальнага кантэксту, ну вот як усе. Але вось калі казаць, што першыя тыдні, напэўна, вайны было даволі шмат нянавісці да беларусаў у соцсетках. Напэўна, ну, я чула пра нейкія гісторыі, я ніколі не сутыкалася, калі я гаварыла, напрыклад, у валанцёрскіх цэнтрах, у гуманітарных цэнтрах, дзе я валанцёрыла як перакладчыца, калі мяне пыталі, адкуль я казала, што з Беларусі я ніколі не чула нічога негатыўнага ні ад украінцаў, якія проста прыбылі з самага пекла, з Марыупаля, напрыклад. Але, напэўна, з таго часу прынамсі, у Фейсбуку я бачу менш такога хейту. Таму, напэўна, тут нават не тое, што людзі стамляюцца ненавідзець, але ў нейкім сэнсе, напэўна, час трошачкі расстаўляе ўсё па сваіх месцах, бо калі было вельмі шмат у пачатку вайны такой эмацыйнай, можа, такой рэакцыі на тое, што танкі ідуць з боку Беларусі, то цяпер, магчыма, больш людзей разумее, што вось палітуцекачы і людзі, якія ў 20-м годзе паўсталі, ну, як змагаліся за справядлівыя выбары, што, напэўна, гэтыя людзі не маюць дачынення да таго, што танкі ішлі з Беларусі ў 22-м годзе. Тым не менш, безумоўна, нянавісць все яшчэ застаецца. Думаю, яшчэ даволі доўга будзе, бо тут час, нават калі казаць не толькі пра наш рэгіён, а ўвогуле ўсюды ў свеце вельмі шмат усяго адбываецца. Таму, напэўна, нават калі людзі будуць і стамляцца, і быць салідарнымі, і ненавідзець, жыццё само пастаянна падсоўвае нагоды і для першага, і для другога. Спадзяюся, з першым мы будзем спраўляцца лепш, чым з другім. Я разумею, можна яшчэ задаваць пытанні ці даць магчымасць аўтару яшчэ штосьці расказаць, а пасля задаць пытанне. Ёсць пытанне, добра. Да, дзякуй шчыры. Па-першае, хацела падзякаваць за кнігу. Я нават прынесла, папрошу потым падпісаць. Вось, мне вельмі спадабалася. І, карыстаючыся вось такой магчымасцю, хацела запытаць, а чаму яна заканчваецца менавіта увосень 22-го году? Чаму не раней, не пазней? Дзякуй. Ну, так, логіка аповеду. Я, увогуле, як я казала, гэтыя нататкі, свае дзённікі я вяла прыкладна год, а потым я пачала ўжо іх апрацоўваць. Я вельмі шмат чаго, бо там сапраўды былі нейкія такія часам вельмі шырокія, такія доўгія, бясконцыя развагі пра адно і тое ж, паўтарэнняў было шмат, бок я пачала нешта скарачаць, выразаць нейкія фрагменты, выбіраць нейкія цікавейшыя сітуацыі, бо, безумоўна, дыялогаў было шмат, аднатыпных, якія я записывала. І я паспрабавала зрабіць з гэтага такі нейкі мастацкі твор са сваім сюжэтам, са сваёй гісторыяй. І вот менавіта з мастацкага гледзяшча мне падалося, што вось менавіта восенню добра паставіць кропку, бо, безумоўна, жыццё працягваецца, ўсё не скончылася, ўсё працягваецца, вайна працягваецца, у Беларусі рэпрэсіі працягваюцца. Але ўжо нейкі першы, мне здаецца, што менавіта гэтае вельмі іншае жыццё, якое пачалося пасля таго, як пачалася вайна, яно ўжо пачало тады трохі зноў вяртацца. Ўжо вот гэтае прыкладна 5-6 месяцаў, гэта быў той час, калі ўжо і сістэма і ў Польшчы адаптавалася, і людзі больш-менш ужо не прывыклі, але прынамсі ўжо больш зжыліся з гэтай думкай. То бок ужо пасля гэтага ўжо жыццё ішло больш на нейкіх такіх сваіх новых рэйках. Ну і таксама сімвалічна, канец лета, восень, пачынаецца новы сезон, ужо такі як школьны калісьці, пачынаецца новы час, новае такое ўжо прыцішанае зімовае жыццё. То бок гэта яшчэ як метафарычна мне падалося, што вось пачатак халадоў, як цяпло змяняецца халадамі, бо кніга пачалася, калі халады змяняюцца на цяпло, а заканчваецца, калі цяпло змяняецца халадамі. То бок яно мне менавіта кампазіцыйна. То бок у гэтым няма нейкіх такіх абгрунтавання вонкавага, што нешта здарылася ў свеце ці нешта здарылася са мной, але кампазіцыйна, літаратурна мне здалося, што вось гэта такі вось лагічны ход быў бы.
Яшчэ, можа, ёсць пытанні? А на якой мове вас цікавіць? Ну, насамрэч, кніга я пісала, безумоўна, па-беларуску. Гэтую кнігу прачытала, ну, я яе і дасылала, і хтосьці з маіх знаёмых у Украіне прасіў гэтую кнігу перадаць. І я ведаю, што там яшчэ хтосьці вазіў, то бок ёсць пэўная колькасць украінцаў, якія гэтую кнігу прачыталі, далі мне нейкі водгук, але я думаю, што перакласці цяпер в Украіне чыста, ну, вось неяк палітычна, перакласці кнігу з беларускай мовы на украінскую выдаць, напэўна, гэта даволі складана, і таму я не вельмі спадзяюся на пераклад. Таксама гэтую кнігу чыталі, у тым ліку палякі тыя, хто валодае беларускай мовай, але тут уже трошачкі іначай. Наколькі мне здаецца, польскі рынок, бо польская літаратура існуе так вельмі паводле рынкавых умоваў. Я б сказала, што польскі рынок абсалютна не зацікаўлены ў беларускай літаратуры. Нямецкамоўны рынок, як мне здаецца, нашмат больш зацікаўлены, бо нядаўна, пахвалюся, выйшаў пераклад фрагмента гэтага рамана у перакладзе Ціны Вюншман на нямецкую у аўстрыйскім часопісе «Манускрипте», і вельмі добра быў прыняты гэты, як мне здаецца, гэты пераклад. Таму, хутчэй, я б вельмі хацела, каб гэтая кніга з'явілася па-польску, бо яна пра Польшчу, яна таксама пра тое, як Польшча можа быць убачаная вачыма беларускай эмігранткі, чалавека з іншай культуры, але пакуль, на жаль, гэтай кнігай ніхто з польскіх выдавецтваў не мае да гэтай кнігі цікавасці. Ну, я тут магу зараз вельмі доўга пра гэта расказваць, бо цяпер я вельмі шмат увесь гэты год займаюся якраз беларуска-польскімі стасункамі, і мая думка, што якраз гэтая адсутнасць зацікаўнасці, яна мае вельмі глыбокія карані, бо, ну, так, скажам, Беларусь была, беларускія землі, скажам так, уваходзілі ў Вялікае княства Літоўскае, потым яны аб'ядналіся з Рэччу Паспалітай, пачалася такая пэўная паланізацыя, потым беларускія землі былі часткай расійскай імперыі, тады ўжо паланізацыя была даволі моцная, і калі ў пачатку 20-го стагоддзя ўжо змагаліся, умоўна кажучы, вось гэтая новая Расія пасля 17-го году і Польшчы, бо была польска-савецкая, польска-бальшавіцкая вайна, тады Польшча ўспрымала беларускія землі шмат у чым як свае тэрыторыі. І паводле Рыжскага трактату Беларусь была раздзеленая, палова адышла, ну, як стала савецкай Беларусю, фактычна часткай Савецкага Саюзу, другая палова стала паловай Польшчы, часткай Польшчы, крэсы всходня. І мне здаецца, і досыць доўга Польшча, польскія інтэлектуалы, эліты ўспрымалі вось перадусім, безумоўна, заходнюю Беларусь, але часам нават і больш, чым заходнюю Беларусь, як свае крэсы всходня, то бок, як частку сваёй тэрыторыі, што беларусы — это насамрэч палякі. І, безумоўна, гэтае стаўленне змянілася. Беларусь ужо незалежная краіна, і Польшча дакладна не прэтэндуе, мы, безумоўна, не можам глядзець на Польшчу як пагрозу, гэта цяпер саюзнік нашага дэмакратычнага руху, і мы маем вельмі вялікую падтрымку ад Польшчы, але мне здаецца, што дзесьці там у падсвядомасці, пры тым, што Польшча вельмі шмат падтрымлівае беларусаў, мне здаецца, што цікавасці да беларускай культуры ў Польшчы няшмат, бо яшчэ засталося гэтае стаўленне, што, ну, гэта фактычна як, ну, штосьці амаль наша, гістарычна, штосьці, ну, магчыма. Вот гэта моя такая тэорыя, якую я выказваю на аснове таго, што я чытаю і тое, што культура друкавала, тое, што і літаратурныя творы, якія друкаваліся ў міжваенны час, і тое, што пісалі ў паваенны час пра Беларусь палякі, польскія аўтары эміграцыі, і тыя ж успаміны Марыі Чапскай, і тое, што ў гідройцаўскім коле друкавалася, і раманы Фларыяна Чарнышевіча, які паходзіў з усходняй Беларусі. То бок фактычна вось у мяне вось такое бачанне выбудоўваецца, магчыма, я памыляюся, але ў мяне ёсць вось такое ўражанне. Яшчэ трошкі ёсць, бо я літаральна нядаўна, я вельмі шмат цяпер займаюся такім пісьменнікам,
які нарадзіўся на Бабруйшчыне, пісаў па-польску, але меў вельмі вялікую прыхільнасць да гэтых земляў. Ён пасля рыжскага трактату эміграваў да канца жыцця, напісаў раман «Надбярэзінцы» пра свае юнацкія гады ў Беларусі. І вось фактычна ён меў такую свядомасць польскую, але пры гэтым ён казаў, я сын вялікага княства літоўскага. То бок ён лічыў сябе вось гэтым лакальным патрыётам таксама. І вось нядаўна я чытала ягоную біяграфію, якая выйшла літаральна месяц таму, і ў гэтай біяграфіі я проста ў прадмове чытаю «Польскі земя Бабруйшчыны». І ў мяне з'яўляецца вялікае пытанне да аўтара гэтай біяграфіі, калі хаця б дэ-юрэ ці дэ-факта Бабруйшчына была польскімі землямі. Але гэта кніга, якая выйшла вось літаральна нядаўна, і там, калі чытаць яе, не ведаючы геаграфіі, цалкам можа з'явіцца ўражанне, што Бабруйшчына гэта старажытныя польскія землі. Вось, таму вот неяк я безумоўна я маю вялікую удзячнасць да Польшчы і вялікую любоў да гэтай краіны, вялікую цікавасць да польскай літаратуры і польскай культуры, бо я таксама адна з маіх спецыяльнасцяў гэта паланістыка, я шмат перакладала польскую літаратуру. І вось мне здаецца, што вось нейкія гэтыя карані, яны ўплываюць на адсутнасць цікавасці да Беларусі з боку Польшчы ў тым ліку. Ну і магчыма гісторыя, магчыма Польшча не хоча асацыявацца ніякім чынам з тым, што за Звёнскім радзецкім, з тым, што было не так даўно. Гэта таксама такая другая моя версія. Przepraszam. Teraz ja. Dzień dobry, Aleksandra Zywert. Pozwolę sobie mówić po polsku. Wiem, że pani doskonale rozumie, a wolałabym nie mówić jednak po rosyjsku. Oczywiście. Natomiast ponieważ ja czytam po białorusku, ale niestety nie umiem mówić, chciałam panią zapytać o pani plany na przyszłość. Czy coś z prozy, czy coś z poezji? Czy bliżej pani teraz znowu do poezji, czy do prozy? Dziękuję. Proza jest... Ja па-беларуску адкажу. Проза мне нашмат бліжэйшая, цікавейшая. Я хутчэй нават пра гэтую кнігу жартую, што я нават пра сваю паэтычную кнігу не да канца упэўненая, ці гэта не проза. Але і я збіраюся, цяпер я пішу кнігу, вось менавіта трошачкі яна звязаная вось гэтымі маімі студыямі, бо ўвогуле я ніколі не планавала да польска-беларускіх сувязяў пераходзіць, але так атрымалася, што летась я была 3 месяцы ў Аргентыне, ну і з розных прычынаў, безумоўна, турыстычная цікавасць і з дакументамі былі там праблемы, трэба было выехаць з Еўрапейскага Саюзу на нейкі час, чыста з гледзяшча дакументаў. І, безумоўна, мне было вельмі цікава паглядзець, як жывуць людзі на іншым кантыненце, але я не магла прыехаць у нейкую краіну і не шукаць там беларусаў, нейкіх беларускіх гісторый. І я займалася рознымі беларускімі гісторыямі, і у тым ліку Фларыянам Чарнышевічам, наколькі яго можна, такая польска-беларуская гісторыя, бо я перакладала яго на беларускую мову. І так атрымалася, што я пабывала ў мясцінах, дзе ён жыў, дзе ён памёр, дзе ён пахаваны, і сустрэлася там таксама з людзьмі, з жанчынай, такой апошняй прадставіцай польскай дыяспары, а потым я ўжо пачала глядзець нейкія там дакументы пра яе ў архіве шукаць, і аказалася, што яе бацька увогуле быў з беларускіх земляў, фактычна з Навагрудка. І тады я задала сабе пытанне, што гэтае мы у Беларусі таксама абсалютна шчыра лічым гэтыя ўсе гісторыі польскімі, і што Фларыян Чарнышевіч паляк, але пры гэтым ён жыў на Бабруйшчыне, свае раманы пісаў пра беларускія землі, шмат рэфлексаваў пра беларуска-польскія адносіны, і нават сваю ідэнтычнасць ён, безумоўна, лічыў сябе палякам, але гэтая ідэнтычнасць не была адзінай ягонай. Ён пісаў ужо пад канец жыцця, ён ліставаўся з беларускім пісьменнікам Кастусём Акулам, яны там шмат гэта абмяркоўвалі, і ён пісаў, што я сын вялікага княства літоўскага, бо ён не хацеў называцца беларусам, бо ён як чалавек, які змагаўся з Расіяй, гэта рус у слове беларусы яго вельмі бянтэжыла. Ён казаў, калі былі ліцвіны ці крывічы, то я быў бы ліцвінам ці крывічом. І у выніку вось тое, чым я цяпер займаюся, гэта вось кніга пра эмігранцкія гісторыі, такія і беларускія, і беларуска-польскія, і беларуска-габрэйскія, звязаныя з Аргентынай, але вельмі вялікім пластам гэтых для мяне ёсць патрэба разабрацца ўсё ж такі у беларуска-польскай гісторыі, бо мы цяпер таксама ў Польшчы, мы Польшчы вельмі шмат абавязаныя
у магчымасці тут сюды уцячы часта і мне б вельмі хацелася нейкую вот такую вось стварыць нейкі аповед пра вось гэтых людзей палякаў з Беларусі, кім яны былі для нас, бо мы все ведаем, што кім ёсць Гідройц для Польшчы, напрыклад, кім ёсць Флорыян Чарнышевіч для Польшы. І я б хацела, каб вот часткай гэтай кнігі была таксама вось гэтая беларуская гісторыя гэтай людзей і в нейкім сэнсе, каб гэтая спадчына таксама у тым ліку была наша агульная, каб мы таксама яе шанавалі і лічылі чымсьці важным для сябе. Мне вельмі не хочацца перарываць гэтую размову жывую і такую нязмушаную паміж аўтарам і чытачамі. Гэта заўсёды так файна назіраць збоку. І шмат яшчэ, я думаю, можна было б задаць пытанню і паразважаць. Я думаю, гэта не апошняя сустрэча з пісьменніцай Ганнай Янкутай, таму шукайце іншыя магчымасці. Зараз, я думаю, можа быць, яшчэ засталося колькі кніжак на тых стэндах. На жаль, кніжак няма, бо я толькі ўчора даведалася. Не, іх проста не прыехалі. Да. Таму, калі раптам хтосьці хоча, то на Алегра ці ў Янушкевіча можна на кнігаўцы, тым больш, што ў яго «Чорная пятніца» і зніжкі на ўсе кнігі цяпер. Ну, вось бачыце, ці так, але кніжку можна набыць. І я думаю, таксама можна будзе знайсці Ганну, каб яна яе падпісала не гэтым разам, дык наступным. Таму вялікі дзякуй за гэту размову. Дзякуй. Да, і у нас праз літаральна 5 хвілін будзе чарговы пераход тэмы. З іншага боку пераход, а можа і не зусім пераход, бо мы зараз будзем зноў казаць пра эміграцыю, пра тое, як змяняецца беларуская дыяспара у розных краінах і наколькі яна з аднаго боку падобная, з іншага боку розная. Беларусы ў Пазнанні, беларусы ў Польшы, беларусы ў Грузіі. Гэта тыя ж самыя беларусы, ці ёсць нешта, што іх адрознівае паміж сабой. Вось гэтая надзвычай цікавая тэма, тэма гутаркі паміж двума вельмі цікавымі беларусамі. Чакаю вас праз 5 хвілін, таму шукайце кніжкі, новыя кніжкі на кніжным кірмашы і вяртайцеся сюды за новымі ўражаннямі і новымі думкамі. Дзякуй.
Ну што, шаноўнае спадарства, мы і так трошкі зацягнулі графік. На жаль, наш сябар з сонечнай Грузіі, Северин Квяткоўскі, яшчэ дасюль не дайшоў да нашай імпрэзы. Магчыма, жыва ўдзельнічае ў грузінскіх пратэстах, таму не можа далучыцца так хутка, але ёсць яго суразмоўца, і гэта ўжо добры факт, бо фактычна імпрэза так ці інакш мусіла круціцца вакол задумы кнігі, якая яшчэ, на жаль, не паспела выйсці, але ўжо фактычна існуе як інтэлектуальны прадукт. Да? І, можа быць, тады і можна пачаць трошкі з прэзентацыі з гэтай кніжкі, а калі Северыну ўсё ж такі ўдасца прарвацца праз заслоны і дайсці да нашай імпрэзы, то тады гэта перацячэ плаўна ў размову пра параўнальны досвед розных дыяспор беларускіх света. То давайте, можа быць, для пачатку тады пачнем з... прыйшоў. О, ну выдатна. Тады мне не давядзецца граць роль тэхнічнага мадэратара. У нас адразу пачнецца та імпрэза, як яна і планавалася. Вось, ён ужо бяжыць да шаноўнай публікі. Так, і ласка, займайце месца. Тады размова, параўнання вопыта розных дыяспор, параўнання таго, як гэта быць беларусам у розных краінах і з рознымі выпрабаваннямі. Калі ласка, перадаю тады мікрафон удзельнікам імпрэзы. Прывітанне, я Северин Квяткоўскі. Я пишу кнігу «Батумскія расказы», дапісваю, і пишу ўжо гісторыі пра беларусаў у Польшчы. І гэта як пісьменнік. Як медыйшчык я аналізую, у прынцыпе, асаблівасці таго, як мы змяняемся, мы беларусы, у тых варунках, які мы трапілі. Ну, але пры гэтым застаемся беларусамі. Што з гэтага можа быць? Ну, у мяне ёсць думкі. Зараз, Міхал, калі ласка. Меня зовут Михаил Корневич, я журналіст, працую на польскім радыё беларускай рэдакцыі. У меня уже падрыхтаваная книга. Книгу я назвал «Белорусские голосы с Познані». Это книга про людей, про беларусаў, якія апынуліся менавіта тут пасля падзей 20-го года. Гэта іх гісторыі. Гісторыі на пачатку аб тым, як яны патрапілі ў 20-й год, як яны яго перажылі і як уладкаваліся, інтэграваліся на новым месцы. Гісторыі вельмі розныя. Я, дарэчы, калі пачынаў першыя рэпартажы рабіць, проста атрымаў заданне ад рэдактара, і мне здавалася, што это будзе вельмі сумным працягваць это, таму што это будзе паўтарацца, але быў сам здзіўлены і ўражаны тым, што кожны лёс кожнага чалавека з той плошчы, з тых вуліц гарадзенскіх, вузенькіх, запоўненых там да адказу, што яны, гэтыя лёсы, яны, аказваюцца, ўсе розныя. І яны ўсе гучаць па-рознаму. У кожнага нешта сваё. І я напісаў, наогул, зрабіў больш 100 рэпартажаў. Рэпартажы 8-хвілінныя, яны ў двух варыянтах, у аўдыо і пісьмовыя тэксты. Былі, гучалі на польскім радыё. І прычым там яшчэ ў мяне ёсць не толькі беларусы, героі маёй кніжкі, ёсць, скажам, украінка, некалькі украінцаў, якія валодаюць добра беларускай мовай, і гісторыі. Ёсць палякі, якія нарадзіліся ў Польшы. Вот, напрыклад, адзін мой герой, яму там 20 з нечым гадоў, не памятаю дакладна. Ён адзіны ў сям'і, хто гаворыць па-беларуску, таму што яго бабуля і дзядуля пасля вайны ў 48-м годзе прыехалі і пасяліліся ў Польшы. Вот ён навучыўся беларускай мовы ад свайго дзядулі, хаця жыве пры самай
нямецкай мяжы. Ён піша песні па-беларуску і працуе ў тэатры. Ну, от такія розныя цікавыя гісторыі. У мяне ў кніжцы я змясціў 60 рэпартажаў сваіх, ну, у невыданай кніжцы, падрыхтаванай. 60 этих розных гісторый. Ну, вось, в прынцыпе, все, што магу сказаць, калі будуць пытанні, то адкажу. Конечно, безумоўна. І рэпартажы таксама па-беларуску. Там у мяне все рэпартажы, все на беларускай мове. Непахожасць, ведаеце, непахожасць так, як непахожасць кожнага чалавека. Па-першае, непахожасць і ў лёсе, але і ва ўсім астатнім, у стаўленні да жыцця, у стаўленні да тых падзей. Ну, ўсё рознае, аказваецца. Аказваецца, ўсё рознае. Проста як мы ўсе розныя, так і кожны лёс атрымаўся проста розным. І так, як яны тут інтэграваліся. Уявіце сабе, што, напрыклад, былі людзі, которые там, скажем, я імкнуўся, каб это былі звычайныя людзі, потому что героі маіх рэпартажаў это просто ці будаўнік, ці студэнт, ці там айцішнік. Там у мяне няма ніякіх людзей заангажаваных палітыкай ці там вядомых палітыкаў. Это былі просто, як я ўжо сказаў раней, людзі з тых вуліц з 20-го года, якія ішлі з гэтымі сцягамі і якія раней нічога не ведалі пра гэтыя сцягі. Вот большасць таких у мяне людзей. Поэтому вот таким чином. Я думаў, што будзе нешта падобнае. Ну, але калі размаўляеш з кожным новым чалавекам, то да ўсіх, аказваецца, розныя пытанні. Ну, хаця, конечно, там у нечым яны там, магчыма, падобны, ёсць нешта агульнае. Але калі чалавек распавядае пра свой лёс, пра тое, што з ім здарылася, ну, вот, напрыклад, уявіце сабе, мужчына там за 30 гадоў прыехаў першы раз у тую Польшу. У яго там у кішэні, ну, з сабой нейкіх $100 заплечнік. І ён не ведае, ну, працу яму падказалі недзе знайсці, напісалі на паперцы, што вот трэба ехаць у той горад, у тое месца. Ён не ведае нават, як купіць білет у Польшы, каб сесці на цягнік і гэтак далей. І вот ён это ўсё падрабязна расказвае, як ён дабіраўся. Ну, і розныя такія рэчы, з чым сутыкнуліся. Тут, як я звярнуў увагу у Познані, я сам з Гродна, і для мяне, напрыклад, ніколі не было дзіўным там польская мова ці нешта такое. А тут пераважна людзі з Меншчыны, з Гомельшчыны, з Віцебшчыны. І гэтыя людзі, большасць з іх, з которымі я размаўляў, яны ўпершыню сутыкнуліся з гэтай новай краінай. І вот это аказалася вельмі цікавым. Іх уражанні, іх тут прыгоды і гэтак далей. Ну, паўтараліся пытання, напрыклад, як вам тут удавалася інтэгравацца, напрыклад. Вот. Ну, першае, пра што мы звычайна пачыналі размову, это пра тое, як на вас паўплываў той 20-й год і што, як вы ім аказаліся. Там падобнае пытанне, напрыклад, ну, як вы там з'язджалі, там, ну, такое вот. Я не ведаю, я шукаю выдаўца, і вот і сёння размаўляў з выдаўцамі, которые прадаюць кніжкі. Ну, паглядзім. У прынцыпе, я да першых людзей ставіўся з пошукам, таму што адчуваў некую адказнасць, каб это быў суразмоўца, некі цікавы, каб это падаць, як найвыгадней на тым самым радыё зрабіць. А потым я ўбачыў, што не, аказваецца, кожны чалавек цікавы.
І я потім просто не вибирав, а з ким знайомився, з тим і робив ті матеріали. Шукав я просто, приходив на імпрези білоруські, знайомився з людьми. От, наприклад, побач з вами сидить один з моїх героїв. Ми так само познайомилися просто на імпрезах. Я написав йому, пропонував і так от зустрілися. Ну, я розмовляю з такими, наприклад, от я знайшов, ну, праз інтернет поглядів, хто у нас займається тут бізнесом, такі кропки бізнесові. По телефону написав там до жінки, яка займається бухгалтерією. Ну, і ми от з нею зустрілися, вона погодилася. Були люди, які там, наприклад, у мене там жінка працює у логістиці, тут у Польщі, так випадково з нею познайомилися. Але її оповід з Білорусі вельми цікавий був. Поэтому, ну, по-разному, вельми по-разному. Так, конечно. Ну, соціологічним дослідженням, конечно, это тяжко назвать, але про это есть у моих репортажах. И все это вельми по-разному. И все это вельми по-разному. Могу сказать, что частей гучала думка такая, что люди хочуть вернуться. Але были такие, кто аргументовано казав, что ніколи не вернется, альбо буде думать вельми різні думки. Але соціологічним дослідженням, конечно, назвати нельга. Просто на таким узровні вот, розмовним я, конечно, з тими, з ким розмовляв, я можу сам для себе таку виснову робити просто. Але таким науковим дослідженням, ні, конечно, безумовно, ні. Коли ласка. Ведається, от стосунки з людьми, з іншим чоловіком, вони обов'язково вчаться. Обов'язково вчать кожного. Поэтому, конечно, і я, до речі, мало того, що нечто узяв для себе, от так, для життя, але я шмат чого і пережив разом з ними. Это некоторые были такие моменты, что не просто мне это давалось, а нават разом пережить это потом. Коли я робил материал, некоторые люди меня так вельми ураживали. Бачите, арганізатарам таксама цяжка бывае схапіць за думу, і думалася, што будзе размова паміж удзельнікамі, казалась размова з залей. Таму цяпер давайте мікрафон, каб яшчэ і падключалася інтэрнэт-аўдыторыя трошкі. Дякую за вашу працу. Ну, ось у мене таке питання, я собі задаю, бо я в Вроцлаві зараз живу. І, звісно, коли ми ось поглядимо ці лічби агульні, там, ось у Вроцлаві 20 тисяч білорусів, у Польщі 300 тисяч, там називають такі лічби. Але коли поглядіти активність ось таку, активність мероприємств, навіть культурного плану, де нема політики там і такої партійно-політичної діяльності, там, ну, сотні. Ну, це добре, але все ж таки така невелика частка. І чому це відбувається? І друге у мене таке питання, що, звісно, ну, якби усі білоруси, які за межі, вони по-разному тут опинулися по напрамках. Хтось ось зі своєї там громадянської позиції, хтось із економічних інтересів, там, это была ремобілізація, там, трансформація ось гэтых IT-кампаній. І там гэта так само інша, гэта реальність, речаїсність. Дякую. Ну, що дотичить того, що сапраўды не шмат людей
наведваюць розныя мерапрыемствы, нават калі яны там не маюць некай палітычнай афарбоўкі, просто культурніцкія. Ну, в прынцыпе, это все падобна, як адбывалася ў Беларусі. Тут в этом сэнсе, конечно, людзі шмат у чым трансфарміраваліся ў сваіх поглядах і стаўленнем да культуры, да мовы, але ну, сутнасць такая беларусаў, яны не вельмі, так сказаць, збіраюцца. Да, сапраўды, у Познані, як нехта мне сказаў, што на Фейсбуку, там, у чаце беларусы Познані недзе каля 8-10 тысяч чалавек, то я заўсёды таксама задаваўся пытанне, дзе яны на гэтых мерапрыемствах? Нема. Поэтому ну, это трэба правесці некае даследаванне сацыялагічнае, хутчэй за ўсё, чаму так адбываецца. Не магу так дакладна адказаць, але я просто бачу, што таксама было і Беларусі. Я памятаю, напрыклад, у горадні у нас даволі такая шырокая прастора была беларуская, дзейнічала, але ну, это таксама было, скажем, калі сустрэча з пісьменнікамі, там ці некая культурніцкая просто мерапрыемства, ну, збіралася, ну, няхай да 100 чалавек, ну, там, ну, можа больш, але не 300-тысячный город. Поэтому вот в этом сэнсе, тут в этом сэнсе ничего не изменилось. Не, з'ехалі, я б не сказаў, што там лепш. Вы знаете, я вот калі рабіў рэпартажы, з'ехалі вельмі розныя людзі. І прычым большасць з іх з'ехалі людзі, которые раней не мелі некай дачынення да актыўнасці. Вот эта змена 20-го года, я думаю, што у мяне там відаць, як яна людзей памяняла, і што цікава, што ёсць людзі, напрыклад, малады хлопец, там, будаўнік, 30 з нечым гадоў, працуе на будоўлі. Я задаваў такія пытанні, кажу, ну добра, а адкуль ты ведаеш, ну, беларускую мову так выдатна размаўляеш, тым больш там з усходняй Беларусі, нават не з Гродна. Вось. І ён мне адказвае, слухайце, яна у нас заўсёды жыла, просто не карысталіся. І вот это тое самае блізка да таго, што іх это жыве, але яны як бы не прызвычайныя да того, што хадзіць на это мерапрыемствы ці удзельнічаць у іх. Вот такая вот псіхалогія. Это не так просто адказаць на гэта пытанне. Ну, про архіпелаг Беларусь пісаў калісьці даўно яшчэ Валентин Акудович. У 20-м годзе мы трошкі заўважылі суседнія выспачкі і нават пачалі часам махаць адзін аднаму ці пераплываць час на часу на суседнія астраўкі, але агулам, да, беларусы такі вось хутаране, якім цяжка знаходзіць агульную мову і цяжка выходзіць на публічныя прасторы, і мы ў сабе гэта гартуем цяпер. Можа быць, каб нам не ператвараць все ў допыт выключна спадара Мікалая, то, можа быць, падключым яшчэ зараз Севярына, бо ў яго таксама ёсць ідэя вельмі цікавай кнігі. І тым больш зараз ён, як чалавек, які доўга пражыў у Грузіі, калі там была яшчэ вялікая беларуская дыяспара, зараз яна, канешне, нашмат меншая, чым была. І вось як гэта выглядае для беларусаў, якія цяпер у Грузіі, да, вось. І тое, што зараз адбываецца, вось тая, кажуць, беларусізацыя Грузіі, якую мы назіраем зараз на свае вочы, і агулам, як перажываюць тыя ж самыя падзеі беларусы там, можа быць, Севярын больш нам тады распавядзе пра гэты вопыт. Дзякуй. Ну, заўважу толькі, што я 2 з лішкам гады пасля вымушанай міграцыі, я жыў на 2 краіны. То есть, у суме я пражыў больш за год у Грузіі і больш за год у Польшчы. Таму, калі я рыхтаваўся да сустрэчы, я так пазначыў сабе, ну, Беласток взяў, а не Познань там, ці Вроцлаў, таму што як не круці, Беласток знаходзіцца на этнічных беларускіх землях, і беларусы там сябе адчуваюць, ну, як рыба ў вадзе. Я там все жыццё туды езджу, ну, па справах, а тут яшчэ і пажыў больш за 2 месяцы. Ну, спачатку, да, да Грузіі. Грузія фенаменальная, я думаю, паўплывала на 1000 людзей, на беларусаў, таму што ў Батумі ты не можаш знікнуць, там, называцца рускім, да, таму што рускі это, ну, все, это ўжо клеймо на 10-годдзі там наперад.
І ти не можеш сховатися, як у Польщі, прикинутися там яким-небудь з кресу всходніх, типу поляками. Так, там так само такое немагчыма. І, ну, і з українцями ти не перамешаешься, тому що ну, недавер на той момент асаблівы ён быў. І, ну, мы занадта розныя, скажем, каб перамешацца. І вось ты, а ты дэнацыяналізаваны, ты палітыкай не цікавіўся, ты не цікавіўся, ну я малюю партрэт чалавека, ты нічым не цікавіўся, ты сядзеў у сваёй норцы і вось цябе выкінула ну, па нейкіх прычынах. Ты там дзесьці штосьці закаменціў не так, там, ну неважна. І чалавек раптам разумее, што ў гэтым свеце без самаідэнтыфікацыі вельмі цяжка. Ну, можна ў горы, конечно, паехаць там. Вось, і людзі далучаліся, і шмат там было імпрэзаў і разнастайных. І вось слова разнастайнасць, оно вельмі важнае. То есть, калі чалавек не ідзе на некую лекцыю ці на нейкія там танцы традыцыйныя, але пры гэтым ён пойдзе на беларускамоўны альбом «Петлі прыстрасця», які недавно тут прэзентаваўся. То есть вы ж не забывайце, што мы все вельмі розныя. Мы розныя па ўзросце, мы розныя паводле нашых густаў, шмат інтравертаў у наш час. То есть людзі, які ўвогуле адвыклі там, што ў Польшчы шакавала, што тут табе адразу пачынаюць тэлефанаваць і што ты табе вуха гаварыць. Мы ад этого уже ну, адвыклі, в прынцыпе. І карацей, я не бачу сумнай карціны. Я бачу просто, што зараз, не забывайце, што большасці, магчыма, людзей і ўсё яшчэ трэба укараняцца, давучваць мову, нармальную працу шукаць. Я толькі праз год жыцця ў Польшчы стала, да мяне дайшло, што палякі не надта сур'ёзна ставяцца да сваіх законаў, да сваіх правілаў. І што нам трэба падладжвацца пад палякаў і не вот вам там, не дай Бог, вы там что-то. Да нічога не будзе, як высветлілася. І я расслабіўся тады, я пачаў жыць, ну, прыблізна як у Беларусі пачатку нулевых. Што, так можна было? Ну так добра, що ж вы, мы-то беларусы, мы ж привыкли, что все сур'ёзна, закон есть закон, правила есть правила. А тут ідзеш, оба крама адкрылася ў нядзелю, працуе насупраць касцёла, гандлюе алкаголем, напрыклад. То есть як бы забаронена, але, оказывается, можна. Вось, таму у Грузіі, канешне, гэта вельмі яскравая зорка, знічка ў беларускай гісторыі. Я думаю, яна будзе яшчэ апісвацца шмат кім. Божа, колькі там выбітных людзей пабывала на гэтым лапіку зямлі невялічкім Батумі. Ну і стаўленне, конечно, да нас там крутое, да беларусаў. Я думал, што это грузіны просто маркетынгавы ход такі ладзяць, ну, да ўсіх, типа, не, я там шмат па хостэлах давялося пажыць, і паўсюль просто казалі так, што калі вот беларус комнату прыняў, пакой, вось ён такім жа стане і пакінуў. І гэта толькі вы так робіце. Ну, мне это казалі хост. Ведаеце, у меня цэлая, насамрэч, што такая міні-лекцыя падрыхтаваная. Таму я, зноў жа, я не думаю, што дыскусія будзе. Я думаю, што мы падчарпнем вы свае канцэпцыі. Відаць, нам яшчэ рана дыскутаваць, таму што вось гэтыя гарады, старажытна-грэцкія гарады, полісы, такія дзяржавы, яны спачатку тварыліся, пасля паціхонечку аб'ядноўваліся, і тады ўжо тварылася тая старажытная Грэцыя, якой мы ведаемся. Вот штосьці падобнае мне зараз, здаецца, адбываецца з беларускімі дыяспарамі, таму што, калі казаць пра Беласток, мне здаецца, яшчэ мала каму прыходзіць да галавы, што вы ведаеце, што беларусы беласточчыны — это афіцыйна прызнаная нацыянальная меншасць і прызнаная аўтахтоны, то есть это ж не дыяспары, это людзі, якія жывуць там на гэтай зямлі, даўжэй за палякаў, якія там жывуць, скажам. І гэты статус, я не ведаю, як ён даслоўна, мы цяперашнія беларусы, якія хутчэй за ўсё надоўга тут засталіся, потому што я не веру, што так хутка можна заваліць Кремль, і, адпаведна, сатэліта Кремля. Просто атрымліваючы з часам тут польскае грамадзянства,
мы робімся часткай Европы, можем быць не дымя палякаў, а дымя беларусаў, тых беластоцкіх. Ну, але просто бедныя на іх зараз мы зваліліся. Потому что я думаю, Беластоку таксама процентаў 10 насельніцтва зараз это беларусы з Беларусі, як у Батумі свой час таксама было. У Батумі ўвогуле, каб вы ведалі, канец 22-го, пачатак 23-го года у цэнтры, ну, там, куды экспаты і турысты ходзяць, я заходзіў в любое кафе, казаў жывы беларус, мінімум один чалавек мне адказваў. Это было просто некае, як бы ты ў кіно трапіў, што такога не можа быць. Столькі беларусаў, і яны збольшага, ну, так ці інакш яны все ж таки з нейкай самасвядомасцю. А у Беластоку эта самасвядомасць, яна можа пайсці на карысць аўтахтонным беларусам, ну, даць ім развіццё культурнае. Ну і з часам это можа быць беларусы рэпрэзентаваныя палітычна у Еўразвязе. Ужо вот праз гэтую акалічнасць. Вось, пра гэта, ну, я таксама разважаю у сваім выступе. Ну, в прынцыпе, все галоўныя ідэі будуць у мяне ў апошнім раздзеле кнігі «Батумскія расказы». Будзе асобна вылучаны. Это апошні, в прынцыпе, раздзел, які мне засталося дапісаць. Это, власна, пра беларусаў, наш беларускі аспект, наше беларускае пытанне. А все астатняе ў кнізе, я спадзяюся, будзе цікава і беларусам, і грузінам, і палякам, і каму загодна, бо я пісаў, ну, просто гісторыі, скажем так, чалавечыя. І калі хочаце, у нас колькі засталося? 10 хвілін, 5? 10. Не, давайте тады пытанне, бо я насамрэч, у мяне столькі там баек, замалёвак адтуль просто, знаете. Я могу вы на разогрэў одну прочитаете, и тады ну, пытанні пойдут веселей. Давайте, я одну прочитаю. Значит, сидим мы с... Так, мне не пошанцевало. Я открыл не той файл, здаецца. Не, зараз, чекайте. Не, есть. Зараз. Мы сядзім, значит, на столиках с головой Алексей, кіраўнік зарэгістраванай беларускай дыаспары Аджарыі. Побач компании грузинов стало веком. Один звертается до нас. Ребята, а вы из Украины? Ну, зразумела, что белорусско-украинская мова на грузинское вуха гучыць близко. Почти кажу, мы белорусы. Наколькі у нас шмат міфаў про Грузию, настолькі у іх шмат про Беларусь. Калі у Грузии кажа, что ты з Беларусі, у суразмоўцы аблічча робіцца просветленным. Беларусь, я в советские времена был в Гомеле. Я вам цирк лилипутов привозил. І вось там так, як у кіно, як Міміно і іншыя вядомыя грузінскія рэжысёры і фільмы, вось прыблізна ты ўвесь час знаходзішся. І каб завяршыць яшчэ думку, таксама вельмі важную, все, хто эвакуяваліся з Беларусі праз Грузію і там пэўны час жылі, а пасля прыязджалі ў Польшу, все кажут, что это было вельмі добра, потому что психологичная перезагрузка была 100%. Ну, бо это экзотичная краіна, абсолютно неподобная. А Польша, ну, на 70%, особливо усходняя Польша, ну, это як Беларусь, только без лукашизму, ну, і з крыху іншай мовай. Таму... Нават дажынкі ёсць. І тут шмат што нагадвае, часам по-доброму Беларусь, а часам не надта, але ну, будем жить тут, что робить? Я хочу просто про Грузию добавить. У меня был один герой, который так само, вот як Северин, прожил в Грузии, потом приехал сюда, мы вот розмовляли, я у яго запитався, ну а хто такі грузини, як вони там ставилися до білорусів, як ставляться на оголу, мені було цікаво. І він думав, і потім каже, у мене є один приклад. От коли ти раніцею їдеш у таксі з грузином, то вже вечеряєш ти у його в хаті. Ну, да, там, ну, по-розному. Не, ну, это, безумовно,
Зараз я гляджу, што ну, на Тбілісі, што там адбываецца, і я разумею, што там куча беларусаў, якія хацелі б далучыцца, і яны не далучацца, просто, ну, каб не дапратавалі. А так таксама там Тбілісі супер, там я толькі яшчэ раніцай быў у Маскве, хітра заплеценымі шляхамі мяне эвакуявалі в Арменію пасля в Грузію, і вось увечары я сижу на плошчы Свабоды, там, дзе зараз мітынгі адбываюцца. Не могу поверить, что я не в изоляторе, где был у Беларуси некоторый час. Ну и заходжу в Wi-Fi пошукать, оба украинцы. Кажут, а тут недалеко ваши белорусы открыли кафе. Я говорю, о, ну дякую. Заходжу, кажу, живи Беларусь, мне, живи вечно. А после высветляется, что белорус в этом кафе только один, господар. И будзе он только праз 3 дні на работе. А все астатнія это расейцы украінцы, якія навучыліся. Ну, невероятно шкада, калі Грузія, конечно, ператворыцца у разлад зноў будзе. Можна яшчэ задаваць пытаннічкі, каментаваць, бо кожны, я думаю, мае свой досвед. Можа ім таксама тут падзяліцца, амаль што інтымны у нас такі атрымаўся варыянт размовы пра свае вопыты. То, калі ласка, яшчэ ёсць 5 хвілінак на пару пытанняў. Не разумеюць, што ось адбываецца? А чаму яны не разумеюць? Грузины вельмі інтравертыўныя людзі, то есть пры ўсёй сваёй такой адкрытасці, там тарам-парам, яны вельмі засяроджаныя на сабе. І калі я в Батумі казаў, я вот апошні раз быў у траўні, я кажу, вы разумееце, што вас зараз, ну, тягнуць у Россию? Какую Россию? Ты что? Я их на нож посажу. Там. И, то есть они не... Ну, это... Батуми это провинция, это люди вясковые, в принципе. Это не городские, близко нават. Они все их могилы в горах. То есть. И фактично массово разумеются только в Тбилиси, конечно. Потому что причинно-следственные вот эти все сувязи. А там люди атомизованные, они живут своими этими кланами, своими районами. Боже, они могут жить на одной улице и на другой годами не бывать просто. То есть, ну, и на жаль, ну, калі б беларусам дать на гадоў 20 там лапик земли каля мора, я думаю, что зрабілі бы просто цуд. Потому что так, як працуюць беларусы, натуральна, ніхто там не працуе. Гэта нам таксама плюс у карму, дарэчы. Дарэчы, беларусы заўсёды скардзіліся, што цяжка знайсці працу ў Грузіі, што там маленькі рынок працы, вся праца, калі ёсць, то дыстанцыйная. А вось сапраўды была такія запыты з боку грузінаў, што вось трэба працаўніка беларуса, бо беларусы добра працуюць. Конечно, ну рабочие специальности все. Пасля, ну, уявіце сабе, мой сябра, ну, як сябра, прыяцель, в 5 раніцы, а в 5:50 ему цягнік на Тбілісі. У яго ламаецца ключ у замку. Ну, то, что грузин приедет 5 раницы, чинить ему замок, ну, это нереально. Может быть, только 5 раницы еще вертаются там. Ну, інший зусім ритм життя. Поздно кладуться, поздно встають. Ну, приїжджає Білорусь, все робить. И там на 10 фотографов, операторов и видеомонтажеров там был один белорус-сантехник, например. И это человек, который працевал круглые сутки, было просто, ну, и он, думаю, добре себе фінансово відчуває. Ну, електрики так само. Оказывается, позаминулого года у Грузии можно было электрику прокладать без сертификата, что, ну, что ты прошел навчання. И там пожар, это, ну, як вздихнуть. То есть, там, а тут приезжают белорусы досить массово, и они починают там чик-чик-чик, что-то вот. Ну, я думаю, что повпливало, напевно, ну, на ситуацію. Хоча, знову ж, соціологія потрібна. Це я ж тільки про свої враження кажу зараз. Ось. Ну, я ще як історик, правда, я кинув гістфак на 4 курсі, але все одно в душі істориком застався. І з пункту гледження історії, повірте, це після, ось це короткий період білорусів у Грузії, це буде просто і для книжок, і для казок, і для кіно.
Ну і для гонору свайго таксама, што беларусы там себе праяўляюць, конечно, в масе сваёй вельмі годна. Такая народная рэпрэзентацыя нас вот, в вонкавым свеце. Ну, пакуль мы чакаем беларускім іміно, можна апошняе пытанне задаць. Камусьці заўтра ці ім абодвум. Штосьці. Все? Я вось чытаў 10 год, была такая серыя, гэта невыносныя там шведы, гэта невыносныя немцы, і гэту кнігу павінны былі напісаць абавязкова прадстаўнік гэтай нацыянальнасці, бо там яны як бы крыўдныя рэчы паказвалі гэтыя негатыўныя моманты. Бо калі гэта напіша пра нас хтосьці там, ну, ці немец, ці паляк, гэта ўжо будзе, ну, нейкая варожасць. А ці напісалі вы такую кнігу? Гэта невыносныя беларусы з вашым вось гэтым досведам замежным, з магчымасцю паглядзець усё збоку. Дзякую. Ну, я адразу падкрэслю, што гульня в партызанаў часам бывае недарэчная, да? Асабліва калі ты на вольнай тэрыторыі, можна было б там некаторым дзеліцца інфармацыяй, напрыклад. От што я, напрыклад, рабіў селяк просто. Інфармацыйная падтрымка, асабліва новапрыбылым, вельмі патрэбная. І тут выпадкова ты уже пазнаёміўшыся з чалавекам, зазнаешся, што у нас агульны знаёмы, які мог бы дапамагчы, але той взял і прамаўчаў на всякі выпадак, каб чаго не было. Вось гэта каб чаго не было, яно, канешне, добрае у характары, але, як кажуць палякі, без прысады. Таму што вось это адна з такіх рысаў нашага беларускага характара, якая мне не надта падабаецца, она праяўляецца за мяжой досыць так заўважна. А кніжку пра гэта напісалі? Ну, калі б была замова, напісаў бы. Все роўна любячы суайчыннікаў. Ну, вось так. Можа, Мікалай, тады апошняе слово таксама хоча сказаць і будзем завяршаць. Я думаю, што калі вот адказваць на ваше пытанне, тут ну, у кожнага народа можна нешта знайсці, ёсць розныя людзі. Я б, напрыклад, так спецыяльна пад заказ бы такого не рабіў. Вось гэта беларуская таксама абы чаго не здарылася. А то напішаш пра сябе кепскае, а пасля хто-небудзь гэта возьме і паверыць. Добра. Дзякуй вялікім нашым сённяшнім удзельнікам, якія расказалі пра вельмі цікавыя ідэі кніжак, які, спадзяюся, вельмі хутка мы пабачым ужо у друкаваным выглядзе і зможам тады не толькі паслухаць, але і падпісаць аўтографы ў аўтараў. Дзякуй вялікі. Так, ну а літаральна праз 5 хвілінак у нас пачнецца наступная імпрэза, у нас такі вось марафон, як звычайна на фестывалю. І праз 5 хвілін нас чакае вельмі цікавая прэзентацыя кнігі пра беларускага левіафана, нараджэнне таго монстра, ад шчупалец якога многія збеглі ў розныя пасля краіны, але тады ён яшчэ быў маленькай, можа для кагосьці сімпатычнай пачваркай. Але все магло бы быць, відаць, і іначай, і вось пра гэтыя рэчы нам будзе расказваць прафесар Віктар Шадурскі, які вось гэтую кніжку якраз і зрабіў ужо на эміграцыі.
Це размова вакол кнігі, прысвечанай нараджэнню беларускага левіафана. Беларусь 90-96 года, для кагосьці залатыя часы маладосці, для кагосьці першы пачатак беларускай сучаснай дзяржаўнасці. Час вельмі насычаны магчымасцямі і выклікамі аўтарытарнымі, якія мы пажынаем да сённяшняга часу, на жаль. Дарэчы, звярніце увагу, вокладку для кнігі малявала беларуская мастачка Оксана Канафальская, чыя заўтра будзе таксама праца бачная падчас прэзентацыі кнігі вершаў Владзіміра Някляева, таму не прапусціце таксама гэтую імпрэзу. Калі ласка, гаспадар Віктар, перадаю мікрафон. Дзякую, дзякую. Дзякую, што прыйшлі, бо, канешне, хочацца нам сёння беларусам тут з агульным лёсам сустракацца, абмяркоўваць нашы пытанні, бо мы, і гэта вось так наша будуецца нацыя, гартуецца нацыя, калі ў нас агульныя лёсы, агульныя спадзяванні, агульныя мары і так далей. Ну, і таму гэта вельмі цудоўна, што робіцца вось такі, ёсць такая магчымасць сустракацца. Перадаю вам ад Вроцлава прывітання. Мы з Андрэем Хадановичем зараз вось у Вроцлаве, там такая у нас асяродак такі літаратурны, паэт ужо сёння, можа, актыўнасць паэтычна большая, чым нават на нашай Беларусі роднай. Бо хто, як у якіх мовах, хто можа сёння і пісаць, і пра што. Ну, пішуць, кажуць, так? Літаратуразнаўцы ведаюць, нешта ж пішуць. Вось. Таму сёння вось я хацеў бы паразмаўляць з вамі з сваёй манаграфіі навуковай, якая напісана, ну, і мяне пытаюць, як там. Я кажу, ну, гэта кніга не была, ніякого прымусу не было, ніхто мне не раіў, што пісаць, як пісаў, гэта ўсё як бы маё. І таму гэта я напісаў. Канешне, скажу, што ўнутраная цэнзура заўсёды як бы існуе, бо як я яшчэ вучыўся там за савецкім часам, і таму, канешне, гэта вось, гэта з намі. І таму, я думаю, толькі моладзь, якая будзе ўжо жыць у свабодным свеце, яна ўжо будзе гэтай менш мець больш свабоды ўнутранай. Ну, знешняя свабода была зразумела. Ніхто на мяне як бы не ціснуў, і я пісаў, што мог. Чаму гэта быў праект такі, які нарадзіўся пасля майго звальнення з Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Нямецкія мае сябры, яны прапанавалі, што давайте мы зробім праект. Ну, і адразу, як гісторык, і па адукацыі гісторык, я падумаў, ну, сучасны, конечно, самы актуальны, але тут яшчэ трэба час паглядзець фокус, каб быў там падзеі, якія літаратура. І таму, ну, я так кажу, вось цікавы гэты гістарычны момант, які быў, гэта можа гістарычны момант сёння, ён больш гістарычны, гэта нараджэнне беларускай дзяржавы, якую чакалі беларусы, ну, лепшыя сыны і дочкі, і чакалі гэтага нараджэння сваёй дзяржавы, якая будзе спрыяць нацыянальнаму развіццю. Ну, а што атрымалася, вось мы бачым і аналізуем. Хаця, як бы, можа, яшчэ павінен час нейкі прайсці, каб мы зразумелі гістарычнасць таго, што адбылося ў канцы 80-х, 90-х, это нараджэнне беларускай дзяржавы. То, што яна ператварылася ў такую дзяржаву, якая не адпавядала вось гэтым марам, ну, гэта ўжо таксама аналіз. Канешне, я ўжо казаў, што я па адукацыі гісторык, працаваў на розных там адміністрацыйных працах, і таму набраўся і савецкасці, гэтага ўсяго аўтарытарызму, ну, чаго там казаць, такое ёсць. Але, канешне, мне заўсёды марыў быць як бы гісторыкам, і вось што такое быць гісторыкам. І, канешне, мы кажам, што такое мінулае, вось як вывучаць мінулае. Канешне, мінулае вывучаюць прафесійныя гісторыкі, гэта адна рэч. Ёсць гістарычная свядомасць і гістарычная памяць, гэта другая рэч. І трэцяя, гэта гістарычная палітыка. Гэта розныя рэчы. Канешне, гісторык, ён спрабуе пісаць аб'ектыўна, гістарычна, без эмоцый.
і, ну, і без додаткових емоцій. Мене критикують за артикули там, які я там пишу для, ну, і для, ну, в основному для польських часописів і німецьких. Вони, ой, ну стільки емоцій, навіть сляпи гэтай рецензії, стільки емоцій там. Це ж, ну, що це? Це ж ціна. А там, ну, хтось мене обороняє, хто ведає. Ну, а як же без емоцій? Звісно, історик повинен мати эмоцыі. Эмоцыі гэта, конечно, гэта без эмоцый. Эмоцыі гэта вось наши творцы, гэта іх там сфера, яны могуць ужо. А тут трэба вось дакумент, сухі дакумент, не рабіць абагульненні, ці рабіць абагульненні такія, якія, ну, не выйдуць за рамкі гістарычнай аб'ектыўнасці. Ну, другое гэта гістарычная памяць, гістарычная свядомасць. Гэта ўжо тое, што людзі думаюць про минулое, там, со своими стереотипами, со своим здоровым сенсом. Это такая крыніца для нас и для историков увогуле. И такой объект цікавый. Ну, гістарычная палітыка. Гістарычная палітыка, конечно, это дзеянне улады, там, сфармировать погляд на минулое. И, конечно, минулое, на минулое, каб яно такое утилізаторський підход до історії. Я ось так само розважаю зараз з колегами, як нам забрати від історичної науки цю утилізаторську таку функцію, що історія повинна допомагати будувати сьогоднішнє. Ну, історія сама по собі, правда? І як ось це зробити? І ми бачимо, що зрозуміло, що історична палітика сёння, якую праводзіць беларускі рэжым, яна агрэсіўная, зразумела. І яна ўвогуле там, ну, гэта да гістарычнай навукі можа быць самая аддаленая такая дыстанцыя. І, конечно, гэта і супярэчыць і гістарычнай памяці. І таму, конечно, вось з немцамі, калі мы з нямецкімі нашымі калегамі гаворым, яны ўвогуле гістарычную палітыку не прымаюць, бо что такое гістарычная памяць? Культура памяти, так, мы згодны дыскутаваць, якая павінна культура памяти быць, на што яна абапірацца. Вось, ну гэта я так, чаму я хачу быць гісторыкам, але, ну, не заўсёды гэта атрымоўваецца, бо зноў жа і традыцыі гэтыя, і там падыходы, і гэтай цэнзуры, і гэтай стэрэатыпы. Вось, таму я напісаў кніга для маіх студэнтаў і будучай моладзі лепшай Беларусі, бо вось ім гэта будзе як бы карысна. Бо сёння і тут у зале прысутнічаюць людзі, я не думаю, што яны знойдуць нешта новае, калі яны там пачытаюць эту кнігу, бо, ну, што я зрабіў? Я, па-першае, зрабіў такую логіку падзей. Ну, гэта ў мяне атрымоўваецца, вось я скажу, што штосьці атрымоўваецца, не атрымоўваецца, вось так зрабіць логіку падзей, падзея за падзей, выбраць найбольш такія гучныя падзеі, найбольш, на мой погляд, найбольш важныя падзеі. Вось, і тут, конечно, у гэтай кніжцы можна ўбачыць такую добрую храналогію, але не проста храналогія тады, там тады, але, ну, звязаныя. Одна падзея цягнула іншую і так далей. Вось гэта ёсць. Конечно, для гісторыкаў это крыніцы. Вось, крыніцы, бо, конечно, мой досвед асабісты, конечно, гэта як бы заўсёды быў, як бы я заўсёды пра сябе это праглядаў. Ну і, конечно, вось шмат літаратур, шмат напісана гэта па гэтаму перыяду і літаратуры, і вось бібліятэка свабоды, спадар Лукашук, і кнігі Сергея Наумчыка, які на іх спасылаўся, бо зараз, ну, я пачаў тут ўжо ў замежжы пісаць. Конечно, там можна было б у Беларусі пагаварыць з там былымі дэпутатамі, ну, з такімі сведкамі, нешта ўдакладніць. Ну, на жаль, магчымасці такой не было, хаця, конечно, некалькі такіх сустрэчай было, і мне аддаў свае запісы праз дачку сябр Канстытуцыйнага суда, там, ну, але там больш пра асабістае жыццё было не надрукавана. Карацей, пытанне крыніц. Таму, але як навуковец, які прэтэндуе на навуковую, не на эсэ, а менавіта на навуковую кнігу, гэта вось трэба было выбіраць крыніцы.
І крыніцы, ну, друкаваныя, якія ёсць у бібліятэках, якія ёсць у інтэрнэце, ну, вось, што атрымалася. І зразумела, што я надаваў увагу на перыядызацыю вось гэтага перыяда. Для нас, гісторыкаў, перыядызацыя вельмі важна, абгрунтаванне там пачатку перыяда, другого, чым перыяд это вызначаўся, гэта ўсё як бы ўсё існуе. Вось. Ну і, конечно, Беларусь чакала лепшыя, кажу, ну, пра ўсе казаць, усе гэта цяжка. Вось заўсёды Беларусі вось існавала, я пісаў, што дзякуючы там гісторыі, існавала заўсёды такая эліта беларуская, яна, якая была ў меншасці, але вось яна захоўвала вось гэтай мары і ідэі пра стварэнне нацыянальнай дзяржавы, была зацікаўлена. Вось, і таму гэта яны паставілі пытанне. Але, ну, у чым былі прычыны, чаму Беларусь атрымала так лёгка незалежнасць, і мусіць гэты адказ будзе, чаму яны потом згубіла гэту, ну, таксама згубіла. Гэта вось такое пытанне, што адбылося, адступленне вось ад этой этнічнай прынцыпу пабудовы. Па-другое, конечно, пытанне, на якое я зараз і таксама цяжка вырашыць яшчэ для мяне асабіста, гэта пытанне асобы і людзей, насельніцтва, грамадства. Вось якой яны ўплыў робяць, хто на што ўплывае. Мы, здаецца, ну, зараз я сам схапіў сябе на думцы, што мы ўжываем прозвішча там ось гэтага кіраўніка рэжыма, і мы так часто яму такую моц ён набывае, бо ён вырашае там і ўсе за мяжой, вось, напрыклад, той жа Польшы, і яны раней ніколі не ведалі там, хто быў у краіне кіраўніком, а кіраўніка, ну, Беларусі яны заўсёды ведаюць. Мы самі ўсё, вось, бо мы надаем, ну, нейкую там, нават даем сілу, а менш аналізуем, а чаму яго такая, чаму ён прыйшоў, што ён выкарыстаў, хто яму даў гэта. І таму, ну, зноў жа, вось, гэтая тэма асоба, там, ці лідар, правадыр, там, і маса, як бы. Вось як гэта у беларускім кантэксце гэта адбываецца. І сёння, калі мы таксама, ну, я таксама спрабаваў атысці ад гэтага, але ўсё роўна вяртаешся вось да таго, да асобы, ну, а які можа адрознівацца беларускі досвед ад досведу іншых краін. Ну, конечно, кожны нацыянальны досвед, ён асабісты, але ж ёсць і агульны. Ну і далей тады яшчэ вось такое было пытанне, ну, што зразумела, што нацыі, яны заўсёды эгоістычны адзін к аднаму, гэта зразумела, і Беларусь гэта спаўна адчула сябе, як яна выходзіла і на міжнародную арену, хаця ўсё там як бы добра было, но атрымаць сваё месца пачэснае па міжнароднаму, гэта непроста было, бо рэўнасць была, і яна існуе, ну, як паміж людзьмі, так і паміж вялікімі масамі, суб'ектамі, такімі як нацыі, народы. Вось, гэта таксама першае. Другое, што, конечно, ну, як людзі разважаюць больш. Вось мы разумеем, што ў чалавека ёсць рацыянальнае і эмацыйнае. І, на жаль, вось эмацыйнае, яно пераважыла. Яно было больш моцным, чым рацыянальнае, зразумела. І, ну, чым, як бы, інстытуцыі больш развіты, тады менш гэтай больш рацыянальнасці і менш эмацыйнасці. А эмацыйнасць гэта тое, што беларусы, яны былі ўразлівыя да папулізму. І не хапала цярпімасці, цярпелівасці. Ну, як і заўсёды, людзі не хочуць цярпець, яны хочуць сёння ўсё хутка атрымаць. І гэта вось... Ну, это такія агульныя, прабачце, разважанні. Я думаю, можа, пытанне будзе лягчэй і цікавей, бо агульны тэкст, вось. Бо я зразумела, калі там 280 сторонок, я ж, ведаеце, там магу тыдзень пераказваць все моманты.
Ксения. Ксения, мы з вами сустракаліся, так? Так, калісьці. Я не вучылася у вас на факультэце, калі што. Ну так. Потом расскажу, дзе. Не хочется перед прыстойнымі людзьмі казаць. Прабачце. Да, бо зараз эта ініцыятыва трохі, так бы мовіць, зашквараная. Я вас хацела запытаць, а чаму вы абралі менавіта фармат такой навуковай манаграфіі? Таму што, ну, прынамсі, з таго, што я бачыла, вельмі часта пішуць больш, не ведаю, мастацкія, напэўна, творы. Чаму вы вырашылі вось менавіта такую форму? Бо мне здаецца, так яна, магчыма, і нават менш знойдзе сваіх патэнцыйных чытачоў, калі бы это было больш такой простай нарацыйнай форме. Ну, я ж зноў жа казаў, гэта першы за ўсё гэта кніга, якую я пісаў пра сябе, аб сябе і праз сябе, бо мне галоўнае, як бы, як мастаку там, прабачце, параўновую, што я для сябе пісаў, як я гэта самому разабрацца, як пісаў, як кажа, і сам разабраўся. Досведа майго няма. Не, ну, вы ж сказалі, што гэта навуковая кніжка. Я казаў, што я хацеў быць гісторыкам, і каб калі для моладзі гэта параіць, як, ну, для чытання, конечно, это не кароткая, это сур'ёзная кніга, вось, то там, ну, я павінен, як бы, на ўсё спасылацца. І калі ў мяне не было спасылкі, вы ведаеце, ўсё, няма тэкста. І я ўжо мог в некаторых момантах там, прабачце, паглядзець, там, напісаць нейкі, там была у нас сустрэча з Эганом Крэнцам былым, кіраўніком ГДР, там я выкарыстаў гэта. Вось, але, ну, бо гістарычная літаратура, ты павінен, вось, і гэта таксама досвед такі так атрымаў. Што ты за факт даеш? Давай спасылку. Так усе гэта ведаюць. А што ведаюць? Сёння ведаюць, заўтра ведаюць. Давайце спасылку, дзе гэта прачытана. Прычым там ёсць цэлая іерархія крыніц ёсць, на якую ты павінен спасылацца. Ну, напрыклад, у немцаў, я вось, это таксама, на інтэрнэт не спасылайцеся. Чаму на інтэрнэт? На манаграфію. Я кажу, так манаграфія яшчэ няма гэта. Ну, а тое, што, ну, чытач, я ведаю, што гэта кніга будзе цікава, ты, хто будзе пісаць навуковую працу пра гэта, ён будзе цікавіцца. А для асэнсавання, конечно, хапае літаратурных твораў. І тут же, я ж не то, што прэтэндую, адной кнігай я закрыў. Я не толькі закрыў усю навуковую літаратуру. Конечно, павінна, няхай расквітаюць там 100 кветак і працуюць, спаборнічаюць 100 школ. І, конечно. Але, ну, там, як бы, я даваў, калі ў мяне няма свае думкі, у мяне няма такога заключэння яшчэ, як все было, то я даваў некалькі варыянтаў. Я лічу, што гэта такі лепшы навуковы падыход, калі чалавека спытаюць, а калі вось вы там у Беларусі ўсё адбудзецца як трэба і калі вы вернеце. Калі адказаць эмацыйна, там так адна справа. Але ты можаш сказаць, ёсць там 3-4 варыянты, вось яны вось так, гэта залежаць ад фактора. Гэта будзе больш навуковае, бо, ну, гэта больш адказна. І я ведаю, што моладзь, калі яны пачынаюць вывучаць, ой, ён такім сухой мовай размаўляе, ён такімі дакладнымі фактамі, гэта так нецікава. А потым, калі ён ужо сталее як гісторык, ён кажа, так, ну так, вот так, бо калі ты там эпітэты гэтыя, будзеш вызначэнне, вось публіцыстычная літаратура, то гэта, ну, нейкая такая ўжо адыход ад сухой такой. Не, ну, навуковая мова таксама можа быць і такой больш яркай. Вось, ну, таму гэта вось так, прабачце. Ну, до речі, хочу сказати, що недавно ось вийшла книжка, яку можна читати як «Імби», а можна читати «Аємбай». Книга, фактично, яка розповідає про 90-ті, якраз так публіцистична. Тому можна теж саме факти параўноўваць на жыццёвай гісторыі, і гэта зусім проста іншы стыль апавядання. Да? Там можна узгадваць прикольныя нейкія байкі, тое, што адбывалася
на тусоўках мінскіх, ці тое, што адбывалася ў паўсядзённым жыцці, а тое, што, напэўна, робіць спадар Віктар, гэта вось такая дакладная фіксацыя таго, што было з сапраўды навуковага пункту гледжання. І гэта важна, бо ў Беларусі, скажам, можна сказаць, што табуяваная сучасная гісторыя, вось калі казаць пра Беларускую акадэмію. Ну, я зразумеў, бо, конечно, кніга, як у рамках проекта была цікавасць. І існуе цікавасць, з тых там структур, які мы іх як бы не любім. Ось, дзе атрымаць гэтую кніжку, бо, можа, людзі хочуць нейкай інсайта. Інсайт мог быць у спадара Лукашака, які там мог з людзьмі размаўляць, у Сергея Наумчыка. У мяне быў таксама некаторы інсайт, але я жыў у гэтым акадэмічным коле, мы там Павла правильно, што у нас былі свае сябры, там мы ж не выходзілі на вечарыны на гэтыя. Я пра Павла прабачце, можа, яго было. Бо студэнты, лекцыі і так далей, і такіх інсайдаў. Толькі такі былі моманты, вось, і можа я скажу, што сустрэча з такімі там Эгон Крэнцем прыязджаў, я задаваў яму там пытанне. Вось, зразумела, чалавек там сталінскага такога сталінскага характару і так далей, 38-го года. Там такая гісторыя цікавая. Вось ён мне сказаў, што ў 82-м годзе пасля смерці Брежнева да іх прыехаў Русакоў, сакратар ЦК КПСС у Берлін, і вот яны сядзелі, Эрих Хонекер, і тады гэты Русакоў сказаў: не чакайце ад нас вялікай дапамогі, бо ў Савецкім Саюзе сёння такая сітуацыя, як падчас Брэсцкага міра. Это 1918 год. Брэсцкага міра. Брэст-літоўскага міра. І мы былі так здзіўлены, няўжо так цяжка ўсё. Гэта тым сэнс, што людзі, наверсе, яны валодаюць інфармацыяй аб крызісы, больш, бо чым сёння больш так зразумела, больш інфармацыі і так далей. Але, што так ужо ў 82-м годзе было, і гэта таксама, як бы ўсё было падрыхтавана да перабудовы. Вось такія некаторыя інсайты. Конечно, в Беларуси писалась книга, можно было поговорить и с депутатами. Не все же депутаты были готовы нечто рассказывать, там некоторые нюансы. Что атрымалася, атрымалася. Вось, книга пачынаецца, я так з 90, але я там зрабіў крыху пра Афганістан, там пра Чарнобыль, бо гэта агульныя рэчы, але каб зразумець, што галоўная прычына, чаму Беларусь атрымала незалежнасць, гэта вось такія умовы знешнія. І, конечно, можна першае там спрачацца аб тым, што ўнутраны фактор, знешні. Конечно, знешні фактор. Склаліся такія нармальныя умовы, больш так, як было і гэта пасля гэта фейлютаўскай рэвалюцыі, пасля імперыялістычнай вайны ўзніклі дзяржавы тут, правда, у Цэнтральнай Еўропе. Это была першая такая магчымасць, Беларусь не выкарыстала. А краіны Балтыі, тады нашы балтыйскія суседзі яны атрымалі. І вось і тады, в канцы 80-х, калі распаўся Савецкі Саюз, конечно, і Беларусь атрымала. Конечно, калі не было б унутранага вось гэтага ядра, якое там 15% ці 20% мела, то, конечно, гэта б не адбылося. Вось. І там таксама зноў жа ёсць такое, можна як сказаць, народ беларускі, Беларусь, насельніцтва Беларусі, што гэта ўяўляе, чым яны вінаваты. Там рэферэндум 95-й так быў, можна сказаць, вось вы бачыце, не бачылі, што такой не было неабходнасці. І вось, але у чым як бы вінаваты простыя людзі. Конечно, ёсць нейкія так званыя эліты, хаця мне гэта слово не падабаецца, я да Павла звяртаўся, філосаф, скажыце, там я палітыкум выкарыстоўваць такое слово. Бо эліта, у нас эліта, это вось можна назваць там літаратурная наша эліта, культурная эліта. А вось назваць там гэтых людзей, якія пры ўладзе, і робяць нешта, і такім пазітыўным словам, якое мае пазітыўную канатацыю, не абыходзіцца. Вось яны былі адказны за гэта. І, конечно,
ну, таксама шмат гаворыцца, што дэмакратычныя сілы, ну, зразумела, як заўсёды не былі аб'яднаны, як і сёння, правда? І можа паміж сабой спрачацца лепей, чым прачацца з галоўным ворагам. Это вось такі падыход. Але ну і не хацелі, можа, не чулі гэты народ. Можа, гэты народ недастаткова чулі. Можа, цягнулі яго ўверх так, можа, дужа моцна, а не было такога, як бы, ну, у агульным сэнсе дыалогу. Ну, адзін з такіх эпізодаў. Чаму краіны Балты? Бо, ну, народ, я казаў, яны эмацыйна ўспрымаюць. І вось людзі глядзяць, ну, людзей сталага ўзросту заўсёды яны ўспамінаюць нейкае ўспаміны пра дзяцінства, дзе ён там так жыў, там у бабулі, і там такое, як бы, шчаслівае мінула. І таксама нацыя у агуле, ну, бо яна з людзей складаецца, у іх ёсць таксама ўяўленне аб нейкім такім шчаслівым часе. Так у краін Балты, з якіх бралі прыклад і БНФ, гэта быў прыклад, ну, міжваенныя гады, дзе яны там пры дыктатуры, але ў іх было і жыццё такое лепшае, нават і ўспаміны людзей, вось, што там асабліва Латвія, што там у фермераў гэтых заможных сялян былі ўжо нават самаходы, там рады, ну, бо краіны парты былі заўсёды, яны гандлявалі, ўсё ішло там на высокі ўзровень. І у людзей вось увогуле ў гістарычнай памяці, як мы кажам, культуры памяці, гэты перыяд быў шчаслівы. Там была і сімволіка ўжо ўсё распрацавана, і літаратура, і нават падручнікі, ну, было створана за 20 год. І людзі, канешне, яны хацелі вяртацца. А ці быў у Беларусі гэты перыяд? Ці быў у Беларусі? Ну, і нашы вось нацыянал-дэмакраты, яны прапануюць ВКЛ, вот залаты там, залатое стагоддзе было. А людзі кажуць, ну, вось, ну, калі лічыць, што вось быў перыяд, вось гэта ў 60-е, там, 70-е, гэта Касыгінская рэформа прайшла, людзі лягчэй жылі, там, купляць пачалі машыны гэтыя, вось. І людзей вось гэты перыяд. А тут было не, гэта там русіфікацыя і так далей. І вось гэта вось нейкі такі быў, ну, супрадзеянні. Таму, ну, з народам трэба таксама чуць, што яны хочуць. Ну, гэта папулізм. Ну, не папулізм, але з народам трэба разважаць. А не прапановаць нешта такое абстрактнае, што вось эліта лічыць, ну, такім актуальным. І вот сёння, што прапанаваць сёння беларусам? Вось. Еўрапейскі выбар спрабуюць прапанаваць. Добра, ці ёсць яшчэ нейкія пытанні да аўтара гэтай цудоўнай кнігі? Бачу, Александр Лукашук. Дякую. Паважаны спадар Віктор, у меня два пытанні. Як вы ахарактарызуеце сённяшні палітычны лад у Беларусі, бо розныя вызначэнні весь час гучаць: аўтарытарызм, таталітарызм, фашызм, народная дыктатура, некая асаблівая. А другое пытанне у меня звязана з перыядам, які вы даследуеце. Якія там, па-вашаму, былі моманты, калі все магло пайсці іначай? Калі былі яшчэ магчымасці, паводле чаго вот гэты курс, эта яма, в якой мы апынуліся, яе можна было пазбегнуць вот в гэтыя 6 гадоў? Ну, пачну з другога пытання. Канешне, якія там урокі, ну, ці людзі робяць нейкія урокі, ну, гэта так, думаю, што, ну, гэта так дыскусійна, але, ну, што там, ці было гэта заканамерна, тое, што вось шклоўскі дэпутат прорваўся на вершыну ўлады. Я хочу спытацца, какие конкретные речи, калі б яны іначай склаліся, не привели бы до этого выніку? Какие могли? Ну, першае, Верховны Савет датэрміновыя выбары, але Верховны Савет не хацеў гэта рабіць, канешне, і гэта дыскутыйна, это добра, калі б гэта адбылось. Другое, трэба было хутчэй прыняць Канстытуцыю. Зацягнулі прыняцце Канстытуцыі да 94-го года, бо яе, ну, апрацавалі ж ужо нават з 91-го ўжо працавалі.
В Конституцыі, конечно, нельга было ўводзіць прэзідэнцкую моцную ўладу. Гэта магчыма было зрабіць, вось, бо ну, гэта таксама вось гэта другая група пытанняў, бо прэзідэнцкія, там, дзе парламенцкія рэспублікі захаваліся, там, можа, менш парадку было, але там ну, не было вось такой, не стварыліся такія дыктатуры, ну, Украіна, Малдова і так далей. Тым больш не трэба там параўнуць Малдову і Беларусь, што там адной было. Вось. І трэцяе, конечно, гэта стварэнне камісіі часовай па барацьбе з карупцыяй. Вось. Калі Шушкевіч паставіў на галасаванне абранне Лукашенка старшынёй. Гэта можна было, гэта была памылка Шушкевіча, бо праз эту камісію ён атрымаў выхад на вось гэта на шырокую аўдыторыю, бо тады Верховны Савет паседжанні трансляваліся, і вось гэта была памылка яго. І чацвёртая памылка, гэта калі прымалі Канстытуцыю, апошні момант, ну, Канстытуцыю, зразумела, рабілі Паткевіча, і калі ўжо апошнія гэты былі паседжання, устала пытанне пра зніжэнне ўзроснага тэрміну. Там стаяла ў Конституцыі 40 гадоў. А ну, Лукашэнкі не было на той момант 40 гадоў. І тады Ганчар выступіў і прапанаваў ну, зрабіць гэты ліміт узросна до 35. І ён, кажа, узяў на понт, як там нават, ну і пісаў і Наумчык, и он звярнуўся до Кебіча, там яго, Кебіч жа меў там большасць у этом Верховном Совете. Что, вы боитесь Лукашенко? Ну, кто боится Лукашенко? И вось, ну, это вось некалькі таких этапаў прывяло. Закономерно аўтарытарны нейкі рэжым быць, бо людзі там дэмакраты не прывыклі. Але вось суб'ектыўны факт, чаму гэты чалавек, на які ну, быў горшы з магчымых варыянтаў, вось гэтыя факты яны адказваюць. Бо яму далі трыбуну, потым яму далі магчымасць па ўзросту, ну і вось так. А рэжым, ну які, конечно, гэта ну, аўтарытарны рэжым, хаця можна ахарактарызаваць это зразумела аўтарытарны рэжым. Вось дабаўляць таталітарны ці дабаўляць таталітарнай, ну гэта такая дыскусія, што аўтарытарызм таксама мае розных там ступеняў, так? Бо, конечно, элементы таталітарызма ёсць, але ж ўсё ж таки інтэрнэт нават праз VPN ёсць, і моладзь чытае інтэрнэт, бо інтэрнэт гэта галоўная зброя сёння супраць аўтарытарызму і таталітарызму. Аўтарытарызм з такімі моцнымі аўтарытарнымі тэндэнцыямі, я вось так бы вызначыў сучаснасць. Ну, фашызм, там это ж таксама літаратурны. Фашызм это італьянская ж форма, нацыянал-сталізм нямецкая, ну, лукашызм, пуцінізм, там, ну, рашызм. Але гэта я б не ставіў тут, вось як там будзем казаць. Ну, лукашызм, конечно, лукашызм, такая форма. Ну, а ці трэба зноў жа нам як бы уздымаць зноў жа гэта прозвішча. Аўтарытарны рэжым з такімі моцнымі таталітарнымі тэндэнцыямі, трэндамі. Вось такі вось дыягназ ад прафесара. Хто наважыцца на наступнае пытанне? Все адразу і прыціклі. Як выкладчык, ёсць такі таксама, як бы, што калі вы мне будзеце, я вам буду судаваць. Прычым так, ну-ка вы адкажыце. Не, ну прабачце, это жартую. Але, ну, так. Вибачайте, я не був на самому початку. Мене цікавить ось гэтыя адносіны, ну, місце інтэлігенцыі менавіта ў гэты працэс, да? Вось як вы гэта бачыце? Бо яна была вельмі актыўная ў часы перабудовы, да? А ў 90-х гады, калі, ў прынцыпе, ўжо незалежнасць, там у працэс уключыліся палітыкі, але таксама частка была інтэлігенцыя, літаратурная інтэлігенцыя, Бураўкін, да? Вось. Як вы бачыце яе ролю? Ці гэта было паспяхова, ці наадварот прынесла нейкія пагрозы і небяспечкі?
Дякую велике. Ну, да, дякую за питання, бо зараз ось робять такі у нас у Білорусі, ну, пробачте, може я так вітіювато буду адказваць. Ёсць такі дзень, агульны дзень інфармавання, так? Раз у месяц там праходзіць, можа, ведаеце, да? Так вось зараз такая творчасць у косках праяўлена, бо ёсць для рабочих, для моладзі і трэці для інтэлігенцыі, ну, по-руску там, для інтэлігенцыі. І мы спыталі, а хто такі увогуле інтэлігенцыя? Ну, калі па паняццям там навуковым, но што такое інтэлігенцыя? Ну, людзі, ну, так, мы агульныя, якія не займаюцца фізічнай працай, правда? Ну, так, Павел, вось, як філосаф на это адказваюць. Ну, але мы разумеем, пра што ідзе гаворка. Конечно, інтэлігенцыя, таму гэта не было адзінае. Ну, як бы нацыянальна арыентаваная інтэлігенцыя, гэта пісьменнікі, саюз пісьменнікі, які быў, гэта тэатр, які працаваў на беларускай мове, хаця там і галоўны там і дырэктар, і нават рэжысёр з ім па-руску, а яны ўсё рабілі на беларускай мове. Ёсць такі студэнцтва, аспіранты, частка журналістаў, частка гісторыкаў. Вось, гэта былі такія нацыянальна арыентаваныя. І менавіта яны, вось гэты пайшоў першы сігнал, ну, былі раней такія праявы майстэрня, вось у бібліятэкі Свабода выйшла кніжка цікавая, вось гэта першы такі, адзін з першых быў такіх нефармальных аб'яднанняў. Вось першы былі лісты інтэлігенцыі да Гарбачова, бо 86-87, дзе патрабавалі пашырыць беларускую мову. Я нават памятаю, што там шукалі людзей, які падпісались, потом казалі там прапагандысты, глядзіце, яны самі за беларускую мову, а іх дзеці не хочуць вывучаць беларускую мову. Такіх прыкладаў было. Ну, заўсёды ў беларускай гісторыі гэта было. Вось. І, конечно, вось гэта частка, яна была, гэта асновай. Але калі да інтэлігенцыі далучаць там тэхнічную інтэлігенцыю, правда, ну, яны былі больш рускамоўныя, тэхнічныя, можа, ей гэтыя ідэалы там нацыянальнай дзяржавы, беларускасці былі далёкі. Таму, ну, казаць пра інтэлігенцыю як асобны такі, дужы такі фактар. Зразумела, моладзь далучылася да вось гэта руху за беларускія, з настаўнікі, ну, інтэлігенцыя, частка інтэлігенцыі так, і наш складалась. Да іх далучыліся некаторыя рабочыя, ну, заводаў. Было таксама і у БНФ быў Сергей Антончык, чалавек, там і Вашкевіч, які, ну, былі самі як бы з рабочых. І потым ужо, калі к 96-му году глядзець, там появіўся, зразумела, больш ужо бізнес беларускі. Прычым беларускі бізнес, так званы ўжо сярэдні клас. Таму разважаць інтэлігенцыя, ну, больш лепей, як сярэдні клас, як ствараўся. От сярэдні клас, зразумела, ён заўсёды большы быў за незалежную дзяржаву. У 20-м годзе, вось, зноў жа мы, калі структуру паглядзім 20-го года, супраціў, так? Хто там быў? Інтэлігенцыя, зразумела, творчая інтэлігенцыя, але яна не мела большасць. Хто там быў? Там быў IT-кампаніі, айцішнікі, бо, ну, зразумела, гэта сярэдні клас, які ад дзяржавы не залежыць. ІПшнікі былі, якія таксама ад дзяржавы менш, яны ведаюць, што такое дзяржава. І вось гэта быў такі, ну, як бы гэта стварылася ўсё за вось гэты перыяд пасля 90, ну, пасля за незалежнасць. Таму інтэлігенцыя, конечно, творчая інтэлігенцыя, нацыянальна свядомая, але казаць, што інтэлігенцыя як бы адным была адной супольнасцю якое-то, ну, нельга. Ну, апарат зноў жа, які дзяржаўны там, ён жа таксама, ну, ці можам іх мы да інтэлігенцыі аднесці, калі выкарыстоўваць гэта такое незразумелае паняцце інтэлігенцыя. Вось так, конечно, без свядомых людзей гэта не адбылося. Это не адбылося без свядомых людзей, без пісьменнікаў, без журналістаў. І, конечно, яны прапаноўвалі гэтыя ідэі. Ну, а і увогуле такіх вось, як казаць, колькі было такіх дэмакратычна арыентаваных людзей. Ну, на першых выбарах прэзідэнцкіх Пазняк і
Шушкевич як бы набрали 23% голосов. Ну, ось. У першым туры. Ну, Пазняк 15, ну, там, калі 15, а Шушкевич 10. Ну, так само можна там спрачацца, ну, ось 23. За БНФ, ну, такі найбольш такі паслядоўныя, можа, больш радыкальныя, чым было трэба, такі пасіянарны, ну, 15% было. Ну, так, загартаваных людзей. Але гэтага не хапала, ось, не хапала без вось гэтых для падтрымкі. Таму, што мы бачылі ў 2020 годзе, гэта пераход колькасці ў якасць. Такіх людзей ўжо было не 15, там, не 23%, а ўжо болей. Ну, але ўсё роўна мы скажам, што не хапіла яшчэ вось гэтай колькасці, каб з'явілася іншая якасць. Бо гэта бы адчувалася б лепей. Ну, як в Грузіі, там все як бы дэмакратычна было, там раз, правда, глядзім і ўсё, што ўсё адбываецца. То есть колькасць не перайшла ў іншую якасць. Хаця колькасць ужо, ну, так, назапашвалася. Пакуль все думаюць, можа, дазволіць у свайго боку пытанне. Вось з апошняга года, які апісваецца ў кнізе, прайшло ўжо 28 гадоў, так? Ведаю, што ў гісторыкаў яшчэ з часоў Дройзена закладзены гэты прынцып, што нельга пісаць пра сучаснае, трэба даць яму, як кажуць, адляжацца. Так? Это патрэбная гістарычная дыстанцыя. Вось, на ваш погляд, у сучаснай гістарычнай навуцы ўсё ж такі мяняецца гэта дыстанцыя, да? Ці можна бліжэйшым часам, напрыклад, чакаць нейкіх гістарычных даследаванняў пра той жа 20-й год, ці патрэбна яшчэ, каб гадоў 20-30 паляжала, і тады хто-небудзь ужо наважыцца з гісторыкаў пачаць пісаць не толькі пра пачаткі беларускай дзяржаўнасці, але неяк ужо ацэньваць больш навукова і тое, што адбывалася ў 20-е, скажем, гады. Ну, ведаеце, тут вось гэты эмацыйны фактар ёсць. І, ну, і, конечно, каб быць добрым гісторыкам, ось, ну, трэба мець смеласць, конечно, і чалавечую смеласць. А ў чым чалавечая смеласць? Ну, не бояцца там казаць нейкую правду. Ну, напрыклад, хто будзе пісаць сёння пра 20-й год і пасля. Ну, напрыклад, я буду пісаць, і там, ну, што робіць сёння аб'яднаны кабінет, ну, і там, і вось прадстаўнік, напрыклад, Павел Барковскі. Ну, вот Павел, трэба было яму там то зрабіць, то я Павел сказаў, слухайце, ці буду яго запрашаць, ужо запрашаць на прадмову. Бо гэта звязана, ну, я так жартую, Павел, я думаю, яго аб'ектыўнасці хопіць. І, конечно, гэта звязана, і, ну, конечно, трэба, каб тое пакаленне, калі не полностью сышло, але ўжо, ну, так, вось, калі яно сышло, ўжо не ўплывае на сітуацыю, тады ўжо як бы больш небяспечна і больш аб'ектыўна, бо яны будуць табе там турбаць. Ну, в Германії, ну, давайте паглядзім. Ось я зараз быў у музеях і летом. Што немцы думалі пра Другую сусветную вайну пасля вайны? І толькі калі працэсы пайшлі толькі ў 63-м, это франкфуртскія працэсы, правда? Колькі? 20 гадоў прайшло, правда? Бо прыйшло пакаленне, бо не давалі, бо гэта людзі жылі. І гэта першы працэс. І толькі сёння, напрыклад, мы бачым ужо і сёння з'яўляюцца і помнікі там, і такая дыскусія на поўну. Колькі прайшло год? Бо людзі, якія там сведкі, яны не хочуць, дзеці не хочуць. Гэта такая сацыяльная. Калі ўжо так няма тых людзей, якія адказаны за сітуацыю, тады можна гэта больш пісаць. Не, пра ўсё трэба пісаць. І я нават думаў, калі вось было б магчымасць, я бы 3 кніжкі б такіх напісаў бы. Гэта першы перыяд, это вось, які я напісаў, это сучасная гісторыя, потым наступны 96-20, вось гэты аўтарытарызм, які існаваў, ну, такі мяккі аўтарытарызм, ці слова гэта навуковае, ён і заснаваў з беларускім, нават з грамадствам, нават з грамадзянскай супольнасцю Беларусі існаваў. Ну, я ж выкладаў гэта, можна было запрашаць там, і літаратура друкавалася, былі ж гэты вось наши НГО шмат, некалькі там тысяч, сотен, якія працавалі. Партыі забаранялись, вось это ўжо, ну, не забаранялись, а абмяжоўвались. А вось НГО, ну, няхай працуюць, неўрадавыя. І наступны, гэта, конечно, 20-й, вось і сучасны, гэта ўжо такі
накірунак да таталітарызму. Ну, дойдзе да гэтага, я думаю, што не, ну, зноў жа пра перспектывы мы не будзем казаць. Таму я навуковая апрацоўка, первічная навуковая апрацоўка, бо пакуль ёсць дакументы, ну, пакуль ёсць сведкі, вось ўсё ж такі перыяд этой добры, бо сведкі ёсць. Яшчэ можна удакладніць, скажу, што не так было, што вось. Гаспадар Навумчык перыядычна каментуе, як хтосьці пачынае там пра 90-е казаць, і ён адразу вылазіць з каментаром і кажа, не, все было не так. Этот наш вроцлаўскі беларускі паэт Некляеў, ну, там выказаўся, ну, Сергей разумее, што вось трэба абараняць вось гэтую фракцыю БНФ. Не, яны шмат зрабілі, але можа таксама романтызацыя, ідэалізацыя таго. Вось, больш можа перабольшванне, але ну, вялікую справу зрабілі, конечно. Але ж, ну, напрыклад, галоўная там параза была гэта канфлікт паміж Шушкевічам і, конечно, фракцыі БНФ там. Гэта не спрыяла дэмакратыі. Ну, як і сёння мы бачым, што. Вось, і ну, гэта там кніжкі, я напрыклад, Шушкевічу таксама вельмі аддаю яму такі дань павагі, бо, конечно, ну, іншая справа, ён прафесар у палітыцы, такая з'ява была. Вось ён там, Гаврил Попов быў, потым это і Сабчак, ну, там кожны з розным бэкграундам. Вось, этой прафесуры, яны добра размаўлялі, яны добра прамаўлялі, да іх была такая цікавасць, і, можа, ён не думаў са стварэння партыі, групоўкі, ну, і нават мы абслугоўвалі. Ну, не абслугоўвалі, а абмяркоўвалі, прабачце, вось гэты момант. І нават мне сябра кажа, што Шушкевіч, чаму ён нават з Канстытуцыі этой цягнуў, Шушкевіч, бо ён бачыў, што кебічаўская групоўка хочуць зрабіць моцна прэзідэнта. І таму, конечно, Шушкевіч мог паскорыць гэта, але ў яго, ну, я так лічу. І ён усю гэту ідэю хацеў атрымаць, што трэба парламенцкую захаваць рэспублікі. І ён быў у універсітэце у 93-м ці ў 92-м годзе. І было паседжанне там у навуковай зале у нас у галоўным корпусе. І мне нават мой калега, ён кажа, што прыйшоў Шушкевіч і ставіў на пытанне, хто за прэзідэнцкую рэспубліку і хто за парламенцкую. Шушкевич. А я кажу, ну, а як там голосовали? Он каже, только 2 человека выступили за парламентскую республику, а остальные за президентскую. Я кажу, а кто за парламентскую выступил? Ты и я. Я нават, ну, вот бачите, нават уже и запамятовали, что я адчуваў, что ось трэба так. І нават не забыў гэта, бо Шушкевич хотел гэта, а он бачыў, што ўсё ж таки не было яго расклада. Ну, не было падтрымки ні з аднаго боку, ні з другога. І, можа, і зацягнулася нават Канстытуцыя. Але гэта ўжо дэталі, які, можа, і не трэба моладзі там усім ведаць. Ну, не, трэба, але ж, ну, у кніжку это ўсё не ўпішаш. Тым больш, это разважанне. Але яшчэ 10 хвілін на пытанне. Задам такое пытанне. Вось мой муж у той час, недзе ў 90-е гады, прыйшоў з арміі, ну, ўсё, як абіралі Лукашэнку, і вось дагэтуль ён лічыць, што ўсё ж такі, як прадстаўнік вось гэтага народу, што, ну, не ведаючы ўсіх гэтых унутрыпартыйных змаганняў, што Шушкевіч там заняўся мовай, ну, і БНФ, тымі пытаннямі, калі трэба было вырашаць там хлеба, как там людям, хлебозрелищ, да, таким, это, наколькі вось, ну, у эканамічным плане адпавядае, ну, рэчаіснасці гэты погляд, ці сапраўды увогуле не вырашалася гэтае нейкае пытанне. Ну, тут, бачыце, гэта, ну, па-першае, я зноў жа, вось, калі ёсць аўтары такія вельмі дасведчаныя, ну, як бы заўсёды ёсць такой крыху такі момант. Хто пачаў беларусізацыю другую, увогуле, другую беларусізацыю? Фармальна, хто пачаў другую, якія матывы былі, гэта адна справа. Закон о беларускай мове
быў прыняты аб мовах рэспубліцы тады ў БССР яшчэ быў прыняты ў студзені 90 года парламентам, які яшчэ быў камуністычны. Ён прыняў гэты закон, потым урад прыняў праграму, і там ўсё гэта было запланавана. Чаму? Там не было ні БНФ, бо гэта было рашэнне партыйнае. І там потым было створана таварыства беларускай мовы, і нават і Наумчык Сергей пісаў, што яго бацька былы сакратар Віцебскага абкама партыі, ствараў гэта таварыства беларускай мовы, імя Скарыны. Я памятаю, я тады працаваў на кафедры, в 90-м годзе на нас прыйшлі, ўсё, курсы беларускай мовы. Там з украінца, а я там, з Украіны ўжо не, ўсё, давайте, усе запісалі мова. Потым так, 20% хто выкладае на беларускай мове. Ну, я выкладаў, мне даручылі, я сказаў, не, 20%, ну я ж напісаў заўсёды, што народнай мове. Вось, таму і гэты закон ён ішоў, гэта вось пайшла спекуляцыя. Лукашенко, ён спекулировал гэтай, ну, конечно, экономикой трэба было займацца, але ж і займаліся і экономікай. Ну, я бы сказаў, што гэта надуманае было пытанне. І нават рэферэндум, вось гэта злачынства Лукашенко. Бо ніхто там пра гэта так, людзі як бы бурчэлі, але мова і мова. Ніхто там не забараняў. Выкладанне, я не памятаю, Павел, ці там вучыліся, выкладалі на якой мове хто хацеў. Гісторыкі там на беларускай, там 20%, я казаў. Ну так, это ўсё было. І загаварылі, і сёння, што мы маем, гэта загаварылі, бо і я ж тады не меў выкладання, мяне там казалі, вот давай ідзі, малады выкладчык, і ідзі на беларускай мове. І таму гэта вось злачынства, бо ён падняў гэта штучна, бо там эканоміка не ішла, бо ён не разумеў, эканоміка і на цыклічнасць. І беларусы не хапіла, можа, некалькі месяцаў там, каб гэты рынок быў насычаны таварамі, бо пачалі гэты... Ну, беларусы ж людзі прадпрымальныя, яны пачалі гэты вазіць такія баулы з садзеннем, там кошты былі, прадпрыемствы сталі шукаць, ну, не хапіла некалькі месяцаў. Таму гэта вось, гэта такая, нам не пашчасціла, бо. І, да, у лозунгах было, ну, конечно, гэта лозунгі, там, мова, там, галоўнае, это дыскусія паміж дэмакратамі, у дэмакратычных былі, там, аб'яднаная дэмакратычная партія за тое, што эканоміку трэба, вось, сённяшнія, там, гэты Дабравольскі, ну, яны зноў жа сёння, там, Богданкевич, яны лічылі, што так, трэба эканоміцца, це мова. Але, Дарэчы, да разбурэння стэрэатыпаў, бо тады мяжа шла не толькі там, вось, беларуская мова, руская, звяртаемся ў Савецкі Саюз ці там ідзём у Европу умоўна. Гэта ж была спрэчка эканомік. Был праект той же, напрыклад, балта-чарнаморскага калектара, які той же БНФ адстойваў. Гэта была ідэя якраз вось, якую сёння вяртаюцца. Ідэя таго, што можа быць моцны эканамічны саюз, ну, фактычна па тэрыторыі былой Рэчы Паспалітай, які бы стварыў асобную эканамічную экасістэму, і ёй супрацьстаяла лукашэнкаўская ідэя, трэба назад Савецкі Саюз і атрымліваць танны расійскі газ, нафту, і за кошт гэтага як бы жыць, абагачацца. Таму спрэчка вялася эканамічная, не толькі выключна хто за мову, а хто супраць мовы. Ну так, мова, я лічу, што не было такого нават, што гэта вось Лукашенко, ён тады падняў перад Расіяй, што рускія сидзелі на чемодан. Мы вывучылі, дзе рускія, хто там, каго там адрозніў, рускія ці не рускія, ці украінцы. Ну, сядзелі на чемоданах. Ну, гэта ж вось такі міф, які міф ён зрабіў, каб там популіст. І народ, і зараз мукі там на 3 дні. Ну, хапала, там пішуць, што і зерне. Ну, вот гэта вось такая... Гэта такі папулізм. І, конечно, то, што, ну, злачынства, конечно, вось гэта быў рэферэндум 90, бо ён убачыў, што людзі незадавольны, бо яго эканамічнай праграмы не было, хаця Чыгір жа, он банкір, там маглі рабіць. Ну, гэта дэталі. І ён, конечно, спяшаўся што-нибудь вось выкінуць народу,
каб яны забурлілі. Ну, не было такога пытання. Вось я таму як сведка, і мне гэта лягчэй. Ну, да, можа, хтосьці там бурчэў, як заўсёды, там, ці супраць ангельскай, ці заўсёды ёсць нейкі незадаволены, але не было такога. Ён проста кінуў гэтую костку, што вось, зноў жа, давайце вось будзем гэта абмяркоўваць, а пра эканоміку забудзем. Як там вайна в Украіне, яго зноў выратавала, што вось вайна і зараз украінская тэма. Не ўнутраныя пытанні, надо знешняе ворага. Знайсці вось гэта. І мяне там звольні адна з была прычын, бо я там удзельнічаю на мерапрыемстве, і сказаў, што трэба шукаць унутраныя прычыны крызісу, а не знешнія. А журналісты, зразумела, гэта так падалі добра, праўда, я так і казаў. Бо толькі знешні, мы ўсё робім, это аўтарытарызм заўсёды так робіць. Ён шукае нейкія знешнія прычыны, нейкія такія не агульныя. Конечно, эканоміка павінна, але ж эканоміка, да, пытанне было, што не дапусціць гэтай такой прыватызацыі. Але ж яна ўсё роўна ішла, гэта прыватызацыя. Там расійскі вопыт такі, гэта такая дыскусія была. Але не хапіла, бо сувязі былі заразбураны, а яны пачалі ўзнаўляцца. Хто мог выпрацоўваць добрую прадукцыю, вось якая гэта было створана нават сёння, што створана ў гэтай незалежнай Беларусі пры там Лукашэнцы. Што, быў гэты... Санта-Брема. Так, IT, то есть там это ісландская сялёдка. Таму я кажу, што... І гэта было створана, гэты фундамент быў створаны ў 60-е, 70-е. І таму я і сёння я кажу, і тады трэба было больш асцярожна адносіцца да гэтых 60. Не адмаўляць, што там все было дрэнна, і там все было... Не трэба было таксама дэмакратычным сілам больш спакойна, бо людзі гэта не прынялі. А ім прапануў ВКЛ. Якое ВКЛ? Хто там ВКЛ? Дзе там ВКЛ? Ці былі там беларусы, калі Багушевіч першы беларус, правда? Таму гэта складаны момант, але што, незалежнасць яна у чым сэнс? Што яна так і сёння там і ж номенклатура, яна за незалежнасць. Іншая справа, што яны гатовы яе прадаць там, калі будзе небяспека. Але незалежнасць мае сваю колькасць. Сёння працэс этой ўжо спынены крыху такі. Як спыненыя? Знешне спынены, што людзі сёння баяцца. Але што яны думаюць, якія ў іх мары? І гэта колькасць, як яна будзе пераходзіць новую якасць. Гэта пытанне, бо калі больш грунтоўна паглядзець на гісторыю, калі Беларусь рабіла еўрапейскі выбар, то адразалася, Расія адразала гэты кавалак. Паўстанне там, яны былі прапольска, там еўрапейска-прапольская накірунку. Того ж паўстання Каліноўска. Это ж было праеўрапейскае, правда? Это ж зразумела, антыразійскае, праеўрапейскае. Хаця там можна прапольскае, але праеўрапейскае. Адразаўся кавалак туды. Першы свет адразаўся кавалак туды. Зараз, конечно, так само шмат людзей выехала. Але, ўсё роўна, там усё, як Владимир Некляев даў інтэрв'ю, што ўсё, нічога, ўсё гэта ўжо, это не згубіцца, это ўсё будзе жыць. Просто нейкі час патрэбен. Каб зноў жа это парасткі ўжо ўзраслі. Тое, што мы сёння у Пазнанні, і тут нас дастаткова у суботні гэты вечар, столькі людзей мы размаўляем на беларускай мове пра Беларусь, аптыміст. Это аптымістычна. Дзякуй. І самае апошняе пытанне, калі яшчэ хочаце хтосьці задаць, давайте апошняе пытанне і завяршаем нашу імпрэзу. Добра, вялікі дзякуй. Першае, маё пытанне пра сучаснасць, пра будучыню, такое, можа, кароткі адказ у вас будзе. Ці адчуваеце вы, што ёсць, відавочна, што ёсць раскольна паміж палітычнымі лагерамі, адзін у краіне, іншы за межай, а ці ёсць такая раскольна ў грамадстве, наколькі яна палярная і наколькі агрэсіўныя гэтыя бакі, як вы лічыце? І ці можа з гэтым нешта зрабіць? Вось мы сёння казалі пра інтэлігенцыю, пра палітыкум, пра эліту і пра само грамадства. Кожны з гэтых бакоў, ці можа ён штосьці з гэтым рабіць? І ці трэба наогул нешта рабіць, ці гэта нармальна? Напрыклад, як у Польшчы ёсць раскольна, там, веду, ПіС,
платформа, не ведаю, в ЗША тое самае. Можа, з гэтым нічога не трэба рабіць, это просто натуральна. Ну, да, конечно, это натурально, причем мы бачим сегодня так, причем два полюсы так, и в Злученых Штатах, причем это и полюсы, и они ранее там, ну, и в той же Германии, да, были меньше, там розница меж была, а тут зараз такая крыху агрессивная, на вот ПИС и громадянская платформа, и мы бачим, на вот здивлены были, что они там не выходят на вот на знешней политики одним голосом не говорят. Ну, что, першее, конечно, ну, у меня был артыкул про гістарычную палітыку, і я там падзяліў беларусаў на 4 такіх групы, якія, ну, і прычым, ну, як бы гэта можна сказаць, і палітыкум, і там, і навукоўцы, і ввогуле там да грамадства. Першае гэта былі... Гэта Манаев зрабіў першы, я просто там крыху зрабіў іншую мадэль. Гэта першае было беларосы. Это вось эти западнарусісты, якія лічаць, што Беларусь гэта памылка, ну там нейкія дыялектныя асаблівасці, Расія наша ўсё. Другая група гэта еўрабеларусы. Гэта людзі, якія лічылі, што Расія вораг, і таму трэба і толькі Еўропа, і хутчэй да Еўропы. І паміж імі былі вось две, там я выдзяляў партыі ўлады, да, вось якая ўлада, вертыкаль, гэта партыі ўлады, і беларусы, за платформа кампраміса. Ну, і я сябе лічыў там, ну, як бы, да гэтай платформы кампраміса. Ну, што мы павінны, ну, так, БНР і БССР. Великая Отчинная война и другая сусветная война. Великое княжество Литовское, Речь Посполитая. То есть, ну, у таким сенсе, что, ну, вот эти сенсы сближать. Ну, сказать, мы только БНР, БССР это помылка была. Ну, там же белорусизация была у БССР. И тому это было. Бо русисты это только БССР, никакой БНР, это только БНР. И вот я лечил. Партия улады, она имела выгоды ад гэтай незалежнасці беларускай, бо ну пры ўладзе там першыя яны ж разумелі добра, не дурныя, я кажу, няма дурных, што у Расіі яны будуць там трэцім гатункам, а тут же першы парень, хлопец на вёсцы. Што адбылося? Калі пайшоў 20-й год, вось партыя ўлады ўжо не спраўлялася, і яна, зразумела, пайшла за падтрымкай Расіі, і, конечно, вось эти западнарусісты или беларосы, яны сталі панаваць. Зразумела, знішчылі. Яны і раней хацелі нішчыць вот этих еўрабеларусаў, але потым яны і пачалі знішчаць і вось беларусаў. Ось таких, ну, якіх больш памяркоўных, якія за кампраміс. І таму, ось, і калі гэта так выглядаць, ну, таму палітычныя сілы, першае, конечно, мэты. Якія мэты, вось дамовіцца, што мы за гэта выступаем, гэта мы не абмяркуем. Кампрамісы, конечно, кампрамісы. Але кампрамісы это таксама цяжка, многія людзі не гатовы ісці на кампраміс. Тады яны аўтарытарнага тыпа проста. Яны такі ж аўтарытарныя людзі, як і ты же шклоўскі дэпутат, які падняўся на вяршыну. Ну, як мы помнім, 20-й год пачынаўся з таго, што людзі выходзілі нават з 2 сцягамі і хацелі гэтага грамадскага паразумення, але ну, пазнейшыя дзеянні ўлады давялі да таго, што тыя сцягі паступова зніклі, бо ўжо пачалі з'яўляцца на іншых месцах, якія цалкам не адпавядалі грамадзянскаму прымірэнню. І таму гэта партыя ўлады, конечно, яна не трымаецца, няма такой падтрымкі, зразумела. Она опирается вось только на гэтых людей, якія там з России мы ведаем супраць мовы там и все такие а-ля Бондарова или там, хотя они там крыху такие больш хитрэйшие, як бы, бо сидять там за грошы працуюць. Ну, нічога, все будзе. Галоўнае нам падтрымліваць гарызантальныя сувязі, сустракацца, рабіць, пісаць, вось як наши пісьменнікі робяць. Ну і мы тут таксама некаторыя кнігі. Хаця я зноў жа не прэтэндую, як было ўжо там нешта такое супер, але лічу, што будзе, калі кніга там студэнты будуць глядзець, штосьці будуць спасылацца на. Дзякуй вялікі, спадар Віктар. Падзякуем.
за цудоўную размову. Я думаю, яе можна працягнуць будзе з аўтарам яшчэ і ў кулуарах. Таксама у аўтара ёсць з сабою і кніжкі, таму я думаю, трошкі, але самыя удачлівыя змогуць іх яшчэ і атрымаць разам з аўтографам аўтара. І калі ласка, я думаю, гэта будзе найлепей зрабіць у холе, там, дзе ў нас усе кніжкі, і там ёсць магчымасць добра падпісаць. Праз 5 хвілінак літаральна у нас пачнецца дзіцячы час, бо ад сур'ёзных і важкіх размоваў пра нашу гістарычную палітычную гісторыю мы пяройдзем да дзіцячай кніжкі Канстанціна Чарухіна. Але, як вы ведаеце, дзіцячыя кніжкі часам кажуць пра вельмі сур'ёзныя дарослыя праблемы проста іншаю моваю. Таму час хоць і дзіцячы, але не толькі для дзяцей. Вялікі дзякуй за ўвагу і за пытанні.
крыху, таму што у нас часу у прынцыпе небагата, распавядзе пра такую сваю іпастась, як дзіцячы пісьменнік. І спадзяюся, Канстанцін распавядзе, на чым ён працуе, як паўставала гэтая кніжка, які лёс яе чакае, дзе яе можна знайсці і, канешне, крыху пачытае. Калі ласка. Спасибо, Лилия, спасибо всем, кто пришел. Ну, когда пригласили на продмову, я не совсем понимал, что мне говорить, потому что лекция не лекция, презентация, для презентации тоже слишком значимое предприятие, чтобы его использовать под презентацию книги. Ну, поэтому я просто хотел бы поделиться парой мыслей как раз в рамках названия вот этой моей части «Детское время». Вряд ли кто-нибудь знает меня как писателя, но тем не менее в году, по-моему, в 13-м я издал свою... Не я издал, мне предложили издать сборник моих рассказов. И тогда, к моему и издателю удивлению, этот сборник рассказов «Щежирь» по названию маленького белорусского городка вдруг вошел в шорт-лист довольно престижной тогдашней российской премии, для русскоязычных писателей, премии НОС «Новая словесность». Ну, тогда уже более-менее книжку заметили, тогда я уже презентовал потом в Минске. И этот относительный, но все-таки довольно для меня большой успех несколько вкружил мне в голову. Я решил, что я большой писатель, но большому писателю полагается писать большие романы. В 2013 году, вскоре после рождения дочери, я еще сел писать большой роман, который закончил писать, но его самого не закончил, году эдак в 2020. Время, сами понимаете, какое было. Вскоре после того, как я начал писать, это был 2014 год. Собственно говоря, это было уже переломный исторический год, когда началась первая российско-украинская война. Я не сразу почувствовал, что время дало такую вообще континентальную трещину и продолжал свою работу. Ну, чтобы немножечко объяснить, с чем это было связано, я пытался подвести итог, условно говоря, советской эпохи, того, что мне казалось, тогда никто еще не сделал. Подвести итог советской эпохи и найти какой-то, через наш белорусский контекст, выход на будущее. То есть мой роман должен был заканчиваться либо революцией в Беларуси антиавторитарной, либо ее, так сказать, непосредственным предвестием. И там же еще была вплетена такая немножечко фантастическая условная эпидемия. Когда в 19-м, ближе к 20-му году все стало осуществляться, я понял, что вообще-то мне незачем это писать, потому что жизнь гораздо интереснее, и я все равно за ней не угонюсь. Во время нашего 20-го года, тем более в последующее время, когда история уже, оказалось, не собирается заканчиваться, не собирается даже тормозить, я почувствовал, потом, по-моему, эту мысль выразил уже более красиво и хорошо Бахаревич, что писательская работа, особенно работа прозаика, она требует времени более скучного, более спокойного. Время, когда можно расслабиться, сосредоточиться, пытаться заниматься не то чтобы оттачиванием стиля, но какими-то тонкими, неочевидными вещами, которые во время исторических переломов, они перестают быть не то чтобы важными, они перестают восприниматься. Как не воспринимается, условно говоря, там, укуса комара или укола иголкой, когда человек ранен, там, когда ему вскрывают живот. Поэтому примерно в это же время или даже чуть раньше я роман отложил и, посмотрев на свою подрастающую дочь, занялся тем, что тогда мог, и тем, что, как сейчас считаю, делать очень важно. Именно, собственно говоря, детской литературы. Почему именно сейчас это важно? Потому что, и почему время детское
потому что только та литература, наверное, мне кажется, сейчас не то чтобы возможно. Вот как вот говорили раньше, возможно ли стихи после Освенцима. Подумавши над этим немного, культура в целом ответила скорее да, возможно. А более того, я для себя думаю, что стихи возможны и даже необходимы во время Освенцима, и более того, именно в это время только они в большой литературе возможно, потому что они и время схватывают, и как предельно эмоциональное выразительное средство нравственно оправданы и для автора, и для читателей. Ну а второй такой возможностью что-то литературно выразить является именно литература детская. Поскольку я не поэт, то я пошел именно в этом направлении. Пока там что-то еще в мире успокоится или не успокоится вообще, а писать мне необходимо, а для кого? Я начал, на самом деле, для своего ребенка писать. Книжку потом она разрослась. Публиковать я ее не то чтобы совсем не пытался. Я отправлял ее тоже на конкурсы, но там она уже на этот раз не выстрелила. И вот недавно, поскольку я о ней говорил и где-то ее даже выкладывал, то ко мне обратилось издательство с провокационным названием «Лысый череп», и они предложили ее издать. Я решил, почему бы и нет, ее, ну, по крайней мере, прочтут. Прочтут какие-то дети или... А вот об этом или я еще хотел бы сказать. Вот. После этого путного моего предисловия я хотел бы перейти к содержимому, тому, что у меня в итоге получилось. Оглядываясь назад на процесс своей работы и припоминая, что, собственно, в книге есть, я для себя сформулировал, что это такая не то чтобы идеальная, но это такая сказочная Беларусь, в которой есть то, чего нам всего не хватало. Там есть горы, там есть море, там есть замки, там есть, там никак незаметна власть, там есть добрые, совершенно смешные военные, никому не страшные, и там есть хороший конец. Вот. И вот об этом я еще хотел сказать, что книгу, кстати, можете посмотреть, вряд ли какой-нибудь ребенок такой толщины книгу сейчас прочтет, учитывая, что дети, там, особенно там, после 10 лет, ну, чаще всего вообще ничего не читают. Но я прочла эту книгу пришли ее первым взрослые люди, пришла, в частности, наш хороший друг и большой белорусский поэт Наста Кудасова. Она тоже меня вдохновила на то, что книга стоит внимания, и стоит о ней говорить, стоит ее публиковать. Так вот, детское время и время детских книг, наверное, сейчас не в том смысле, что время такое беспечное, а то, что, наверное, с детьми эти книги нужно читать. Сами они не прочтут, но те книги, которые особенно белорусские писатели пишут, в них, очевидно, что-то будет отражаться из того, что мы все пережили, переживаем. В форме для детей безболезненных, а для нас понятно. И вот, наверное, что-то вместе с детьми читая, мы и сами не то чтобы поверим, но, наверное, может, почувствуем, что хороший конец возможен, вообще, что все так или иначе к лучшему. Ну и сблизимся с ними тоже. Я, по крайней мере, с дочерью еще сильно сблизился, когда ей эту книжку начитывал. В связи с этим я уже понял, что, наверное, одним из следующих этапов нужно будет сделать ее аудиоформат, который будет не только для детей со взрослыми, которые им сами будут начитаны, но и для детей самих по себе будет более доступен. Вот что я хотел сегодня сказать, чем хотел поделиться. Ну, наверное, если вы захотите задать какие-то вопросы, вы их
можете обдумать. А я бы, наверное, почитал небольшой фрагмент. Пожалуй, самый мой любимый фрагмент из этой книжки, из главы, под названием «Продавец ненужных существ». Чтобы ввести в контекст, это действие происходит в тот момент, когда главные герои, пожилая супружеская пара с именами Тристана и Изольда, едут в электричке на дачу весной. Проносится мимо город. Его дома сначала многоэтажные, потом одноэтажные с палисадниками. Промелькнули сады и поля. «Подъезжаем к горам», — весело сказал Тристан. Да, за окнами показались горные вершины, одна другой выше. Электричка мчалась по сводчатому мосту между гор. Иногда она погружалась в туннели, ехала в сильном шуме и темноте, а затем выныривала в обычный шум, без темноты. Вскоре в тамбуре хлопнула дверь, и по вагону пошли музыканты. Начали играть при самом входе в вагон, а запели на середине, ближе к тому месту, где сидели Тристан и Изольда. «Это воришки. Осторожно!» — предупредил хмурый пассажир у окна. «Держите кошельки под рукой». «Да нет у меня никакого кошелька!» Добродушно, хотя и слишком громко призналась Изольда. Она была глуховата и поэтому говорила так, чтобы отчетливо слышать саму себя. «Тристан возит все деньги в правом кармане пиджака». «Тссс!» — сказал хмурый пассажир. Потом он еще раз внимательно осмотрел своих спутников и отвернулся к окну, чтобы никто из случайных зрителей не подумал, что он знакомый этих нелепых чудаков. Старательно не замечая изумрудно-зеленых скал и расписных хижин, водопадов и слюдяных фабрик, хмурый пассажир длительно держал правую руку на кошельке, а левой сжимал потрепанную книжку так, будто это шкатулка с драгоценностями. Музыканты играли и пели баллады про достохвальный и трагический поход короля Феликса Механициссимуса. Потом маленький мальчик побежал мимо пассажиров с бубном на вытянутой руке, куда как в тарелку, то один, то другой пассажир закидывал денежку. Около Тристана с Изольдой маленький бубнист задержался. Он зачем-то протолкнулся к окну и крикнул своим: «Вон она, наша деревня! Выходим!» Поезд вскоре затормозил, сделал остановку. И то музыканты вышли, и поезд вновь тронулся, а нелюдимый сосед поспешно достал свой бумажник, дрожащими руками расстегнул его и пересчитал все, что там было. «Фух, на этот раз не украли», — пробурчал он со вздохом облегчения. «А разве вас уже обворовывали эти музыканты?» — встревоженно поинтересовалась Изольда. «Нет, но на этот раз он подошел совсем близко», — пожаловался пассажир. И тут же замкнул кошелек и рот. И отвернулся к окну, за которым поплыли зеленые поля с морем вдалеке. Он смотрел на них, он не смотрел на них, и поэтому мог спокойно печалиться дальше. Отвернулся он не просто так. Ведь по вагону теперь шел человек, густо увешанный разного размера клетками, коробками, банками и ящичками. На его лице угадывалось желание продать что-нибудь щедрым путешественникам. Продавец останавливался около каждого ряда скамей, оборачивался вправо и влево, предлагал тихим, приятным голосом: «Неповторимые звери для дома и для очи. Почти бесплатно. Распродажа запасов марсельского зоопарка и немножко зоопарка стокгольмского». Кто-то из пассажиров добродушно усмехался. Некоторые, как хмурый сосед Тристана и Изольда, прилежно прятали лица, будто остерегались, что от зверьков повеет противным запахом. Несколько любознательных старичков что-то выспрашивали и рассматривали. Никто ничего не купил, пока увешанный зверьками разносчик не дошел до скамейки с Тристаном. «Чрезвычайно полезные птицы по сниженным ценам», без устали предлагал он свой товарец направо и налево. Из самой большой жестяной банки с надписью «Тунцы» донесся недобрый клёкот. «Очень-очень интересно», — живо откликнулся Тристан. Он поправил сползшие на нос очки. Глаза в стеклах очков сделались пристальными и круглыми, как у крупной рыбы. «Нет ли у вас сверчка? Такого, что можно надрессировать стрекотать вместо часовой кукушки?» — поинтересовался он у продавца. И пояснил Изольде, которая начала беспокоиться: «Очень понравится нашим внукам, когда они приедут». «Продал последнего как раз в предыдущем вагоне», — развел руками продавец необходимых животных. Его лицо даже вытянулось от сожаления. «Но зато имеется подслушивающий попугай. Он может подслушать все, что говорят о вас соседи». Шторка на средней клетке отодвинулась, и там, стоя за решеткой, зрителям поклонилась фиолетовая птичка размером с галку. У нее было все, как у попугая, только перистые ушки, точь-в-точь, как совиные. «И рассказать, да?» — одобрительно уточнила Изольда.
Хозяин попугая задвинул шторку. Нет, он в детстве принес сильную ангину и лишился дара речи, смущенно признался он. Хмурый пассажир злорадно заерзал. Он с удовольствием игнорировал проносившиеся луга, фермы и далекие пляжи с развешенными для просушки сетями, но подслушивал то, что происходит вокруг в вагоне, он тоже с удовольствием. Хозяин множества существ не унывал. Он продолжал передвигать на груди, поясе и бедра гирлянды жестянок, сеток и даже упаковок из-под кефира. Некоторые открывал, а некоторых просто рассказывал. У него имелся и невидимый кролик для фокусов, и вечно спящая в ожидании поцелуя лягушка, и зимняя бабочка-снегоед. Каждое из существ он демонстрировал с гордостью, а потом быстро прятал, когда в нем обнаруживались значительные недостатки. «Быш!» — показал он белого мышонка в темной маске, как у сварщика. Его он вынул из вязаного кисета, похожего на детскую варежку. Эта мышь побывала в секретной лаборатории, где ее кормили марсианским песком и облучали радиацией, приобрела способность к телекинезу, то есть действует на расстоянии. Например, поедает глазами сыр в соседней комнате. Спасибо. Наши дачные мыши поедают по ночам крупу и сахар без всякого телекинеза, отказался Тристан. А что у вас там? Изольда ткнула пальцем в оранжевую упаковку яиц обычного магазинного вида. О, растерялся продавец. Открыл ячеистую упаковку. Там оставалось единственное яйцо из 6. Это яйца окситанского феникса. Все уже раскупили, видите? Почти все. Он красивый? Спросила Изольда. Разносчик оживился, нарисовал свободной рукой в воздухе веер и начал болтать без умолку. Невероятно! Примерно как павлин. Белоснежный, с ажурными узорами. И не беспокойтесь, он не горит. Горят аквитанские фениксы. А окситанский феникс вопиющий пожаробезопасен и поет по утрам серенады. Гарантия 3 года. Разносчик держал яйцо в вытянутой левой руке, чтобы все могли полюбоваться его белизной. Тристан спохватился и задал обычный вопрос. «А сколько стоит? Вдруг у нас не хватит?» «Сущие пустяки. Половину всех денег, что у вас тут есть». «Уж не знаю, устроит ли вас такая мелочь. Я взял с собой денег только на 1 день, а пенсию мы будем до осени получать на дачной почте». Тристан запустил руку в карман с неловкостью, а достал целую пригоршню денежек. «Ой, что это?» «Это, наверное, маленький музыкант», — первая догадалась Изольда. «Подложил тебе украдкой денег, какой забавный воришка, наоборот». «Вы не видели, как он это сделал?» — обратилась Изольда к пассажиру, который не смотрел на понурые заросли ивника, мимо которым мчался поезд. Так внимательно не смотрел, будто на деревьях росли сребреники вместо листьев. «Конечно, не видел», — буркнул он. «Если бы я заметил такое безобразие, получил бы он у меня. Где это видно, подбрасывать шумным старикам деньги? Да катится мир». «Вуаля!» — воскликнул увешанный коробочками странник, что перевели с языка одной прекрасной страны означает «вот вам, пожалуйста». Воскликнув это, он ловким движением подхватил половину грошей с ладони Тристана, а Изольде вручил яйцо. «Грейте его еще 5 дней», — добавил он. «Странно», — сказала Изольда, приглядываясь к яйцу. Зрение у нее было острое, оно не постарело, в отличие от слуха. «На яйце клеймо птицефабрики». Заскрежетал поезд, резко останавливаясь. Все жестянки, ящички, клетушки продавца глухо задребезжали, точно хор разнокалиберных коровьих колокольцев. Вот, друзья, не знаю, может, кому-то покажется книжка взрословатой, но опыт у меня небольшой. Слушала дочь 8 тогда, кажется, лет или 7. Ей очень понравилось. Но в любом случае, если будете читать с детьми, не будет скучно, как минимум, вам. Вот. Буду рад вопросам, если будут такие. Сябры, калі ласка. Ответить. Ну, першае галоўнае пытанне, дзе набыць кніжку? А кніжку набыць зараз можна на старонцы выдавецтва «Лысы чэрап». Я нават не ведаю, як гэта указаць, але нагугліцца бадай лёгка. Я просто не расслышал.
Ці ёсць у Паўла Антипова зараз у продажы гэтая кніжка, Андрей пытаецца. Они допечатывают по мере поступления запросов, они допечатывают партии. Эта книжка только, она не издана, она есть в интернет-формате, и ее печатают под заказ. То есть если кто-то хочет, то можно просто заказать на сайте издательства «Лысый череп», и Да, ее просто пришлют. Спасибо за уточнение. А то я глуховат и не очень быстро соображаю, поэтому мне нужно помогать. Вот. Спасибо, что вы пришли. Дзякуй, Константин. Спадзяюся, ўсе чулі, там на кніжным кірмашы стаіць Паша Антипаў. Хто не до конца зразумеў, як усё ж таки замовіць кніжку, можа падысці да выдаўца і удакладніць, а можа ўжо адразу і замовіць. І за столом замовіць. Так? Ну, наколькі я ведаю, прынамсі, гэта палова таго лысага чэрапа дакладна. Ну да. Ну, Павел Антипов, Андрей Дудко, «Лысый череп». Это была абсолютная авантюра, просто ребята написали, а давай мы тебя издадим. Я говорю, ну, пожалуйста. Как только вы это будете делать, а как-нибудь напечатаем, а художника, да ладно, как-нибудь нарисуем. Ну, так получилось. То вы можете скарыстацца сапраўды магчымасцю падысці зараз паразмаўляць з Паўлам Антиповым. Ну, я прынамсі не бачыла. Добре. І дякую за організаторам за запрошення. Було нечакано і приємно. Дякую. Роман, который я писал? Нет, я там... Ну, на самом деле, когда основные вещи, которые в душе вынашивал, они стали вдруг в жизни делаться, ну, нормальный читатель сказал бы, ну что ты уже там это переписываешь, то, что происходит, себе в книжку тянет. То так есть вы как бы предугадали, да? Ну, я не то, что предугадал, это, конечно, все в своем другом режиме, но я говорю, ну, если там начинает какая-то искусственно... Я просто спойлер могу спокойно сказать, потому что этого уже не будет, но там, условно говоря, была искусственно вызванная эпидемия, и потом сразу за ней революционное, так сказать, движение, которые наклевывались в Минске. Ну, как уже это можно было писать, когда это стало осуществляться? То есть я это начал писать лет за 5 до того, как все происходило, Ну, вот Удар от говорите, классика, но в данном случае классика — это самодействительность. что, ну, как бы существуют мысленные эгрегоры где-то там, ну, вне, Не знаю. в космосе, не да, знаю. может Не, быть, уловили просто. Не, возможно, просто все в воздухе носилось. Но до Да, того да. «Птичий гриб» был, он тоже многих впечатлил. Там, то есть все эти фильмы, которые про эпидемию, они как раз тут ничего особого, никакого предвидения себе приписывать не стоит. А революцию они все мечтали. В 2010 году пытались участвовать. Мы в семью первый раз попали под раздачу в 2010 году, потом в 2020. Все равно вся Беларусь это все назревало. Так или иначе. Да, спасибо. Дякую. Я думаю, мы все разом можем вас попросить придумать книжку про там перамогу, вертание, что-нибудь хорошее. Я могу начать и опять не успеть. Ну хорошо бы, да. Дякую, Константин. Вам дякую. Невялікі перапынак, хвілін 5, пасля чаго вяртаемся.
Юлия Чернявская, и я попробую с вами поговорить на тему «Люди в темные времена». Ну, дело в том, что я бы очень не хотела, чтобы это была такая лекция-лекция. Я бы очень хотела, чтобы у нас все-таки осталось время на дискуссию. Поэтому я накидаю пару мыслей, своих, чужих, всяких. Вот. И потом, может, поговорим, Я сюда приехала во многом потому, я уже говорила своим друзьям, но у меня тут друзья близкие, которых я много лет не видела, и разное у нас в жизни с тех пор было. Вот. А во-вторых, потому что мне сказали, что будут студенты. Вот. Так что те, кто студенты, тем особый поклон, а те, кто не студенты, просто любовь. Вот. Значит, Сереженька, не надо. Без бумажки я читать не умею, потому что ухожу в вольный полет. Вот. Вам слышно без микрофона или нет? С микрофоном веселее. Мне же надо бумажки. Мне же надо бумажки. Сидя не то приложение сил. Любая хозяйка знает, что готовить надо стоя. Резать надо стоя. Отмучиться. Сидя не то приложение сил совсем. Так вот, даже название этой лекции я украла. Оно украдено. Это формула не моя, это формула Ханны Аренд, знаменитого политолога немецко-еврейского происхождения, которая была вынуждена эмигрировать в Штаты и там создала несколько своих самых важных книг, например, «Банальность зла», да, Эйхман в Иерусалиме. Она занималась тоталитаризмом, она занималась и истоки тоталитаризма. Но вот была у нее книжка «Эссе», которая, в общем, прошла у нас переведена, на русский переведена, на белорусском нету ее. По-моему, чрезвычайно хорошая, чрезвычайно удачная. Это сборник эссе о том, как люди жили в то, что она назвала темными временами. То есть в темные времена жили самые разные люди, и у этих людей были в самые разные темные времена жили самые разные люди, и у этих самых разных людей были собственные модели поведения, мышления, жизни и свободы в самые темные времена. Там достаточно много персонажей. Например, вот мой любимый философ, по-моему, который начал 21 век, только 21 век этого еще не понял, Вальтер Беньямин. Там Бертольд Брехт, который пошел абсолютно таким зигзагным путем. Там Карен Бликсон, замечательная датская писательница. Там два эссе, посвященные еще одному философу и другу Ханны Аренд, Карлу Ясперсу, который, в общем-то, все свои работы посвящал человечеству и тому, как человечество стало человечеством. Не путать с Ювалем Харари, это гораздо лучше. Так вот, Ханна Аренд в своем предисловии, термин, кстати, и она украла, она его украла у Лессинга. В своем предисловии она говорит о том, что темные времена – это времена крушения гуманизма. И в темные времена происходит то, что вам очень хорошо понятно. Люди начали жить в уютном, теплом доме, а потом оказались на холодном ветру. Где этот холодный ветер их охватил? В том доме, который перестал быть уютным и теплым. Или в каком-то чужом доме, где ты никогда не станешь своим. И за что цепляется человек в эти времена, пишет Аренд. Человек цепляется за человечность. За человечность как таковую, гораздо более прочную, чем жизнь индивида, чем наше индивидуальное существование. И когда она вдается в детали, она говорит, что человечность – это, цитирую, братская привязанность друг к другу, проистекающая из разделяемой ненависти к миру, в котором с людьми обращаются бесчеловечно. Ну и давайте посмотрим модели, это уже не арендовские, модели жизни в темные времена.
Знаете, что первым, собственно, рушится в темные времена? Рушится система морали. Морали как не как ценностей, с ценностями чуть посложнее и покрепче, просто мораль в основном мы с вами как бы используем, Лиля мне не даст соврать, как некую норму коммуникации. Да? И вот когда эта норма коммуникации рушится, у людей есть, например, путь, да, когда это сеть коммуникации, когда это норма устойчивых моделей поведения, устойчивых каких-то ценностей общества рушится. А почему она рушится? А потому что первое, что исчезает, исчезает устойчивость. Вчера можно было и желательно было, сегодня нельзя. Это свойственно любой эпохе катаклизмов такого рода, какие мы с вами испытывали. И тут возникает такая сложная вещь. Вы понимаете, моральные люди существуют, когда существует мораль. Как бы это объяснить? Вне морали люди могут быть добрыми, щедрыми, порядочными, прекрасными, замечательными людьми. Они могут быть героями. Но если общезначимая мораль исчезает, как вот система норм, оценок, каких-то наиболее таких привычных нам базовых ценностей и так далее, тогда человек оказывается без руля и без ветрил. Это не во все темные времена так происходит. Это происходит в темные времена, связанные с войной, с оккупацией или с тем, что у нас произошло. Я даже не знаю, как это называть, то, что у нас произошло, приличными словами, да? Вот. Я вспоминаю замечательного филолога, редкостно. Понимаете, дело не в том, что она филолог, а дело в том, что она невероятно умный и проницательный человек. Ленинградский, поскольку ленинградский филолог Лидия Гинзбург, не путаем с Евгенией Гинзбург, которая крутой маршрут написала, Лидия Гинзбург оставила огромное количество, в том числе не напечатанных эссе, но было напечатанное уже практически в перестройку, записки блокадного человека. Она прожила в Ленинграде в блокаду, и она писала о том, что существовала общая норма, которую можно было назвать. Общая норма называлась «быть ленинградцем». То есть создавалась какая-то общая концепция, что значит быть ленинградцем, и отсюда шла конкретная норма для человека. И даже если он каким-то образом негодничал, то потом это все стиралось под тем, что он же был ленинградцем. У него была устойчивая такая позитивная аутоконцепция. Внешняя норма подтягивала человека до себя. Но дело в том, что внешняя норма была в Ленинграде, а внешние нормы, например, в Минске 2022 года, где я оказалась после того, как я была и там, и не там довольно долгое время, то, с чем я столкнулась, что нет внешней нормы, что она просто-напросто испарилась. Вот. То есть мы даже себе не представляем, насколько нас держат эти нормы. Насколько нас держит возможность, то есть необходимость соблюдать чисто, скажем так, бытовые вещи, чисто бытовые привычки. Вот Гинзбург, она пишет о себе в мужском лице, по причинам, не имеющим отношения к нашей сегодняшней лекции. Вот Гинзбург говорит, что вот Н, она пишет, она себя называет Н, то есть Н встает утром, он не понимает, что он теперь уже знает, что тело совершенно не должно держаться вертикально. То есть, что это только невероятное усилие волевое заставляет переставить ногу. Вот, и эта нога переставляется. Там даже не только психология, там
физиология блокадника. Эта нога переставляется, и она описывает, как Н снимает с себя грязную куртку. В какое количество усилий он снимает с себя эту грязную куртку. А потом, как Н надевает рубашку, там зашитая прореха, зашитая другой ниткой. Ну, потому что нету ниток. Вот. Надевает галстук, выравнивает этот галстук. Все, он стал социальным человеком. Он может выйти. Он мог, конечно, выйти и в этой куртке. Но он не выходит в этой куртке. То есть сил хватает ровно настолько, насколько ты хочешь соответствовать социуму. Это в тех случаях, когда мораль действует. У нее приведен совершенно замечательный рассказ о том, как люди ждут бомбоубежища, люди очень недовольны. То есть нет, даже не бомбоубежище, это какое-то парадное. Люди очень страшно недовольны тем, что им надо стоять здесь. Они не боятся бомб. Те, кто были в Украине, здесь такие есть, знают, что с какого-то момента это притупляется. Они боятся, что они не успеют в столовую, где у них талоны, и они там могут поесть. Вот поэтому они негодуют, досадуют. И женщина другой говорит, какая-то простецкая, ну вы ленинградка же. Ну что вы суетитесь, вы ленинградка. Ну ладно, ну не получится, вы должны себя вести так. И они начинают говорить каким-то буквально фольклорным образом. Вот, внученька, мы постоим здесь, твой дедушка в Орле воюет с этим немцем поганым. И она говорит, вот это фольклорная норма, как никто не говорит, твой дедушка там гонит немца поганого, змея Горыныча. Вот эта фольклорная норма тоже как-то обретается. Почему? Да потому что она впаяна в матрицу повседневности. Мы просто об этом не знаем. Но да, и то, что она пишет, еще такая важная вещь. Потом Франкл в своей книге «Психолог в концентрационном лагере» будет говорить тоже о важности чисто внешних каких-то вот правил, не только глубоких смыслов, но и каких-то внешних правил. Она говорила, что обречен не тот, кто хуже всего выглядит, более всего опухший или более всего истощенный, а тот, кто впадает в дрожь при виде тарелки супа в столовой, а тот, кто начинает доедать крошки со стола. То есть в Ленинграде в период вот этого вот чудовищного надругательства над Ленинградом была, это все к тому, что была некая концепция нормы, от которой отсчитывалась аутоконцепция человека. Я думаю, с этим понятно, да? Тогда пошли дальше. А бывают периоды, темные времена, темнее некуда. Это периоды аномии, когда норма перестает быть таковой при сохранении нравственности конкретных людей. Как люди принимают отсутствие морали? Как люди принимают сейчас войну? Как люди принимают оккупацию? Как люди на нашей с вами родине принимают то, что там происходит? Ну, есть, опять же, несколько моделей. Первая, конечно, это модель адаптации. Тут можно задавать бесконечный вопрос, как это стало возможно. Вот как при Сталине было возможно, и все молчали, и все глотали, и все сознавались в жутких преступлениях, и так далее, а это возможно очень просто. Потому что, в принципе, причины принятия вот этих вот людоедских режимов, людоедских условий, это, во-первых, сами исторические условия, сама ситуация, в которой люди оказались. Когда-то Ортега Гассет очень хорошо сказал, это я и мои обстоятельства. Я здесь имею возможность быть гораздо свободнее и говорить гораздо свободнее, чем я говорила бы в Минске, если бы я уцелела и стояла бы перед студентами на лекции. Хотя, так сказать, работы я лишилась еще раньше. Вот.
Но тем не менее, значит, первое условие – это я и мои обстоятельства. Второе условие – это совершеннейшие закономерности жизни и поведения социального человека. И вот вы знаете что? Лучше всего об этом сказали не философы. Извините, секундочку. Жарковато тут как-то. Лучше всего сказали не философы, сказали не мыслители, хотя мыслители – это такое слово, мыслители. Но вот лучше всего об этом сказал Шварц. Я, перечитывая его дневники сказочника Евгения Шварца, обнаружила очень много подходящих нам каких-то вот ситуаций, каких-то вот вещей. Итак, приспособляемость к обстоятельствам. Вот я – это я и мои обстоятельства. Аннунциата из «Тени», если кто-то помнит эту совершенно замечательную пьесу, говорит доктору: «Доктор, что вы скажете, как идут его, в смысле ученого, дела?» Доктор говорит: «Плохо. И пойдут еще хуже, пока он не научится смотреть на мир сквозь пальцы, пока он не махнет рукой, пока он не овладеет искусством пожимать плечами». Ну, лихо. Второе. Это оправдание необходимости. Чего угодно, зла в том числе, при невозможности сопротивления. Это то, что мы лицезреем бесконечно. Вы знаете, у меня появились какие-то родственники из России, например, которых я нежно любила, и с которыми я теперь ни на какую даже постороннюю тему говорить не могу. Нет, не потому что они говорят что-то такое вот возмутительное. Они не говорят. Но я не могу говорить, потому что между нами стоит вот это умолчание. Я знаю, как они относятся к ситуации. Они знают, как я отношусь к ситуации. И все, возникает это оправдание зла абсолютно на голубом глазу, и это невозможно выдержать. А когда ты еще находишься внутри этого, и ты не можешь сопротивляться, то желание оправдать зло только нарастает. Опять же, из Шварца, только уже из «Дракона». Помните, когда Ланцелот говорит Шарлеманю о том, что как же вы вообще живете с этим существом, которое каждый год у вас крадет юную девушку, и каждый и так отвратительно себя ведет, и губит людей, и чудовище. Над вами правит дракон. Что ему отвечает Шарлемань? Ну, во-первых, он говорит, что дракон очень полезный. Дракон полезный почему? Потому что, когда была холера, он дохнул на озеро, и озеро прокипятилось. И тем самым он остановил эпидемию холеры. Было это там сколько-то сотен лет назад. Но население города об этом благодарно помнит. Вот. Ну и второе, что еще? А еще он избавил нас от цыган. А что такое, чем вам цыгане-то не угодили? Ну, совершенно понятно, что это речь идет с 1943 года пьеса, речь идет не о цыганах, хотя и о цыганах тоже. Цыган убивали так же, как и евреев. Но поскольку слово «еврей» было в советской литературе неприличным, и Шварц заменил. Цыгане очень милые люди, говорит он, дети свободы и так далее. А тут ему говорит, нет, это вот ужасно ненадежно, они крадут детей, они совершают те или иные преступления, у них это в крови, вот это очень важная формула, у них это в крови, и поэтому нам так сказал наш дракон, мы ему верим. И когда все-таки Ланцелот напирает и говорит о том, что как, вот у вас завтра заберут дочь и сожрут. Говорит, что мы не жалуемся, как можно иначе. Пока он здесь, ни один другой дракон не осмелится нас тронуть. Миленькие, я вот тут
слушаю иногда на Ютьюбе, что говорят наши политаналитики, которым бедным сказать нечего. И вижу, как, ну вот кто-то уже улыбается, на этом я и остановлюсь. Логика остается непоколебима. Пока наш дракон есть, другой дракон нас не тронет. Ну и, наконец, третье условие. Третье условие приятия такой ситуации. Равнодушие человека к тому, что его не касается. Когда мы видим какой-то сбор на больного ребенка или на человека умирающего, или на человека парализованного, мы видим, допустим, 2 таких сбора, и один из них имеет отношение к человеку, которого мы знаем. Куда мы заплатим? Естественно, мы заплатим тому, кого мы знаем. Есть такая особенность нашей психики, что то, что нами невидимо, то, в общем-то, остается, ну, за чертой нашего сознания. Так даже язык действует. То, чему в языке нет слов, то в культуре не замечается. Это не обязательно даже равнодушие. Вот я сказала равнодушие к тому, что человека не касается. Нет. Это может быть... Нет. Это такие равнодушие, но это немножко другое равнодушие. Это... Я понимаю, о чем речь, очень хорошо. Это равнодушие страха. Когда вам очень долго, очень страшно, то вы становитесь бесчувственным в той или иной мере. Потому что страх занимает все место в вас. Страх из вас, собственно, выжимает человеческое. А особенно это чувствуется, когда, в принципе, страх может, когда любой под ударом никогда не знает, ни когда этот удар придет, ни откуда он придет, ни в чем он будет заключаться, это очень, скажем так, ну, это такой лед внутри, знаете. Это такой лед внутри, и это тяжелое ощущение. Так вот, это ощущение можно через метафору замирания, что ли, определить. Почему враги народа, пишет тот же Шварц в дневниках, не двигались? Ведь полно воров, бандитов, полно всяких убийц, которые прекрасно куда-то переезжали, теряли паспорт, записывались под другим именем, жили себе какую-то свою жизнь и так далее, и так далее, и так далее. Евгения Гинзбург, уже не Лидия, а Евгения, которая вот написала «Крутой маршрут», которая мать Василия Аксенова. Вот. Евгения Гинзбург рассказывает о том, как ее приятель подошел, полуцыган, подошел к ней и сказал: «Женька, давай-ка мы с тобой в табор на пару-тройку годков уйдем». Она была чернокудрая, смуглая, и она к этому отнеслась как к какой-то глупости. Ее же свекровь, простая женщина, рязанская, говорила: «Женя, а поехала бы ты вот в мою деревню на пару лет?» «Не, ну как в деревню, я же вузовский преподаватель, у меня дети, у меня жизнь». Вот. Ну и жизнь кончилась 18 годами той или иной несвободы. Вот. Будущее враги народа, говорил Шварц, писал Шварц себе, не двигаясь, ждали удара страшной антихристовой печати. Как бежать, не зная за собой вины? Как держаться на допросах? Вот это очень, кстати, важный вопрос. Как держаться на допросах?
И люди гибли, как в бреду, признаваясь в неслыханных преступлениях, шпионаже, в диверсиях, в терроре, в обредительстве. И исчезали без следа, а за ними высылали жен и детей, целые семьи. А дальше пишет вот что. Мы жили внешне, как прежде. Устраивались вечера в доме писателя. Мы ели и пили, и смеялись. По рабскому положению смеялись и над бедой всеобщей. А что мы еще могли сделать? Любовь оставалась любовью, жизнь жизнью, но каждый миг был пропитан ужасом и угрозой позора. Тут бы я обратила внимание на две вещи. Первое. По рабскому положению смеялись и над бедой всеобщей. О чем он? Он об анекдотах. А у нас есть мемы. Вспомните то количество мемов, в которых фигурирует наша страна, действующие лица в ней. Почему по арабскому положению? А потому что ты можешь либо плакать и трястись, либо смеяться днем, а вечером, ночью плакать и трястись. Вот. Ну и второе, очень для меня важное, жизнью, но каждый миг был пропитан ужасом и угрозой позора. Вот когда есть вот этот момент угроза позора, что это значит? А это значит, это связано с тем, о чем я писал раньше. Как вести себя на допросах. С этим сталкиваются очень большое количество людей. И на самом деле тут очень-очень важный такой момент. Вот я хочу чуть позже сказать о Василе Быкове, но это, конечно, момент такого ощущения стыда, то есть стыда перед тем, что ты можешь наговорить. Но перед кем ты стыдишься? Вот перед собой могут стыдиться, это хороший ответ, могут стыдиться, наверное, очень рефлексивные люди, которые исходят из такого очень мощного ощущения собственной ценности, в том числе внутренней ценности и цельности. Ты стыдишься перед знакомыми, близкими и так далее. Если нет знакомых, близких и прочих. Если вот ты, например, на много месяцев заперт в одиночке, перед кем ты стыдишься? Вот это вот очень такая важная вещь. Перед кем ты стыдишься? Угроза позора со стороны кого может быть? Со стороны тех, кто в твоей жизни был. Тех, кого, возможно, уже нет на свете. Тех, чьи книжки ты читал. Тебя держит так. Вот сегодня я поведу себя пристойно, потому что, условно говоря, мой дедушка вот считал, что надо вести себя так. А завтра, как я себя поведу, я не знаю. Может быть, отвратительно. Но сегодня я поведу себя пристойно. И завтра ты себе говоришь, так, сегодня я еще могу повести себя пристойно. И так тянется много месяцев, а у некоторых много лет. То есть есть вот этот момент уже выбора, который ты делаешь, не зная, что это выбор, не отдавая себе отчет. Но, допустим, мы уйдем от этой ситуации немножечко и придем в менее террористические обстоятельства. Что делать в менее террористические для тебя лично обстоятельства? Что делать, например, если твоя страна ведет преступную войну? И возникает, так сказать, ответ – внутренняя миграция. Аренд писала, некоторые люди в Германии живут так, будто они уже не принадлежат этой стране, словно мигранты. В реальности они не эмигрировали, но удалились во внутреннюю сферу, в невидимость мышления и чувств. Невидимость мышления и чувств.
Но эта невидимость, знаете, она сложная, потому что друг Аренд, у нее было два друга философа. Один был даже одно время более чем другом. Мартин Хайдеггер, который был ректором Фрайбергского университета, простите, во время нацизма, и Карл Ясперс. Так вот, Хайдеггер жил себе, будучи ректором, а Карл Ясперс жил себе очень тихо, очень незаметно. Занимался он проблемой того, когда началась человеческая история. О какой миге можно было сказать, что человек живет в истории? И какие далее нас ждут на этом пути потрясения и события? Такая, в принципе, достаточно нейтральная вещь. Но у него на ночном столике стоял пузырек с ядом, что в случае чего его принять. А тот же Шварц пишет о том, что люди не раздевались, потому что стыднее и страшнее всего было стоять в исподнем перед исполнителями тех функций, которые, собственно, в общем, функций. Вот. Так вот, какова опасность внутри? Казалось бы, все нормально. Но, во-первых, во внутреннюю миграцию никогда нельзя упасть вполне. А если ты упал в нее вполне, то ты теряешь связь и с землей, на которой ты почему-то живешь. А самое главное, с людьми, которым повезло меньше, чем тебе. Ты постоянно идешь на внутренние компромиссы. Да? А во-вторых, вот это вот самое, с чего я начала. Исчезновение нормы. И пространство компромисса расширяется. Помните из того же Шварца, когда Ланцелот спрашивает Генриха, почему он, мол, такой вот мерзавец и подлец, он говорит, нас так учили. И дальше следует совершенно изумительная фраза, всех учили, но зачем ты был первым учеником, скотина такая? Я очень хорошо помню 20-й год и университет, где мне тогда посчастливилось работать. В этом университете я работала с 96-го года. Я очень хорошо помню это время, когда я видела, как люди, с которыми я работала, мои коллеги, мои студенты в том числе, сперва медленно и неохотно, а потом все легче и все охотнее берут под козырек. И вот это ощущение родного места, не сказать, что это был лучший университет в мире, но он был родной. Вот. Это ощущение родного места абсолютно исчезло, потому что ты видел вот это подчинение самым диким, даже не приказом, даже не указом, намеком, взгляду, брови поднятой. Вот. Так вот, история в том, помните, я говорила, что когда нет системы морали в обществе, то ее нет и у отдельного человека. При отсутствии общественной или религиозной нормы отдельный человек претендует на то, что он имеет принципы. Может претендовать на то, что он имеет принципы. На то, что он находится на высоком нравственном уровне. А в какой-то момент вдруг оказывается, что он делает абсолютно то же самое, что и окружающие, только с какими-то внутренними уговорами, с каким-то треволнениями, с каким-то там угрожанием самому себе пальчиком. Вот отсюда можно, а отсюда уже нельзя, да? То есть ты все равно неистребимо спускаешься к компромиссу. Одна из самых лучших книг об этом – это роман «Мефисто» Клауса Манна. Очень советую, очень рекомендую. В крайнем случае, посмотрите фильм Иштвана Саба «Мефисто». Очень стоит того. Что в таких случаях спасает? Спасает артикулированная требовательность к себе. Но, как правило, к такой требовательности мы приходим уже
совсем-совсем в тяжелых ситуациях, когда мы уже и выбирать не можем, когда нам и выбрать уже не из чего. Что происходило с людьми, которые все это видели, которые в этом невольно или вольно, сперва невольно, потом вольно, потом в какой-то степени участвовали? Пишет все тот же честнейший Шварц, который умудрился не отказаться от своего коллеги, своего собрата по перу Олейникова, когда того обвиняли в шпионаже, и такие его убили, Олейникова. А Шварц кричал, что это все бред, нет там никакого шпионажа, не участвовал ни в каком-то шпионаже. И Шварца пощадили каким-то удивительным образом. А вот, Бог поставил меня свидетелем многих бед, говорит он. Видел я, как люди переставали быть людьми от страха. Видел, как погибали целые города. Видел, как убивали. Видел, как продавали. Видел, как ложь убила правду везде и даже в самой глубине человеческих душ. Лгали пьяные, лгали в бреду, лгали самим себе. Видел самое страшное. Люди научились забывать. Я не боюсь смерти, а людей боюсь. Вот в чем моя душевная болезнь. А кто стал бояться людей, тот уж не судья им и даже не свидетель в том суде, который все же будет когда-нибудь. Когда начнется суд, бедный трус подумает: с моим терпением и молчанием я соучастник, а не свидетель и не судья. Когда-то молчал, потому что мне грозит смерть. Как же я смею кричать теперь? И все, что он мог рассказать, погибнет. Неужели все, что я могу рассказать, погибнет? Нет. Если я поставлю себя в один ряд и с виновными, и с обвинителями, и не буду судить, и не буду свидетельствовать за или против, а вспоминать и, сдерживая страх и трепет, говорить. Это из дневника Шварца, тоже 43-го года. А вообще, что они делали с дневниками? Ольга Бергольц и Корней Чуковский перед эвакуацией. А Ольга Бергольц вообще, они просто их зарывали в землю и потом откапывали. Иногда спустя много лет откапывали. Вот. Так вот, а Шварц свои эвакуационные дневники сжег все. Вот. Так вот, это вот очень важный момент. Я не буду судить и не буду свидетельствовать за и против. Что это значит? О чем речь? Он отказывается судить негодяев? Он отказывается судить убийц? Вспомним из «Дракона», когда Ланселот после ранения... Посмотрите, вот те, кто не видел, хоть фильм посмотрите «Убить дракона», хотя пьеса гораздо лучше. Просто несоизмеримо лучше. Что говорит Ланселот? Ну, я так чуть-чуть канву. Вот Ланселот все-таки побеждает дракона. Он смертельно ранен, он лежит где-то полумертвый, все думают, что он умер, а он на самом деле не умер. Он выживает, он возвращается в город, в котором больше нет дракона, и он видит, как бургомистр, прихлебатель дракона номер 1, почему-то называется победителем дракона. Теперь уже бургомистр хочет жениться на Эльзе, а не его сын Генрих на Эльзе, прекрасной девушке. И все кричат: слава победителю дракона. И все поют осанну вот этому вот ничтожеству. Правда, где-то там появляется буква «Л», за которую сажают. Это имеется в виду, что Ланселот. Но, тем не менее, это всего лишь буква, а снаружи все достаточно страшненько. Ну и когда там в итоге приходит какая-то там победа, Ланселот говорит, что надо теперь убить дракона в каждом из этих людей. И говорит, что эта работа такая кропотливая, такая противная, хуже вышивания. Вот хуже вышивания. Потому что вот эти вот разговоры, которые я слышу у нас сейчас, как будет прекрасно в будущем, когда
все виновные понесут наказание, мы займемся люстрацией, мы будем заниматься вот такими вот, никто не уйдет из наших честных и справедливых рук. Во-первых, надо подумать, сколько рук будет честных и справедливых в этом участвовать. А во-вторых, как можно будет всех причастных прижать к ногтю. Кто это будет делать, даже чисто технически, а чисто человечески. Как это сделать? Чисто человечески как это сделать? А я вам скажу, как. Пойдет эпоха доносительства, и каждый будет искать на своего врага компромат. И мы опять окажемся там, где мы были. Поэтому Шварц отказывается отказывается судить и хочет просто свидетельствовать, просто говорить. Он не считает себя достойным говорить, потому что он тоже запятнан грехом. Я же пил тогда в ресторане Дома писателя. Я же отдыхал тогда на юге в санатории писательском. Знаете, у меня есть такая жалко, Андрей Ходанович ушел, но мы с ним об этом говорили. Такая история, когда в Доме литераторов на банкете в советские времена сидят за одним столом критик Олесь Кучер и критик Григорий Соломонович Березкин. И как-то я так в детстве, я там в этой среде оказалась по праву рождения. Вот. Я в детстве видела, что вот около, где бы ни прошел Кучер, то есть все, у него там и награды, и книги выходят, и все. Но как бы пустое пространство. Вот и вокруг. И я долго этого не понимала. А сцена такая. Григорий Соломонович Березкин, отсидевший несколько лет, потом отвоевавший, потом опять отсидевший, поднимает большую голову от тарелки, нетрезвый, и говорит: Олесь, на что ты меня посадил? На во что ты меня посадил? Они ездят в одни и те же санатории, они ходят, они лежат в одних и тех же больницах, они сидят на одних и тех же собраниях и банкетах. Их дети знакомы. Хорошо это? Плохо это? Что в такой ситуации делать? Только свидетельствовать, только говорить. Да и то совершенно не обязательно говорить прямо. Шварц говорит сказкой. И тут возникает, и тут я хочу напомнить еще об одной вещи. Такая новая модель. Если помните, в начале, приводя цитату из Аренд, я говорила о братской привязанности, которая исходит из того, что люди любят друг друга, потому что ненавидят бесчеловечность, которая вокруг них оказалась. Что происходит вот в этой ситуации? Я все время думаю о Беларуси. Я, конечно, думаю о нас с вами. И многие процессы на самом деле зеркальные. Здесь и там. Ну, например, и здесь, и там мы ищем короткие связи. Нет, у нас есть интернет. Мы в состоянии вступать в какие-то группы. Мы в состоянии общаться с людьми там на огромном расстоянии. Но мне кажется, что гораздо большее значение за последние годы и там, и здесь приобрели реальные, короткие человеческие связи. Увидеть людей. Там это еще более остро. Тех, кому можно доверять. Например, что происходит? Ищется водитель фургончика среди своих друзей. Сажается туда 4 человека своих друзей. Экскурсовод, который тоже твой друг. И вы едете в Ветковский музей, например. Или в Сулу. Куда-нибудь едете. Почему это так важно? А потому что ты боишься людей, с которыми ты уже не связан кровно. Лидия Гинзбург, кстати, вот говоря о блокаде, говорит, что там все связи рушились. Но вот была эта связь семьи.
Причем эта связь была страшная, потому что надо было делить пайку, особенно тем, у кого были иждивенцы. Иждивенская карточка, она не предполагала выживания человека вообще. То есть человек делил свою еду. Ну, для нас это звучит нормально, но что значит? Это когда у тебя 140 граммов хлеба на день. То есть ты ненавидишь свою семью, свою мать, своего сына. Ты ненавидишь, но ты делишь. Ты ненавидишь, потому что ты делишь, но ты делишь. И все связи опадают, кроме этой связи. Это первое. Сила коротких связей. Уход от обществ, уход от общественных, от больших, от широких связей. Обратите внимание, на что стал похож Facebook. Те, кто в Фейсбуке. Ну вот, Сергей смеется. То есть то, что когда-то колосилось и пело, сейчас не колосится и не поет. Да? Там есть несколько людей, которых мы знаем лично или так давно знаем по Фейсбуку, что мы в них более или менее уверены, к которым мы целенаправленно ходим и там разговариваем. И, наконец, третий вариант. За что удержаться, если нет общей нормы? И тут я еще к одному человеку обращаюсь, к Мирабу Константиновичу Мамардашвили, у которого, кстати, на днях был день рождения, философе, который философствовал, а не писал книг. Книги его потом были собраны из лекций, которые он читал студентам. Вот. Человека, который жил в такое отвратительное время, время потемок, 70-е годы. Знаете, сейчас для человека жить очень трудно, а в 70-е для философа было так же трудно жить, как сейчас для человека, для нас с вами. Вот. Что он говорил? Он говорил, что нужно искать, банально прозвучит, внутреннюю свободу. То есть так он не формулировал, я просто сокращаю. Он так ужасно сформулировать не мог, а я могу. Вот. Он говорил о том, что есть определенная точка, на которой ты должен упрямо находиться. Хочешь, не хочешь. Упрямо находиться на этой точке, невыносимо находиться. Говорит, усилие удержаться на некой исторической человеческой точке, неподвижной точке, обезумевшей кривой. То есть обезумевшая кривая – это то, что вокруг нас, и то, в чем мы живем, и то, что вот нас вот так болтает. А эта точка одна – мысль. Мысль. Дело в том, что мысль, пожалуй, самая свободная в человеке, потому что, и тут Мамардашвили говорит, можно заставить не делать, можно заставить лгать, можно заставить выражать свою мысль или не выражать ее, но нельзя заставить не думать. Не думать. Или изменить внешней силой то, что я думаю. Вот такого рода явления и называются свободой. Вот если ты на этой точке удерживаешься, это можно назвать героическим сознанием. Героическое сознание заключается в том, чтобы мыслить точно. Потому что дьявол играет с нами в кости, когда мы не мыслим точно. Ну, что такое? Что нам не дает мыслить точно? Ну, например, надежда. Надежда. Тот же Мамардашвили называет ее охапкой сена перед мордой осла. То есть надежда, ну вот не далее, как сегодня я оставляла там свое животное на очень моего близкого и дорогого друга, который надеется на будущее и уверен в будущем. И я каждый раз чувствую себя рядом с ним неловко, потому что бывают ситуации, в которых ты оказываешься, и вдруг ты понимаешь, что надежда – это кадавр. Надежда – это всегда надежда на внешнее. Надежда никогда не надежда на себя. Даже в себя может быть вера. Да и то такая, знаете, дискретная. Ты не веришь в себя круглые сутки, все года своей жизни. А надежда, она фальшива в конечном счете. Еще один мой любимец,
Альбер Камю в своей самой маленькой такой работе, замечательная такая штука, которая называется «Миф о Сизифе». Ну, его прочитать там 1,5 страницы, я не буду пересказывать. Миф о Сизифе греческий все знают, да, как он этот камень тянул на вершину, камень падал вниз. И вот наш Валентин Кудович сейчас издал книгу, которая называется «Сизифа треба уявлять себе». Уявить себе счастливым, это цитата из Камю. Почему счастлив человек, чья вот вечная, задумайтесь, судьба в том, чтобы втаскивать камень, который летит вниз? А вот Камю отвечает на это просто. Он говорит, ясность видения, то есть безнадежность, которая должна была стать его проклятием, стала его победой. Нет судьбы, которую не превозмогло бы презрение. То есть, что это значит? Это значит, что ты говоришь миру «нет». Ты говоришь миру «нет». По той простой причине, что ты ясно этот мир видишь. Ясно этот мир видишь. Ты презираешь то, к чему тебя приписали. Той судьбе, которой тебе предписали боги. Скажите, пожалуйста, Лилечка, а сколько нам еще времени осталось? 5 минут? Ну, тогда я о быкове. И когда мы успеем поговорить? Может, в перерыве? Может, еще будет перерыв какой-то? Так само 5 хвилин? Ой, какая трагедия. Так вот, мои хорошие. Если говорить о Василии Быкове, о котором я главным образом собиралась сегодня говорить, но меня унесло, вот, то, в принципе, все, что он пишет, сводится к тому моменту, когда надежды уже не существует. Когда существует только вот эта вот ясность сознания. Ты понимаешь, что ты приговорен. Мы всегда приговорены. Вот в чем история. Вот. Ты понимаешь, что надеяться ни на что внешнее нельзя. Степанида в знаке беды понадеялась на советскую власть. Она была беднота. Вот. В итоге произошло то, что произошло. И мы все знаем, что бомба так и осталась лежать на Узроуку. Да? Нет надежды на героическую смерть. Вот хотелось бы, по крайней мере, умереть красиво. Так тебе не дают умереть красиво. Никто о твоей смерти не узнает. Как умирает Олесь Мороз в «Обелиске». Мало того, я не знаю, читали ли вы «Обелиск». Не читали. Имеет смысл. Учитель, который остался учительствовать после прихода нацистов, и ученики, которого там совершали какие-то достаточно, в общем, невинные вещи, но те вещи, которые грозили смертью, и который предпочел погибнуть вместе с учениками, как Януш Корчик тот же. Вот. Так вот, его имя было проклято. Мороз, вся коллизия этой повести в том, что имя Мороза проклято, что его даже на обелиске потом лишь дописали огромным усилием конкретного человека. Почему? А потому что он при нацистах работал. Значит, он фашист. Значит, он сотрудник. Значит, он сотрудничал с оккупантами. Вот. Какая красивая смерть, например, у Сотникова, который мало того, что с пневмонией, мало того, что ранен, так еще и он испытывает это мучительное сознание, когда он видит, что его будут вешать. Все это время, когда он идет к месту казни, когда его, там, он отчасти идет сам, отчасти его рыбак ведет, он все время думает, что его расстреляют. Расстрелять его не расстреливают, его вешают. И вот этот вот позор повешения, и вот этот вот выбор этой мучительной смерти, человека, который знает, что его жизнь, в общем, прошла зря. Он ничего не сделал, ничего не успел.
Он немного повоевал, он закончил 2 курса педагогического института. Вот он сейчас, в принципе, из-за его болезни они попали в эту западню. Вот. И не попали, так, может быть, и рыбак бы не скурвился, а был бы нормальным партизаном. То есть все это он понимает. И за них сидит староста. Вот. Петр, который им отдал овцу, чтобы они отнесли ее в партизанский отряд. И за них сидит женщина, которую его привели, собственно, уложить, потому что он болен. Вот. И за них ее тоже повесят. Он прекрасно понимает это. Тем не менее, вот эта бесславная смерть, выбираемая с... Знаете, иногда смерти надо сказать «да». Иногда смерти надо сказать «да». Но вот что мне, говоря о Быкове, хотелось бы еще сказать. Знаете, есть у Быкова такой рассказ «Желтый песочек». Он коротенький. Там несколько человек везут в Куропаты расстреливать. Вот, везут следователь НКВД и несколько конвойных. Слова «Куропаты» там нет, но понятно куда, потому что дорога лежит через Зеленый Луг, и мы все понимаем, где там, о чем там речь. И вот там, собственно, несколько человек. Интеллигент, бывший белый офицер. Вор московский, молодой поэт, старый крестьянин, чекист, который сам сажал и расстреливал, и теперь его везут расстреливать, коммунист. И вот наступает момент, когда вдруг у машины кончается бензин. И за бензином отправляются 3 из 4. За бензином отправляются 3 из 4. Остается с ними, с этими людьми, один. Что делают эти люди? Они вытаскивают машину из песка. Машину, которая повезет их на расстрел. Кто красиво умирает там? Красиво умирает вор. И достойно умирает интеллигент, помолясь. Все это время нет ни разговоров, нет никакой бы то ни было солидарности. Все время, что они едут, есть подозрение и конфликтность. Так вот, этот рассказ меня потряс, потому что Быков знал о Беларуси гораздо больше, чем мы, когда мы говорим о счастливой Беларуси будущего. Так вот, люди в темные времена могут жить. То есть мы-то все живем где-то в серединке, но в крайних точках могут жить как Сотников и могут жить как герои «Желтого песочка». Не мне говорить и указывать кому-то, как следует прожить. Я сама знаю, что такое ледяной камень, кирпич внутри тебя, кирпич ужаса, который с тобой много-много месяцев подряд. Но я за то, чтобы мы в темные времена хотя бы говорили себе, вот сегодня я еще поцепляюсь за какую-то норму. Возможно, за норму Быкова, возможно, за норму Виктора Франкла, возможно, за норму Лидии Гинзбург, возможно, за норму Арендт. А завтра я посмотрю. А сегодня я поцепляюсь еще. Спасибо. Дзякуй вялікі, Юля. На жаль, у нас сапраўды не засталося часу на пытанні, але я думаю, што кулуарна ўсё, што вас цікавіла, вы можете звярнуцца да Юлі, і яна вам адкажа. Я вообще досягаемость. Спасибо. Дзякуй, сябры, і праз 3 хвіліны наша наступная імпрэза. Марына Козловская, модераторка, запрашаю. Скажи уже про что, импреза.
Я вас как бы... Вот... Нет. Мне просто будет простей ускокваць і чытаць стоячы, калі прырода гэтага будзе патрабаваць. Я вось там вось. Ты сядай сярэдзіне. Дорогие сябры, вітаем вас. Мы спрачаліся толькі што на познаньскай радмове. Нечаканай імпрэзай. Глядзіце. Андрей Хаданович «Дикое полявание короля Стаха». Да? Что-то тут не так. На презентации... Удала придумал назву. Галоўнае ўпершыню. На презентации вершаў да оперы Вольги Падгайскай. Меня зовут Марина Козловская. Я буду мадыраваць гэтую сустрэчу і, уласна, прадстаўлю маіх суразмоўцаў. З аднаго боку Андрей Хаданович, паэта, перакладчык, папулярызатар літаратуры, літаратурны блогер і тут суаўтар оперы, неспадзявана. І Ганна Каспярович, ілюстратарка вось гэтай цудоўнай кніжкі. Калі вы яшчэ яе не трымалі ў руках, вельмі вам рэкамендую, гэта эстэтычная асалода. Рада, што беларускі кнігадрук рухаецца ў бок эстэтычных асалодаў. Скажу пра Ганну, што яна перамагла у номінацыі ілюстрацыя акурат з гэтай працай у конкурсе сёлетнім арт-прадмова. Можна яе павіншаваць з гэтым. Ну што, будзем пачынаць нашу размову і пачынаць... Хочаш чытаць? Ну давай. А вот для затравачкі пачнём з вершаў. Пытанне да залі. Колькі гадоў было Андрэю Беларэцкаму, цёзку майму. Сёння будзе шмат Андрэяў. Тут Анджэйкі у Польшчы і свеце. Будзе Андрэй Беларэцкі, будзе актыўна Андрэй Свеціловіч і будзе суаўтар гэтай кнігі Андрэй Хаданович. Колькі гадоў было Беларэцкаму? Дякуй, шановны дырыжор. Я стары, я вельмі стары. 96-гадовы. Я палюю з даўняй пары на забытыя песні і словы. Я шукальнік сівых легенд, што вандроўкамі край свой меряе. Гэткіх дражняць інтэлігент, запрашаючы у жандармерію. Топяць край у крыві і дрыгве, ды не ўмерла надзея ціхая, бо яшчэ Беларусь жыве, покуль мова песнею дыхае. Я рвануў на злом галавы у фальклорную экспедыцыю, пад нагамі пашча дрыгвы, а з нябёс перун з навальніцаю. Раскажы, як у лютай жудзе ледзь не згінуў дурны юнача. Запрашаю у краіну, дзе паляванне дзікае скача. Нам трэба ўявіць кантэкст, правда? Трошкі сабе ўявіць гісторыю гэтага дзіўнага, неспадзяванага праекта. «Дикое поляванне» Караткевича тэкст дастаткова далюблены, я б так сказала. Да? Далюблены не толькі чытачом, але далюблены, як бы гэта акрэсліць, інтэрпрэтатарамі. Ну, давайте лічыць. Ёсць фільм Валерія Рубінчыка, які стаў першым савецкім хорарам. Да? «Дикая охота короля Стаха» з прыгожай, адпаведнай моманту музыка Евгена Глебова. Можа быць, найлепшае, што ёсць у гэтым фільме, это музыка Евгена Глебова. Быў і ёсць, напэўна, спектакль
Уладзіміра Савіцкага, які раней ішоў на малой сцэне купалаўскага тэатра, а пасля пераехаў у тэатр юнага гледача. Ёсць опера Уладзіміра Солтана, якая да нядаўняга часу прынамсі ішла ў оперным тэатры. Ну, то бок ёсць пэўны набор інтэрпрэтацый, пэўны набор бачанняў. І тут раптам у 2023 годзе з'яўляецца новая інтэрпрэтацыя. Можа быць, я задам гэтае пытанне Андрэю, адрасую яго Андрэю. Па-першае, навошта? Ну, процьма тэкстаў, у якіх яшчэ ніхто не патаптаўся. І не трэба там ні з кім сапаборнічаць, здавалася б. І чыя ўвогуле гэта была ідэя гэтай авантюры? Узяць і праспяваць дзікае паляванне. Я калі браўся за гэта, атрымаўшы, зразумела, замову, я нават уже не магу сказаць, хто першы. Здаецца, гэта адначасова было. Мікалай Халезін, які збіраўся гэта ўсё ставіць, і Вольга Падгайская, якая атрымала уже ад Мікалая Халезіна, але да яе ён, можа быць, на дзень раней звярнуўся. Яна паставіла яго перад фактам. Дружыць яна будзе з медвежонкам, помніце, вядомы мульцік, у сэнсе, калі яна за гэта возьмецца, яна за гэта возьмецца з Хадановічам. Што было рабіць Халезіну? Наступнага дня мне расказалі, што ён найлепшы беларускі паэт, безумоўна, і рэжысёр будзе працаваць са мною як з патэнцыйным аўтарам лібрэта. Я схапіўся за галаву, атрымаўшы ліст, і першая думка, а ці не зрабіць вам, дарагія сябры, оперу па якім-небудзь іншым творы Уладзіміра Караткевіча. Скажам пра Хрыста, які прызямліўся ў Гародні. Сюжэт валяецца без справы. Актору прапанавалі зыграць непараўнальна важнейшую ролю, чым ягонае акторства. Ні з чым не асацыюецца пасля пачатку украінскай вайны ў 22 годзе. Як гэта можа быць актуальна, як гэта ўсё нас зачэпіць. Я спрабаваў як бы калегам. Але ж ёсць Солтан, ёсць опера, якая даўно, якая лежала нейкі час, рэстаўравалася, аднаўлялася, а потым вярнулася на сцэну. А потым мяне дагнала журналісцкая інфармацыя, пасля якой я падумаў, што я буду гэтым займацца. А інфармацыя вы ведаеце, якія навіны былі пра дзікае паляванне. З лібрэтта і пастаноўкі дзікага палявання знікла фраза «раман» у 20-м пакаленні, ці оперы было ў 12-м пакаленні. У якім пакаленні было ў 20-м ці ў 12-м? Другое пытанне да вас. І адкуль з'явіліся розначытанні? Я магу верно адказаць. Пільная руская перакладчыца вырашыла романтыка Караткевіча рэалістычнымі лекаламі памерыць. Оказывается, что часу прайшло столькі, што замала для 20 пакаленняў. Першы раз Караткевіча адрэдагавалі, уже перакладаючы на рускую мову. Замест 20 з'явілася 12. Але я не пра тое. Роман у 20-м ці 12-м пакаленні «Выходь» знікла са... што я асабіста ўспрыняў, калі не агульную, зразумела, але і асабістую культурную абразу. Зразумела, чаму гэтая фраза знікла. Знікла таму, што іншы раман напісаў «Я выходжу», што толькі падкрэсліла фантастычную актуальнасць дзікага палявання караля Стаха. Гэты твор пра нас у Беларусі дзейнічае і палюе дзікае паляванне. І калі інтэрпрэтацыі папярэднія Караткевіча лятуць міма, у музей, пад шкло, у пыл
архіўны, кудысьці вось у разряд железабетоннай ці мармурова-бронзавай класікі, якая не чапляе за сучасныя нервы. Я не пра арыгінал, арыгінал чапляе. Колькі чытае людзей, столькі марыць, плача, усхліпвае і гэтак далей над гэтым тэкстам. Як вернуць гэтую інтэрпрэтацыю, як вернуць Караткевіча са сцэны, як бы каб бумерангам загучала Беларусь. Адказ. Вяртаюся потым у Лондоне 15 верасня, калі пры тысячах людзей, а там на 1500 заля цэнтру мастацтва ў Барбікан адбылося 4 аншлагі, я зразумеў, Мікалай Халезін зрабіў падарунак жонцы і паплечніцы Наталлі Калядзе. Ейны бацька, прафесор Андрэй Каляда, які шмат гадоў займаўся з акторамі, акторскім мастацтвам, начытаў Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Гэтая замова рабілася па вялікім рахунку, каб голас Андрэя Каляды мог прамовіць са сцэны: «Я стары, я ўжо вельмі стары чалавек». У Барбікане гучаў пачатак, гучала заканчэнне аповесці і гучалі лісты, якія, як мы ведаем, Дубатоўк пісаў Андрэю Беларэцкаму. Я гэтага не ведал, я чэсна гэта перапісваў вершамі, думаючы, што так яно і будзе. Як я не ведал, што напрыканцы пастаноўкі шчаслівага Беларэцкага і шчаслівую Надзею Яноўскую возьмуць пад рукі людзі, якія падазрона нагадваюць сучасных беларускіх амонаўцаў, і гэтым скончыцца сцэнічнае ўвасабленне ў Барбікане. Мне было вельмі важна выпісаць псіхатэрапеўтычны ці нейкі сцэнар супрацьстаяння страху. У Караткевіча гэта па пальцах раскладзена. Не так страшны цмок. Юля Чарняўская толькі што пра шварцаўскага цмока расказвала, як яго малююць. Перамога над страхам — гэта дзве траціны, 3/4 канчатковай перамогі над злом. Уявіць, як зло можа быць пераможанае, не міфалагізаваць яго, пабачыць за таемнымі нейкімі надпрыроднымі сіламі проста хітранькую змову людзей, якія дурылі народ, каб трымаць іх пад сваім кантролем. Гэта ўсё пра нашу сітуацыю. Карацей, я прыняў гэтую замову, а далей пачалася моя ўласная псіхатэрапія. Я шчыра ўдзячны Калядзе і Каляду, Андрэю Каляду, Міколу Халезіну, Вользе Падгайскай, за тое, што калі у цябе выпадае ўсё з рук, калі ты не можаш ні халеры напісаць, ні радочка, калі тебе все здаўлена, калі ты згубіў фактычна голас, бо здавалася, што 24 лютага шмат што згубіла сэнс, у тым ліку нашы літаратурныя цудоўныя заняткі, якія не вытрымліваюць экзамена рэчаіснасцю, якая пераўзышла нашыя там думкі пра яе. Такія штукі, як дэдлайн, такія штукі, як наяўны сюжэт, які да мяне выдумалі, канкрэтна пастаўленая задача дазваляе забыць пра... Не магу я да вечара зняць некалькіх дыктатараў, якія перашкаджаюць жыць людзям у нашым рэгіёне і ў свеце. Але магу напісаць 20 радкоў лібрэтта і стэп-бай-стэп ставіць сабе і здзяйсняць здзяйсняльныя задачи. А вот іншае пытанне, чаму геніальны Караткевіч здзяйсняльная задача? Здавалася б, чалавек павінен быў ператрухнуць і ўцячы. Такое пытанне. Глядзі.
Тое, што з табой адбылося у дзікім паляванні, гэта, па-першае, не першы твой досвед працы з тэатрам, бо, прынамсі, быў пераклад Дон Жуана для светлай памяці купалаўскага тэатра некалі. Але гэта быў пераклад. А што вось гэта, калі не пераклад? Так вот, пытанне да цябе, што гэта? Чым гэта адрозніваецца ад перакладу і як ты ўвогуле сам для сябе вырашыў пытанне з аўтарством? Вельмі проста. Я паставіўся да гэтага праекту як да шырокага разумення паэтычнага пераклада. Я не першы, гэта другая моя спроба напісаць вершы Владимира Караткевича. Спроба пафантазіяваць, як бы гэта напісаў Владимир Караткевич. Некалькі гадоў таму я размінаўся і спрабаваў гэта зрабіць. Магу на секунд на 30-40 агучыць фрагмент такой разминкі. На юбілеі Караткевича я вырашыў з дапамогай старонкі Будьма портала павіншаваць яго з днём народзінаў перакладам Владимира Караткевича на беларускую мову. Караткевич пісаў на 2 мовах і ладны, можа быць па-польску, можа быць яшчэ на чымсьці, што мне невядома, але захаваўся корпус рускамоўных тэкстаў Караткевича. Я паспрабаваў нешта з іх абеларусіць. Напрыклад, такое. Абрыдла ныть у цямрэчы. Цямрэча шчасця не дасць. Спявайма светлыя рэчы. Розум, радасць і страсць. Люблю святло і хараствое, не веру ў пануры верш, бо слаўлю ўсё, што жывое, чым у жыцці жывеш. Сярод задухі і бруду, і злосці самой на злосць буду верыць, як цуду сонцу, якое ёсць. Ёсць і цемры ўсё меней, ёсць і ўсё больш вясны. І сонечнае праменне разгоніць кашмар начны. 54 год, 24-гадовы Караткевич да з'яўлення ў часопісе дзікага палявання караля напісанае Стаха. дзікае паляванне. Да з'яўлення застаецца 10 гадоў, але першая версія юным студэнтам Кіеўскага універсітэта пра гэта яшчэ, скажам, першая версія напісана 20-гадовым. Пасля такіх рэчаў можна паспрабаваць яшчэ больш нахабны пераклад з прозы Владимира Караткевича на вершы Владимира Караткевича і геніяльныя падказкі для аўтара лібрэта яны ж ёсць. Караткевич паэт, які, па тэхнічных прычынах чамусьці не напісаў дзікае паляванне вершам. Але ён напісаў: на Беларусі Бог жыве. Ён напісаў «Дзе мой край», беларускую песню, як правільна называецца гэты верш, і шэраг улюбёных нам тэкстаў. Я працу над дзікім паляваннем пачаў нават не з перачытвання палявання, а з перачытваннем кнігі, магчыма, найлепшай кнігі беларускай паэзіі, кнігі пад назваю «Моя Іліада», дзе ёсць найлепшыя балады Караткевича. Непарныя радочкі крышачку даўжэйшыя, парныя радочкі крышачку карацейшыя, фірмовы прапушчаны склад, сінкопа, якая пластычную робіць баладу. Я спрабаваў ёсць пераклады класікі, а ёсць пераклады жывых аўтараў, якія ведаюць тваю мову і могуць аўтарызаваць. Я паспрабаваў сабе сітуацыю уявіць, ты робіш тэкст, які мусіш паказаць чалавеку, які будзе гэта аўтарызоўваць. Максімальна трымацца паэтыкі, якую ты любіш дзесяцігоддзямі. Я дзесяцігоддзямі люблю, як дурань, плачу, як бабёр.
калі я глядзеў дзікае паляванне рубінчыка згаданага, я глядзеў у 79-м годзе, калі яго паказвалі прэм'ерна. Далёка за межамі Беларусі мама, як хваравітага дзіцёнка, мяне вывезла на Чорнае море лёгкія падлічыць, і мы ў адкрыты кінотэатр хадзілі. Мне здаецца, мама на фоне гонару, што аншлаг, што людзі ломяцца, што выходзяць і ўсе задаволеныя. А ведаеш, гэта наш аўтар сказала мне, наш беларускі аўтар Владимир Караткевич сказала мне рускамоўная мама рускамоўнаму дзіцёнку Андрюшу Хадановичу. Мне здаецца, вельмі спадабалася. Калі зірнуць на інфармацыю, якая ёсць на кнізе, там пазначана, што аўтарам лібрэта гэтага спектакля выступіў Мікалай Халезін. Ты сябе падпісваеш як аўтар вершаў. Распавядзі, калі ласка, тут важна вычапіць гісторыю, бо у Караткевіча дзікае паляванне гэта слаёны піражок. Там вельмі многа планаў, падтэкстаў, сімвалаў, якія, прызнаемся шчыра, вельмі складана паказаць на сцэне, таму што ты абмежаваны ресурсам часавым, сімвалічным і гэтак далей. Хто гэтую гісторыю збіраў і наколькі ты быў у гэтым свабодны? У гэтай гісторыі столькі суаўтараў, пачынаючы з галоўнага суаўтара Владимира Караткевича, без якога нічога б не было, это адно. А другое, слова лібрэта, вельмі шматзначнае слова. Перад тым, я думал, як падпісаць, які даць падзагаловак этому дзікае паляванне. Падпісаць проста дзікае паляванне караля Стаха, людзі абрагочуцца, яны ўжо ведаюць аўтара дзікае паляванне караля Стаха. Подписать либретто. Я начинаю гуглить либретто. С Википедии первое, что я вычэпліваю, это не самастойны твор, які мае службовае значэнне ў кантэксце сінтэтычнага мастацтва. Читаю я и думаю, что мне штосьці ў душы не іграе. Другое, з дзяцінства я прызвычаіўся, што лібрэта гэта яшчэ і кароткае апісанне. Мы прыходзім у балет, мы разгортваем праграмку, лебедзі ці Жизель танчуць, а кароткае лібрэта тлумачыць, што там ёсць. У прынцыпе, ў гэтым сэнсе лібрэта напісаў Мікалай Халезін, які ад пачатку падзеліў на... Потым усё атрымалася па-іншаму. Потым атрымалася, што Хаданович напісаў крышачку болей, чым змяшчае жанр, а Вольга Падгайская напісала яшчэ больш, чым можа вытрымаць нават 3-гадзіннае. Таму ўсё не кату пад хвост ці сабаку, але чвэрць матэрыялу, а можа, ладны кавалак гэтага матэрыялу перакройваўся, і ўсё гэта стройнае аддзяленне змянілася на іншае, але можа быць і не менш стройнае. На сцэне з'яўляліся загалоўкі. Вось гэтыя загалоўкі прыдумаў Мікалай Халезін, гэтых загалоўкаў у тэксце тут няма. А яшчэ, што я зарабіў, чаму не называю гэта лібрэта, я вернуў у кніжку крыху пару эпізодаў, якія вылецелі з... так склалася. Напрыклад, эпізод, дзе судовы прыстаў прыязджае разбіраць загадкавую смерць Андрэя Свяціловіча. І дзе ён у адказ на яго дакоры і пытанне, што ж гэта такое адбываецца, агучвае ледзь не даслоўна, вы же самі ўсё понимаете.
трасца, як можна адмаўляцца ад такога смачнага кавалка, нават калі ён не прагучаў са сцэны міжнароднага цэнтра мастацтва ў Барбікан у Лондоне. Таму ў кніжачцы стаіць зорачка, што гэтая сцэна. А вось як цудоўна мастачка Ганна Каспяровіч перадала гэту кідкую фразу у кнізе. Карацей, я так наабум крыху адказваю першае, што прыходзіць зараз да галавы. А яшчэ я паспрабаваў чытаць лібрэтта оперы Солтана. Я зразумеў, чым тэкст у гэтай кнізе адрозніваецца ад таго, што піша Вікіпедыя. Службовага тэкста, які служыць, выконвае сваю ролю ў сінтэтычным мастацтве і не мае сэнсу па-за гэтай роляй у сінтэтычным мастацтве. Мне нахабна уявілася, што гэтыя тэксты можна чытаць нават па-за геніальнай музыкай Вольгі Падгайскай. Мне вельмі падабаецца, як яна інтэрпрэтавала, перавыдумала Караткевіча. Мне вельмі падабаецца, як гэта пастаўлена. Яшчэ адзін момант. Будзеш пытацца, ці зараз магу сказаць пра тое, як спевакі і драматычныя акторы разам на сцэне, як гэта ўсё аўтар лібрэціст. Буду пытацца. Тады маўчу. Я трошки до Ганны пристану з пытаннем. У кожнага з нас свая гісторыя адносінаў з Караткевічам. Напэўна, ён рэдкі беларускі пісьменнік, з якім у нас ёсць гісторыя адносінаў. Да? Калі ты можаш дакладна ўзгадаць, з якога тэксту ўсё пачалося. Да, у які момант гэта адбылося і як. У мяне, допустим, гэта была адна з першых кніжак беларускай літаратуры, якія я ўвогуле памятаю. Гадоў, можа, класе ў 7. Я чытала першы, акурат было дзікае паляванне, прычым я яго чытала ў перакладзе на рускую мову. Але как бы, ну, нешта адбылося, да, нейкая хімія адбылася. Ці ёсць такі момант у вас вот гэтых стасункаў, і што было найскладаней прыдумаць вось у працы над гэтай кнігай? Калі казаць пра знаёмства з Караткевічам, я не магу сказаць, што вот я дакладна памятаю яго, таму што знаёмства з усімі беларускімі песнярамі адбылося ў мяне дастаткова раптоўна і, ну, не магу сказаць, што гвалтоўна, але праз тое, што я была алімпіядніцай у школе па беларускай мове і літаратуры, усе аўтары, так, яны былі як бы адразу ўсе. Не было такого, што вот зараз мы вывучаем Караткевіча. Таму дакладна ўзгадаць першы твор я не магу, таму што там была маса ўсяго. Калі казаць пра вот это, як перадаць малюнкі на гэтае лібрэтта, бо гэта ўсё мастацтва, агулам, калі мы кажам пра літаратуру і такую арт-абгортку, але мне падаецца, што складанага чагосьці не было, таму што, па-першае, я проста выказвала свае пачуцці ад таго, што я прачытала, таму тут дастаткова шмат, вы можете заўважыць, такіх экспрэсіўных мазкоў, таму што ілюстратар, ён заўсёды апрыёры не дае чытачу убачыць тое, што ён сам прыдумаў. І ён як бы чытае кнігу па малюнках ілюстратара. Таму я хацела даць такую свабоду інтэрпрэтацыі чытачу, каб на кожных ілюстрацыях, ці нават не на кожных, а на нейкіх такіх абстракцыйных, ён мог паглядзець і заўважыць штосьці сваё. Вось. Таму для мяне галоўнае было, каб эта кніжка была шматгранная і шмат інтэрпрэцыйная. Ну, яшчэ, вот у мяне не было, я прызнаюся шчыра, магчымасці
уважліва там прачытаць, паглядзець кнігу, бо яна толькі учора з'явілася. Яна пахне яшчэ друкарскай фарбай. Калі вы Пахне учорашняй друкарскай фарбай. Короче, калі вы з секты наркаманаў, которые вот по гэтым пахам, вельмі рэкамендую, как бы тут можна атрымаць асалоду. Яна акупіць все 39 злотых, якія яна каштуе там у холе. У выдаўца можна набыць гэтую кнігу. Але яна, як мне здаецца, з таго, што я ўбачыла, вельмі трапляе ў гэты тэкст, бо гэта тэкст пра страх. Гарадкевіч, здавалася б, да, жартаўлівы, там дэтэктыў, тыры-пыры, але пры гэтым ён прэпарыруе вось гэты страх, які у нас, якім мы парашытыя, бо ён родавы, гэты страх самога сябе, страх перад родам, да якога ты належыш, ад якога не можаш уцячы. І вось гэта экспрэсія, пра якую вы кажаце, яна такая вельмі караткевічаўская, яна можа таксама даць нейкі штуршок да інтэрпрэтацыі, да пераасэнсавання гэтага караткевічаўскага тэксту. Можа быць, пачытаеш яшчэ трошкі. А давайте пра страх. Сёй той сказаў пасля праслухоўвання, што адбылося дзіўнаватае перацягванне коўдры. Як бы галоўны герой, найбольш актыўны Андрэй Беларэцкі у Караткевіча, а хтосьці паглядзеўшы, можа быць, гэта роля геніяльнай украінскай спявачкі Тамары Калінкінай. Карацей, голас Надзеі Яноўскай выразней загучаў. А можа быць, гэта час, калі ў 20-м оптыка самога нашага слухання наладзілася нарэшце на жаданне пачуць жаночыя галасы, якія яшчэ болей выяўляюцца пра нас сённяшніх. Карацей, я прачытаю у звязцы два зонгі, адзін просто перацікае у другі, і гэта найскладанейшае выпрабаванне на сцэне было для акторкі, якая мусіла, для спявачкі, якая мусіла выкласціся раз, набраць паветра на адной рэпліцы Беларэцкага і выдаць яшчэ нешта мацнейшае, чым выдала. Яна з гэтым справілася геніяльна, а як аўтар лібрэта, то мяркуйце самі. Балотныя яліны. Першая вячэра Беларэцкага з Яноўскай. Яна паказвае яму фамільны, але такі злавесны талісман, келіх, які калісьці кароль Стах падарыў таму самаму выклятаму ў 20-м ці ў 12-м пакаленні Раману Яноўскаму. Сцэна, дзе я балансаваў, каб не ўжыць слова шляхта. Шляхта – гэта тое, чаго не любіў альбо рабіў выгляд, што не любіць Владзімір Караткевіч. Кепскія словы пра беларускую шляхту, той абол, не ведаю, савецкаму харону, тое адступное, што заплаціў савецкі беларускі пісьменнік Владзімір Караткевіч, каб выцягнуць на сонечнае святло ўсё астатняе. Таму ў мяне была задача як бы паказаць здрадлівасць эліты, але не ўжываць гэтага заклятага слова. Праз горла ў мяне наезды на беларускую шляхту не праходзілі. У нашых Яноўская. У наших понурых, прастуджаных келлях пануе задушлівы страх. Вось гэта Рамана Яноўскага келіх, што даў яму сам кароль Стах. Раман закрычаў каралю: «Асцярожна, бо ззаду імчаў дзікі звер». І сябру прамовіў кароль пераможна: «Я веру табе, і ты мне вер». І верыў пасля палявання на зубра Раману Яноўскаму Стах.
ды здрада ашчэрыла рот шаблезуба, бо вораг хадзіў у сябрах. Яго спадкаемцы і гэта эліта чужынцам наш край прадалі. О, колькі нявіннай крывёю паліта, як выклятай Богам зямлі беларэцкі. Надзея Романовна, Господи, не, што з вами? Цішэй прашу. Малы чалавек шукае мяне, ідзе па маю душу. Чуеце крокі над намі якраз сходы. Цяпер калідор, ён прыходзіць, каб нехта з нас смерцю жахлівай памёр. 8 продкаў маіх як адзін. Смерць трымае касё. Малы чалавек балотных елін. І гэта яшчэ не ўсё. Жанчына блакітная гібель нясе. Усё бліжэй яе тень, апроч мяне яго бачылі ўсе. Я ўбачу у апошні дзень. Я вып'ю да дна увесь пякельны боль, за бацькам услед згінуў ім. Малы чалавек, жанчына і кароль, стах з паляваннем сваім. Прывіды скачуць за векам век, сеюць страх і бяду. Чуеце? Зноў малы чалавек беларэцкі. Я зараз яго знайду. Ну і пачынаюцца пошукі маленькага чалавека, што прыводзіць беларэцкага ў бібліятэку, а лібрэтыста прыводзіць да праблемы. Праблема такая, і падказка адначасова. Яшчэ адна дапамога, якую я меў. У мяне загадзя была цыдулачка, шпаргалка. Хто з персанажаў будзе спяваць, а хто з персанажаў будзе гаварыць пад музыку. І з гэтага вылезла фармальная паэтыка, хто як кожны прамаўляе ў гэтым лібрэта. На сцэне палова выканаўцаў гэта оперныя спевакі і спявачкі Украіны. А чаму Украіны? А чаму Украіны? Я думаю, некалькі гэтаму прычын. І адна з гэтых прычын, калі не казаць пра канкрэтную сітуацыю 22-го году, калі некалькі украінцаў з сусветнымі імёнамі апынуліся ў рэлакацыі, апынуліся не ў сваіх оперных тэатрах і былі гатовыя пачуць запрашэнне Халезіна і паўдзельнічаць у гэтым. Другая праблема, чаму такой колькасці беларускіх спевакоў не было. Адгукнулася адна зорка, якая саскочыла па сямейных абставінах у апошні момант. Ну і проста выявілася, што іграць будуць драматычныя акторы беларускія і свабоднага тэатра, а спяваць будуць Тамара Калінкіна, якая прыедзе там з Балгарыі, Андрэй Бандаренка, які прыедзе адтуль, Мікола Губчук, там Сашко Фаркушак, кожны з сваёй сітуацыі. Але ніякая складаная сітуацыя украінскіх актораў не дапамагла б ім удзельнічаць у беларускім праекце, бо самі разумееце, на фоне чаго пасля 24 лютага удзельнічаць у беларускім праекце для украінскага творцы. Каб не інстытут рэпутацыі канкрэтных людзей, і тут я б сказаў Віталій Алексіёнак. Малады дырыжор з сусветным іменем, які яшчэ да 22-го года удзельнічаў у розных міжнародных праектах у Харкаве, у Кіеве, які ездзіў ва ўкраіну з пачаткам вайны і карацей, чалавек, якому адначасова некалькі людзей, некалькі зорак паверылі, і які разам за сабою прывёў іх у гэты праект. Гэта як бы знешняя штука. Унутраная, а ці не самы, а ці адзін з самых украінскіх твораў, пры тым, што ён самы беларускі дзікае паляванне караля Стаха, так як прыдумаў яго Караткевіч. Караткевіч натхнёны украінскім універсітэтам.
Караткевич недавно перачытваў лісця каштанаў. Я Не еще раз дикое полявание. Да, ну. Шлифануться трошки. Не зразумеў зараз, пра што шліфануцца. Гатовы шліфануцца адразу. Я пра што? Андрэй Свеціловіч, які вучыцца ў Кіеўскім універсітэце, якому Караткевич аддае свае біяграфічныя рысы, які вучыцца як Караткевич, які ладзіць там студэнцкія хваляванні, чытаючы вершы Тараса Шэўчэнкі, да якіх уваходзяць тагачасныя сілавікі і арыштоўваюць іх ва універсітэцкіх мурах, што ў Еўропе як бы немагчыма, што б не адбывалася на вуліцы, універсітэцкія муры ахоўныя для пэўнага як бы права. Ну і Андрэй Свеціловіч, які падчас допытаў на пытанне пра нацыянальнасць, беларус Андрэй Свеціловіч адказвае: пішы, украінец, романтычны жэст, карацей. Пасля гэтага ролю Свеціловіча вельмі камфортна было спяваць мэца-сапрана Ірыне Жытынскай. Я яе ўгаворваў: вось все ты рабі па-беларуску, а вось тут скажы ты пышы украінец, праспявай. Па-мойму, ўсё-ткі на фоне хвалявання па-беларуску яна гэта заспявала, але кожны украінец у зале бачыў, што ў найгоршыя, ну не найгоршыя, махровыя савецкія часы быў беларускі пісьменнік, прычым любімы беларусамі пісьменнік, якому балела за Украіну, а беларусы глядзелі як без акцэнта, гэта асобная рэч. Лібрэтыст выканаў сваю ролю, а потым у мяне другая роля была хадзіць за кожным выканаўцам, спеваком і спявачкай, вучыць іх правільна вымаўляць беларускую фанетыку. Няма дзвюх бліжэйшых моваў, чым беларуская і украінская. І няма і вялізарная адлегласць у тым, як гэта вымаўляецца. Пышы украінец, да? Паспрабуйце. Подобаецца. Вось на гэтым ца кожны беларус паліцца і кожны украінец паляцца, калі мы спрабуем на мове адно аднаго размаўляць. Але я да чаго яшчэ ввяду. Вельмі важная рэч, чаму я напісаў не лібрэта, а вершы да оперы. Я думаў, што Падгайская дасць мне мелодыі, і я буду як там эстрадны лабух на гатовую рыбку пісаць тэкст, а не халеры. Ты паэт, кажа Падгайская, пішы верш, а я на вершы буду пісаць музыку. Ну, трасца. Але я веду да чаго. Вот я вам зараз белым па чорнаму, уже старонка інакш выглядае. Давайте прачытаю тэкст, які ўжо не пяецца, а чытаецца. Паша Гарадніцкі гэта агучыў усім вам вядомым па разбітым сэрца пацана, але ён яшчэ і віртуозны актор. Тое, што гаворыцца, тут заканчиваются ямбікі і харэйчыкі, школьныя памеры, якія зручна спяваць музыкам, а пачынаецца тое, што немножка хіп-хоп, немножка рэп, што яно рыфмаванае ўсё, але балансуе паміж прозай і паэзіяй фармальна. Року 1601 не было спакою на гэтай зямлі. Беларуская шляхта, а з ёй мужыкі, тут вялікі бунт пачалі. Радавітага пана горскага Стаха назвалі сваім каралём. І толькі Раман Яноўскі інтрыгі падступныя плёў. І пакляўся Стаху Раман быць найлепшым з усіх сяброў. І віно з ім піў за братэрства, і змяшалі ў келіхах кроў. І ў балотных ялінах зладзілі баль, як дзяды святкавалі калісь. А ўначы паехалі ў пушчу паляваць на балотную рысь. Раптам выскачыў з цемры і параніў Рамана драпежны звер. Скочыў Стах людажэру на спіну, меч загнаўшы ў пашчэ ашчэр, але рысь насела на Стаха
і не быць бы яму жывым, каб раман не раскроіў ёй чэрап чаканам сваім баявым, і ляжалі ўтраіх на траве яны, скончыўшы люты бой. І сказаў раман каралю: мы квіты, браця, з табой. Ды раман і яго падручныя, варона і дубатоўк, атруцілі віно і паснулі ўсе. Толькі Стахаў голас не змоўк, і ён казаў, як зробіць шчаслівымі ўсю краіну і ўсіх людзей. А раман яму ударыў у карак мячом, і другі раз яшчэ люцей. І хрыпеў кароль Стах: ты здрадзіў народу і мне, пабрацім былы. Але мы не памром, мы прыскачым да цябе з тагасветнай мглы, да 20-га прыйдзем калена, да ўсіх нашчадкаў тваіх, і не будзе нікому спакою ні ў пекле, ні ў свеце жывых. Перабілі ўсё паляванне, Яноўскі, варона і дубатоўк, прывязалі да коней, пусцілі ў галоп, толькі Стахаў голас не змоўк: да 20-га прыйдзем калена, да ўсіх нашчадкаў тваіх, і не будзе нікому спакою ні ў пекле, ні ў свеце жывых. І нікога з крывавых здраднікаў не насіла доўга зямля, звар'яцеў аб'ездчык варона, дубатоўк загінуў пасля. І Яноўскі конніцу Стаха на балоце сустрэў неўспадзеў, і спяваў дзікі верас, і месяц абыякава з неба глядзеў. Люты крык пралунаў: паляванне! І другі раз яшчэ люцей, і гарэлі вочы гепардаў, вочы коней і вочы людзей. Скача дзікае паляванне, і будзе скакаць увесь час, покуль свет наш існуе. Злітуйся, Господи, з нас. Хацела падсвяціць яшчэ одну такую тэму. З аднаго боку, гэта такі вельмі беларускі тэкст, з якім мы, як супольнасць, яшчэ, як мне здаецца, не далі сабе рады, бо я свята веру ў тое, што школа транслюе традыцыю, такая профдэфармацыя. І гэты тэкст ёсць у школьнай праграме, але ён інтэрпрэтуецца як проста там дэтэктыў па матывах, там Конан Дойла, нічога страшнага, несур'ёзны тэкст. І мы, можа быць, да канца самі яшчэ сабе не ўсвядомілі, пра што 20-гадовы Караткевіч у гэтым тэксце нам гаворыць. Што гэта за паляванне, дзе людзі з роду палююць свае на сваіх. Класна пабудаваная сістэма герояў, шмат двайнікоў, гэта цікава, як гэта на сцэне паказаць. Ёсць рыгор дубатоўк, але ёсць яшчэ адзін рыгор, і раптам адно паляванне змяняецца другім, але гэта бясконцая штука. Нам самім пра гэта трэба думаць у сваім кантэксце. Але што зрабілі вы з камандай? Вы у вельмі, вот мне, пакуль ты чытаў, прыйшла ў галаву гэта ідэя, у вельмі прадаваемай форме, у форме оперы, вырашылі пра гэта распавесці ў сілу розных абставінаў сваёй і чужой публіцы адначасова, бо пастаноўка гэта была у Лондоне, і не факт, што толькі беларусы былі ў глядацкай зале. Палова залі, можа быць, меншая беларусаў. Частка сяброўскіх у Лондоне гэтай сувязі не парваныя, вельмі актыўна працуюць украінцаў. І шмат невінных абсалютна ангельцаў, якія мусілі разам з героямі прайсці праз усе гэтыя балотныя еліны, праз яноўскую дрыгву, праз усе гэтыя рэчы. Пытанне гэтым спектаклем той публіцы, якая пра нас нічога не ведае. Бо гэта 23-й год, мы ўжо не ў павестцы. Усе забыліся даўно, што там было ў 20-м, калі ўвогуле нейкім чынам гэта для сябе асацыявалі. Мы ўжо саўдзельнікі вайны, і як бы это накладае таксама сваю адказнасць. Што гэтым тэкстам мы транслюем не сабе, свету, як табе здаецца?
думаю, што гэта ёсць у Караткевіча якраз там, дзе Беларэцкі пачуў ад Свяціловіча гэтае «пішы, украінец», а далей ідзе рэфлексія. Гэтыя словы вартыя сотняў куляў, бо яны пра еднасць. Бо калі мы ведаем механізмы, імперскія механізмы, якія жывуць паводле прынцыпа «падзяляй і уладар», Караткевіч гэта чорным па белым піша. Няма раптам пасля ўсіх гэтых беларускіх патрыятычных і украінскіх патрыятычных рэчаў гучыць крык «няма беларусаў і украінцаў, калі на спіне імперскі бізон». Да? І гэта вельмі выразна прачыталася. А тым, хто не зразумеў, кожны на сядзенне Барбікана 4 разы по 1500 человек у зале атрымалі паштоўкі, напісаныя украінскімі дзецьмі. Як гэта арганізавала Наталья Каляда, я не ведаю, але гэта пісалі хлопчыкі і дзяўчаткі, якім было 6 гадоў, 5 гадоў, 8 гадоў. Хтосьці з іх згубіў бацькоў на фронте, хтосьці цяпер жыве ў непоўнай сям'і, большасць з іх не жывуць дома, хтосьці пераехаў у іншы рэгіён Украіны, а хтосьці жыве ўжо за мяжою. У кожным з гэтых словаў, парадаксальна, там няма скаргаў і плачу. Там ёсць словы кагосьці мацнейшага, каму досвед, страшны досвед, дае нейкае дадатковае права сказаць словы падтрымкі, сказаць «не бойся», сказаць «дапамажы сябру», сказаць «любі тых людзей». Хлопчык з Херсона 6гадовы напісаў ей «любі блізкіх, які любі сваіх бацькоў, сваіх сяброў, а калі не будзеш любіць, я прыйду і цябе пакусаю». Праклён у стылістыцы Караткевіча нейкі магічны. І паспрабуй тут не любіць сваіх блізкіх, калі маленькі херсонскі хлопчык гразіцца прыйсці і пакусаць. Я думаю, што кожны, хто... Карацей, гэта ўсё працуе. Я столькі ўсяго сказаў, што застаецца толькі крышачку агучыць Свяціловіча, правда? Чалавека, які прынёс сябе ў ахвяру. Ты акурат вот рассказывал, да, про Кіеўскі універсітэт і тое, што Караткевіч у гэтага персонажа сваю біяграфію укладае і забівае яго. Это таксама з пазіцыі псіхалогіі творчасці цікавая тэма для таго, каб паразважаць, да? Як не беларэцкім сябе зрабіць, хаця яны двойнікі, абодва Андрэя, адзін Свеці, другі Бела, вот это ўсе рыцары святла, але ён бярэ і свайго... Рыцары святла, воіны святла. Хай воіны. Ён бярэ яго і забівае. Давай жа агуч. Тэкст, з якога напраўду ўсё пачалося ў лібрэта. Я чесна сел перачытваць Караткевіча і дачытаў да абзаца пра гісторыю Свяціловіча, да таго, як ён, 18-гадовы, закохваецца ў зусім маленькую дзяўчынку. Шмат гадоў, як яшчэ не паўнагадовую Надзю Яноўскую, да, і ўсё там вот такое. І як бы я спыняюся, пачынаю проста ў нататніку на палях там у кніжкі пісаць такое. Кружыць надзея хлапцу галаву, дзьме у паляўнічы рог. Мне 23 і не дажыву да 24. Зорка надзея узышла над зямлёй і запаліла святло, хоць неимоверной надеи моей только 13 было. Песни свободы праз цемру вялі, вабіў навукаю свет,
Школа любові до родной земли, Киевский университет. Конная смерть ляціць уначы, вер ці не вер у яе, той, каго верным сябрам лічыў. Заўтра цябе заб'е. Ну і вершыня караткевіцкай двухсэнсоўнасці. Самыя ўзнёслыя словы Андрэй Свеціловіч гаворыць, як вы помніце, апошні раз з'яўляючыся на сцэне перад тым, як яго завабяць у пастку і падступна заб'юць. Я спрабую знайсці гэты тэкст. Зараз, спадзяюся, знайду. Каб зямля не насіла і каб іх пякельны гнеў пакараў тых, што топчуць ботамі скарб залатых нашых слоў і спраў. За пакрыўджаную зямлю, за пакутны яе народ Каліноўскі выбраў пятлю і Пяроўская, і шафот. І моя любоў, як яны, мне надзеяй ззяе ўваччу, і няма такое цаны, што за волю не заплачу. Згіньце прэч, імперій муры, паляванне, дзікае згінь. Нас чакае сонца ўгары і чароўная далячынь. Гэтае нас чакае сонца ўгары і чароўная далячынь. Даслоўная цытата з прозы Владзіміра Караткевіча. Як ён так у прозе піша цытатамі, якія проста кладуцца на баладу, часам і рыфмаў не трэба было прыдумваць. Усё гэта у прозе пра дзікае паляванне схавана. Задам Ганне пытанне, можа быць, Ганна ведае адказ на гэтае пытанне. Тут ёсць чорныя старонкі, белыя старонкі. Наколькі гэта штука, якая залежала ад сюжэту, ад паваротаў сюжэту. Што гэта загадка мусіць сказаць чытачу? Я вельмі люблю гэтае пытанне як мастачка, таму што заўсёды ты спачатку напішаш нейкую карціну, зробіш твор, а потым табе задаюць пытанне, што аўтар хацеў гэтым сказаць. Ну, як бы нічога не хацеў сказаць. Олімпіадна Ну, так, і Чаму табе- хацеў аўтар научыць? І табе потым прыходзіцца прыдумляць, што ты хацеў гэтым сказаць. Ну, магу прыдумаць. Значыцца, як было сказана раней, што кніжка ў нас шматгранная, шматплянавая і двусэнсоўная, што там некалькі паляванняў, некалькі герояў. І, напрыклад, кніга таксама мае дзве вокладкі. Адна вот такая, як бы тытульная, скажем, але таксама магчыма зрабіць яе і з Караткевічам. І, дарэчы, я толькі што заўважыла, што, напрыклад, ну, як я казала раней, што ілюстрацыі ёсць такія у імпрэсійным стылі, і кожны бачыць сваё штосьці. Але нават у, скажем так, нейкай рэалістычнай ілюстрацыі, напрыклад, вот там трэцяя ілюстрацыя, я гэта пісала як коні, яны недзе вот лятуць, ну, скажем, па зямлі, то бок альбо максімум у паветры недзе, ну, хутчэй па зямлі. І выдавец, калі мы думалі над кнігай, яна сказала: ой, а давайте зробім вот тут такое кола, выражам і зробім там, напрыклад, белы месяц, і што на ім лятуць коні. Я такая: окей, то бок вы так інтэрпрэтавалі маю ілюстрацыю, і гэта так цікава, што нават у звычайнай, ну, скажем, праўда, для мяне відавочнай рэчы, што мне здавалася, што яны там па зямлі як бы бягуць, а аказваецца, што яны лятуць на фоне месяца для кагосьці. Таму заахвочваю кожную ілюстрацыю праглядзець двусэнсоўна, магчыма, трысэнсоўна і шматсэнсоўна, і заўважыць штосьці свае. Там, дарэчы, у Караткевіча дзікае паляванне напрыканцы легенды гістарычнай, но па зямлі скача, а у фінале
над зямлёй яно набывае такое універсальнае сімвалічнае значэнне, то можа быць можа быць, бо гэта тэкст, які нам дазваляе падключаць сваю фантазію. Уласна, адно з апошніх пытанняў, і мне б хацелася, можа быць, каб Андрэй яшчэ трошкі пачытаў і каб вы маглі задаць пытанне, калі яны ў вас ёсць. І пытанне пра досвед працы з Вольгай, бо ты пачынаў гэта, но, можа быць, не до канца гэта раскрыў, то бок наколькі лёгка было знайсці гэтую агульную мову, бо ты сам па сабе страшна да сябе патрабавальны. З іншага боку, Вольга проста маньяк музычны, да? І яна страшна патрабавальная да таго, што мусіць атрымацца. У цябе сваё бачанне, у яе сваё бачанне. Як вам удалося знайсці гэты баланс? І не забіць адно аднаго ў працэсе? Давайте я анекдот расскажу, ці паў-анекдот такі. У нейкі момант я адпраўляў Вользе тэкст, яна пыталася ў мяне дазволу, а магу я тут два словы месцамі, напрыклад, памяняць, у мяне тут выкрут мелодыі, просяцца, каб гэтыя два словы памяняць. Я казаў, канешне, дасылаў ёй, яна мне. І ў нейкі момант я неўдала штосьці скопі-пасціў. З папярэдняга файла палавіначка радочка у тэлеграмчыку мы перапісваліся, проста прыліпла да новага тэксту. Я пра гэта забыў, даслаў, я думаў, выкрэсліць. Праз месяц у Варшаве адбываюцца пробы, акторы спяваюць, і раптам я разумею, што ў мяне валасы становяцца дыба. Вось гэтая прычэпленая копі-пастам палавінка радочку кладзецца на геніяльную музыку Вольгі Падгайскай. А я не ведаю, плакаць мне, цылаваць яе ў рукі ці душыць яе за шыю. Мяне перапаўняе спектр эмоцый. Я кажу, Вольга, ты ж бачыш, што я тут аблажаўся. Я просто не выкрэсліў тое, што у копі-пасце кепска. Я табе цалкам давяраю. З металам такім, але ў гэтым метале яшчэ і разгубленасць, як гэта так атрымаць ад мяне. У сэнсе, я ў нейкі момант зразумеў, што апошнія тут інстанцыі, і як зробіш, так яно потым зрабілася страшней. Я яшчэ некалькі разоў перачытаў і выкінуў з думкаю пра тое, што выкінула Падгайская, каб слушна менш мне давярала, чым яна давярае. Неяк вот так. Насамрэч, страшна комфортна. Я думаю, што яна сябе адчула, як заўсёды заслужана творцам, але і ты сябе адчуваеш вось гэты момант даверу. Халезін сабраў зорную абсалютна кампанію, зорнае таварыства. Супер мастакі над гэтым працавалі. Супер электроншчыкі дапамагалі Падгайскай з музыкай. Яна, адна з найлепшых, гэта я мягка так на ўсякі выпадак кажу, проста як дылетант, каб дзесьці не схібіць. Адна з найлепшых беларускіх кампазітарак, і гэта слаба сказана. Гульня актораў была фантастычнай. Самым слабым месцам была лагістыка. Мы ўсе рабілі за паўгоду тое, што трэба было зрабіць за 2-3 гады, і прафесіяналы гэтым бы займаліся. Тое, што каштавала ў некалькі разоў болей, чым бюджэт гэтага праекту. Тое, што адна з маіх матывацый выдаць літаратурную гэтую частку, тое, што ў свет пайшло 4
паказы, якія мусілі б так напраўду паказвацца ўвесь час паўсюль, дзе гатовыя гэта пачуць. А беларусаў і нашых паплечнікаў гатовых гэта пачуць ва ўсіх кутках свету дастаткова. Але тут включаецца прагматыка. Опера вельмі дарагая, цацка і каштуе ў некалькі разоў даражэй, чым драматычны спектакль любы і гэтак далей. У дадатак яшчэ адна горкая пілюля. Белсат зрабіў здымкі і чесна зрабіў усё, што мог з гэтых здымкаў, ператварыўшы ў трансляцыю, якую шмат хто з беларусаў паглядзеў. Толькі Белсат зрабіў здымкі першага паказу фактычна з генеральнага прагону. І ўсё, на чым мы маглі аблажацца, вылезла ў гэтым паказе. Потым было 3 найгеніальнейшых паказы. Я занудна, у мяне была роля сядзець у Лондоне там на выгадным месцы, а потым выходзіць і кланяцца пад ручку з Падгайскай. Мы выходзілі, кланяліся. Чыстае мастацтва, якое ніхто не зняў і ні для каго не зафіксаваў. 6000 чалавек гэта пачулі, рэшта палетела ў космас. Усе памаркі Андрей Бондаренко, які замяніў беларускага барытона, на фоне стомы выдаў такі каскад украінізмаў напрыканцы. Музыка такі раз'ехалася з электронікай, а драматычныя акторы з спевакамі на фоне стомы і хвалявання ў другім аддзеле. Я б гэтага не пачуў. Я думаю, у свеце чалавек 6 бы гэта пачула, але сярод іх аўтарка Вольга Падгайская. Я просто чуў, як яна ёкала і стагнала на кожным такім. Яна стагнала, калі раз'язджаліся музыкі, я стагнаў, калі словы блыталіся ці украінізмы з'яўляліся. Так мы сядзелі і стагналі дуэтам усю другую. Гэта быў дуэт варты ўключэння, варты 3-й часткі дзікага палявання караля Стаха. Карацей, ёсць яшчэ надзеі, што гэта ўсё загучыць, што ўсё гэта дзесьці пакажацца, але я сабе думаю, месяцы і месяцы працы патрабуюць аднаўлення. У сэнсе як гэта ў актораў бывае, Ірына лепш ведае, акторы прысутныя, спевакі ведаюць, колькі трэба рэпетыцый і каб увайсці ў форму аўтаматызму такога так вартага паказу. Я не ведаю, калі наступны раз мы пачуем дзікае паляванне. Хутчэй за ўсё, пакуль яно будзе гучаць са сцэны нашага опернага тэатра у купіраваным выглядзе з лібрэта дачкі аўтара гімна Клімковіча у версіі Солтана з выразанай рэплікай раман «Выходь». Мяне цешыць, што засталіся партытуры. Гэта геніяльная музыка, і яна, канешне, раней ці пазней будзе пастаўленая. А цяпер хацелася зрабіць тое, што можна зрабіць, тое, што тэхнічна магчыма зрабіць. Выдаць як паэму літаратурную частку гэтага. Дзякуй. Час пытанняў, калі яны ёсць. Заявіце пра сваё жаданне. Я бягу да вас. Так страшна, бо пытаецца адначасова паэт і музыка. Дзякуй за гэты аповед. Дзякуй вялікі за класную ілюстрацыю. Праўда, здаецца, яна увойдзе ў гісторыю добрай беларускай ілюстрацыі. Бачна, што зроблена з любоўю. Асабліва гэты кружочак, это ўвогуле круто. Я меў такія 2 пытанні. Адно, ці, спадар Андрэй, у вас ужо быў досвед рабіць штосьці драматычнае канкрэтна, бо гэта не проста паэтычнае, это канкрэтна драматычнае. Ці вы, не думаю, што першы раз, але ўсё ж. І другое, калі такі лёс склаўся ўжо з гэтай оперы, то ці ёсць, можа, клавір, напрыклад, каб гэта ўсё было ў больш скампрэсаваным выглядзе і каб вы далікатна мяне паправілі. Для тое, што я казаў пра партытуры, я, конечно, меў на ўвазе клавір. Ён існуе і, відаць, трэба з Падгайскай кантактаваць у гэтай справе.
Але гэта я з другой часткі пачаў, а пра што першае пыталіся, я забыў ад хвалявання. Пра драматычныя тэксты. У мяне ёсць, гэта быў другі выпадак, калі я першы раз я пісаў лібрэтта для Падгайскай, яно абсалютна зашкварнае, не ведаю, ці ёмка, ну, мне пра гэта не до конца ёмка распавядаю. Ну, давайте распавядаю, як... Нагадваю, што стрім ідзе, это все станецца ў гісторыі. Добра. Мы напісалі з Падгайскай кароткую оперу пра беларускі хакей. Гэта быў час чэмпіяната свету. Яна агучвалася адзін раз. Спевакі стаялі на каньках на лёдзе. Гэта быў постмадэрнісцкі кукіш, які тырчаў з усіх кішэняў. Кампазітарка сцібалася, аўтар лібрэтта сцібаўся. Аўтар лібрэтта быў у спісе забароненых аўтараў на той момант, таму лібрэтта абсалютна як ананімна ў гэтым удзельнічалі. Мы рагаталі, ніхто з чыноўнікаў гэтага рогату не пачуў. Гэта камандзе афіцыйнай удалося прадаць гэта і паказаць са сцэны, ну, не ледовага палацу галоўнага, але нейкага негалоўнага ледовага палацу падчас чэмпіянату свету па хакею. Генеральная рэпетыцыя да балотнай оперы, вось гэтае вось ледовае пабоішча. Але кампазітарка прыцёрлася да лібрэтіста, ці наадварот, досвед быў. А другі досвед, кажучы сур'ёзней, Вольга Падгайская некалькі разоў са сваімі музыкамі сама ахвярна дапамагала мне ў розных літаратурацэнтрычных праектах. Напрыклад, вот заўтра мы будзем прэзентаваць кнігу Чеслава Мілаша. У стагоддзе Мілаша як бы была магчымасць выдаць аўдыакнігу. Вот палякі ўсяму свету раздавалі падтрымку на аўдыакнігі. Прычым у шчаслівых краінах атрымалася так, альбо найлепшыя акторы, французскія, японскія. Здаецца, у Расіі, просто прыклад, Сергей Юрскі чытаў Чеслава Мілаша. У малабюджэтных краінах прапанавалі самім перакладчыкам агучыць аўдыакнігі па Чеславе Мілаша. Можа быць, шчасце для гэтых культураў. В Украіне Сергей Жадан агучыў, які перакладаў уже Мілаша. У Беларусі звалілася гэта прапанова мне. Але мне падалося мала проста пачытаць. Я спытаўся, а вы маглі б крышачку падыграць мне? У Падгайскай тады был гурт «Рацыянальная дыета». Цяпер фантастычны гурт «Five Stories Ensemble». А я сказал, чаму ж падыграць? Мы не халтуршчыкі, мы напішам спецыяльную музыку спецыяльна да гэтых перакладаў Чеслава Мілаша. Вот, можна сказаць, сур'ёзная генеральная рэпетыцыя супрацоўніцтва. Гэта вот музыка Вольгі Падгайскай, Віталя Эпава, Кірыла Крысці, класных фантастычных беларускіх маладых. На той момант цяпер яны класікі кампазітараў. Вельмі большая палова ў халяўным інтэрнэце ёсць. Пагугліце, паслухайце гэтую музыку. Ну а закадравы голас Хадановіча бубніць пад гэта Чеслава Мілаша. Пра то, што іншага канца свету не будзе. Дзякуй вялікі, Андрэй. Яшчэ пытанні? Цікавіла, конечно, для беларусаў гэта свята і спектакль і ўсё. От ангельскі глядач, можа, Андрэй, вы мелі з імі кантакты. Ці зразумелі, ці гэта нейкая такая з'ява, як воблака нейкая? Ангельскі крытык паскардзіўся, што найменш зразумелая яму штука, я зараз таксама анекдот расказваю, лібрэтта оперы. Усё яму спадабалася, а лібрэтта з нейкага моманту не.
Патлумачу чаму. Просто даслоўны пераклад празаічны лібрэта паказваўся на экране для англамоўнай публікі ў зале. У нейкі момант піратэхнікі напусцілі шмат дыму. Гэты дым перадаваў атмасферу над балотам уцёкі беларэцкага адпалявання, але ангельскія крытыкі праз гэты дым перасталі бачыць падрадковыя ангельскія пераклады лібрэта. Вот з гэтага моманту лібрэта перастала падабацца ангельскім крытыкам, пра што яны сумленна ў рэцэнзіях напісалі. Але ў прынцыпе, што тут сказаць? Халезін і Каляда зрабілі штосьці падобнае да Караткевіча з папраўкай на эпоху. Яны зрабілі шматслойны пірог, і гэты больш і менш відавочныя слаі, больш і менш папсовыя культурныя зместы. Кожны мог у меру падрыхтаванасці і ўключанасці ў кантэкст адчытаць. Здаецца, не было ніводнага водгука, каму б нічога не спадабалася. Было мала водгукаў, якім усё спадабалася. Я радасна расказваў Падгайскай пра водгукі, дзе хвалілі тэкст і лаялі музыку. Яна мне радасна пераказвала водгукі, дзе хвалілі музыку і ганялі літаратурныя тэксты. Усім збольшага, па-мойму, сярод беларускіх водгукаў, бо ёсць уключанасць у кантэкст, быў сур'ёзны нейкі аналіз літаратурнага кампаненту. Ангельскія рэцэнзенты пераважна казалі пра музыку, сцэнаграфію, касцюмы, ну і дым, які загароджваў тэкст лібрэта. Давай фінальны фрагментик і саступім месца наступнай імпрэзе. Слухайте, яшчэ адна рэч, пра якую варта сказаць. Слухайте, блин, ўсё было напісана. На этапе апошніх як бы варшаўскіх прагонаў артысты пачалі капрызнічаць. Выканаўцы Надзеі Яноўскай падалося вот тут беларэцкі ў сне трызніць. Слухайте, але ж я таксама магу, як блакітная пані, блакітная жанчына хадзіць і трызніць. А давайте вы дапішыце. Спадар Халезін, ведаючы характар жалезнай украінскай зоркі, піша Андрэю, я б на тваім месцы не спрачаўся, напішы, калі ласка, што будзе трызніць паралельна беларэцкаму Надзеі Яноўскай. Краем вуха гэта пачуў украінскі бас выканаўца ролі Андрэя Рыгора Дубатоўка. А чаму Дубатоўк моўчкі патанае ў дрыгве? Я таксама хачу тануць у дрыгве з літаратурнымі словамі. І вось паспрабуй выкруціцца з гэтай сітуацыі. Дзякую Владзіміру Караткевічу, у якога ёсць байка. Я думаю, што шмат хто з нас гэтую байку ведае. Помніце, Беларусь? Беларусы апошнімі да Господа Бога прыйшлі, калі землі дзелілі. І ён даў хороший кавалак землі гэтым сціплым хлопцам і дзеўкам. Але каб не зазнаваліся найгоршае начальства. Я зразумеў, што не пагрышу супраць Караткевіча, калі гэты фрагмент пра найгоршае начальства увойдзе ў тэкст. І Сашко Фаркушак, выканаўца Дубатоўка, тануў у багне з гэтымі словамі. Праклінаю вас, канаючы ў дрыгве, да свабоды хай ніхто не дажыве, хай зямля гарыць пад вамі, як палена. Праклінаю да 20-го колена, каб гібелі услед за вамі вашы дзеці. Знай паскуднейшую уладаю на свеце. Мяне крыху раззлаваў Сашко, тады я думаю, ну я табе зараз зраблю. Зараз ты будзеш па-беларуску «знай паскуднейшую» вымаўляць. А ён геній такі, без адзінай памарачкі гэта «знай паскуднейшую» вымавіў. Апошняе, што мы тут казалі, споўнь, па зямлі, па небе ляціць дзікае паляванне. Самы складаны драматургічны фрагмент, бо Андрэй Беларэцкі адначасова уцякае ад дзікага палявання і расказвае,
слухачам, як ён уцякаў ад дзікага палявання. Добра, што ёсць электроніка, магчымасць на экране паказаць усё гэта. Выкруціліся. Стаяла глыбокая ноч у бляклым месячным срэбры. Вялікія камяні ля сцежкі тырчалі, як рэбры. Я збіўся з дарогі і трапіў у нейкую твань, калі у верасовых пустках з'явілася конная здань. Прывідны вершнік і 20 следам за ім. Яны ляцелі намётам, бязгучна зусім. Адно прыглушаны рог спяваў мне ў вушу. Яны ўзялі след і цяпер ішлі па маю душу. Я бег што сілы, я рваўся праз верасы, паліла ў лёгкіх, а ногі прамоклі наскрозь ад расы. Я бег, спатыкаўся, а дзікае паляванне ляцела за мною у нізкім малочным тумане. І толькі самотная зорка зіхцела ў зеніце. На ганку Надзея, Надзея Романовна, адчыніце. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Андрэй Хаданович, Ганна Каспярович, цудоўная ілюстратарка гэтай кнігі. Дзякуй вялікі выдавецтву Гутенберг і у Андрэя... Прыўкрасная мадэратарка нашай імпрэзы, кандыдатка філалагічных навук Марына Казлоўская. Дзякуй вялікі. Праз 5 хвілінак тут будуць распавядаць страшныя гісторыі пра беларускі самвыдат. А проста зараз за сталом можна атрымаць аўтограф, напрыклад, у мастачкі Ганны Каспярович. Только стол будзе не тут, бо мы заступаем месца. Стол будзе у выдавецтва Гутенберг. Дзякуй вялікі, добрага вечара.
Усе сенсацыі, усе самыя громкія імпрэзы пакідаюць на апошнія, і нам Ігор абяцаў сенсацыю просто заборыстую. Чакаем. Калі ласка, перадаю слово Ігору Іванову, выдавецтва «Скарына прэс». Вялікі дзякуй, Ліля. Вялікі дзякуй усім, хто прыйшоў сёння, хто нас сёння глядзіць і хто будзе глядзець запіс у будучыні. Запрашаю вас на сустрэчу з супрацоўнікамі, з рэдактарамі выдавецтва «Скарына прэс», якое базуецца ў Лондоне, якому ўжо 2,5 гады. Са мной Тетяна Астровская, гісторыца, якая працуе ў Нямецчыне, якая нам вядомая як аўтарка манаграфіі, вельмі вядомай манаграфіі ў англамоўным свеце «Культура і супраціў» пра гісторыю беларускага самвыдаву. І Уладзіслаў Гарбацкі, які працуе ў Еўрапейскім гуманітарным універсітэце ў Вільні, сацыялінгвіст, палітолог, этнолог, перакладнік і аўтар. І сёння мы пагаворым пра самвыдаў. І перш чым я запрашу маіх калег уключыцца ў размову, я распавяду, што сталася прычынай ці нагодай для нашай сустрэчы. Можа быць, можна наступны слайд? Так. Мы цяпер працуем над вельмі цікавым выданнем, якое... Гэта будзе кніга Ларысы Геніуш. Гэта будзе перавыданне, гэта будзе ўзнаўленне рукапісу, які захоўваецца ў Скарынаўскай бібліятэцы ў Лондоне. Гэты рукапіс, ён вядомы тым, хто быў у Лондоне, яго заўсёды паказваюць наведнікам бібліятэкі. Ён быў зроблены Ларысай Геніуш у 1947 годзе. У 1948 годзе яе і мужа арыштоўваюць, іх дэпартуюць у Савецкі Саюз, і яны доўгі час знаходзяцца ў зняволенні ў ГУЛАГу. І вось гэты зборнік, які... Тут, што мы бачым цяпер на гэтым слайдзе, гэта праект вокладкі, ён яшчэ будзе дапрацоўвацца. І ён базуецца на вокладцы, на тытульным аркушы рукапіса, які паэтка сама зрабіла. На наступным слайдзе мы можам пабачыць, як гэта выглядае. Вось
Поклад, ось тайтельний аркуш, справа рукою Лариси Геніуш намаляваныя кветкі, калышуцца над ветрам, напісана «Spiritus flat ubi». І ось я вже не пам'ятаю, што на лаціні. І вершы 1945-47 гады. Такім чынам мы маем рукапіс за 2-3 гады перад падзеяй, якая змяняе ўсё жыццё паэткі, мужа, ўсёй сям'і, ейнага мужа і ўсёй сям'і, але таксама адлюстроўвае як бы лёс і Беларусі, беларускага народу, трагічны лёс. Сам рукапіс, ён такі невялікі, тут на слайдзе ён крышачку выцягнуты, а насамрэч ён амаль што квадратныя гэтыя аркушы, прыкладна 140 міліметраў. І вось злева гэта такі пераплёт, які таксама зроблены аўтаркай, вельмі прыгожа таксама гэтым матуском завязаны. Я кажу, не толькі рукапісны, але рукаствораны, рукатворны гэты зборнік быў. Гэта яшчэ больш унікальна, конечно. Так. Ну, гэта вось адна з перлінаў калекцыі беларускай бібліятэкі ў Лондоне. Можа быць, хтосьці не чуў пра гэту бібліятэку, літаральна пару абзацаў, некалькі сказаў. Яна была створаная у пачатку 70-х гадоў, у 1971 годзе яна адкрылася, заўсёды існавала як бібліятэка для даследаванняў. Для даследчыкаў яна не была ні публічная бібліятэка, ні там нейкая яшчэ. І туды прыязджалі падчас Савецкага Саюза, БССР, прыязджалі даследчыкі з усяго свету, і людзі, якія займаліся бібліятэкай, перадусім айцец Александр Нацан, ён вёў вельмі абшырную перапіску са славістамі з усяго свету. І вось на працягу 50 гадоў бібліятэка яна стала ключавой культурнай установай беларускай дыяспары, не толькі ў Великабрытаніі, але і па ўсім свеце. І вось у апошнія гадоў, можа быць, 10 яна атрымала сапраўды нейкае новае жыццё, перайшла ад аднаго пакалення да другога беларускай эміграцыі. І вось за 50 гадоў там сабраная абсалютна унікальная калекцыя. Гэты рукапіс патрапіў у Скарынаўскую бібліятэку ад сына Ларысы Геніуш, і там у бібліятэцы таксама захоўваецца і роба з гулага Ларысы Геніуш. Гэта не адзіны артефакт ад аўтаркі. І гэты рукапіс даследаваўся. Можа быць, зірнем на наступны слайд, каб паглядзець, як ён выглядае. Бачыце, атрамантам напісана рукой аўтаркі самой. Ужо гэты атрамант пачаў крышачку святлець, і таму, калі мы сканавалі гэтым разам, мы як бы ўжо дамовіліся, што гэта будзе апошні раз, што мы скануем гэты рукапіс, каб ужо не шкодзіць яго, таму ўжо рабілі як маглі чым лепш, і каб гэтыя здымкі, магчыма, ў будучыні былі аддадзеныя на самыя розныя іншыя праекты. На гэтым слайдзе вы бачыце першае выданне гэтага рукапісу. Яно выйшла брашурай А5 фармат у 1992 годзе, і выданне падрыхтаваў прафесар Арнольд Макміллен, аўтар першай і дагэтуль адзінай англамоўнай гісторыі беларускай літаратуры, гісторыі, напісанай па-ангельску, гісторыі беларускай літаратуры. І ў тыя часы, у пачатку 90-х гадоў, яшчэ не было тэхналогіяў, каб узнавіць, каб зрабіць прыгожае факсімільнае выданне рукапісу. Таму ўсё было проста набрана на нейкім першым, вельмі раннім кампутары. Там таксама ёсць памылкі, як былі расчытаныя вершы, гэты рукапіс, таму мы выправім гэтыя памылкі ў параўнанні з 1992 годзе. Але прафесар Макміллен таксама напісаў вельмі цікавую прадмову. Можа быць, паглядзім на наступны слайд, каб крышку... Вось. Ён напісаў прыгожую прадмову па-ангельску. Для новага выдання мы яе пераклалі на
беларускую мову, так што наша аўдыторыя беларусы па ўсім свеце змогуць таксама ацаніць, што заходняе літаратуразнаўства сказала ў пачатку 1990-х гадоў пра рукапіс Ларысы Геніуш. Там цікавы кантэкст. Вось вы можете пабачыць, як гэта было надрукавана на тых старонках, але сам рукапіс, вось той справа слайд, яго не было у выданні 1992 года. Просто машынапіснае выданне. Вось. То бок арыгінальных старонак не можна было пабачыць. Факсіміле нельга было зрабіць. Так, вось менавіта. Вось на гэта. Але для новага выдання мы аднаўляем, гэта будзе факсімільнае выданне кожнай старонкі рукапіса, там штосьці 50 з нечым старонак, усё будзе расчытана, так што можна будзе карыстацца гэтым рукапісам, дзе чалавек ёсць у гэтым свеце, не абавязкова быць у Лондоне. Можа быць, тут я спынюся, каб дазволіць Тацяне і Уладзіславу уключыцца ў размову, таму што я гляджу на рукапіс як выдавец, але, канешне, у гэтай з'явы рукапіс Ларысы Геніуш, што знаходзіцца ў Лондоне, там вельмі шмат іншых праяваў і граняў да гэтага. Можа быць, працягніце, дапамажыце мне пабачыць тое, што я не бачу. Так, з задавальненнем. Вялікі дзякуй, Ігор. Я сапраўды лічу, што это унікальны праект, які вельмі шмат можа даць нам для разумення таго, хто мы ёсць, для разумення нашай гісторыі, даўгой, а не кароткай, для разумення гісторыі нашай міграцыі, для разумення гісторыі нашых выдавецкіх праектаў, у тым ліку і вось сам выдаву, таму мы заявілі такую назву, таму што гэта таксама пра сам выдат, таксама для разумення ролі жанчыны, можа быць, у гісторыі сам выдаву. І Ігор не сказаў, але я, калі пазнаёмілася з арыгіналам, я ведала, вядома, калі працавала на сваёй кніжкай, ведала, вядома, пра гэта выданне 92-го года. І яно, сапраўды, такое дастаткова простае. Прадмова добрая, Макміллена вельмі такая спрыяльная і уніклівая. Ён піша пра вершы, але пра гісторыю выдання гэтага зборніка, саму гісторыю Ларысы Геніуш, яна прызнаецца, што мы яе па сутнасці вельмі мала яшчэ ведаем гісторыю жыцця Ларысы Геніуш. І ён так трошачкі аналізуе вершы, але прынцыпова, там яшчэ шмат чаго можна сказаць. І Ігор не сказаў, але я таксама напісала прадмову для гэтага ўжо новага выдання, і я вельмі шмат учытвалася ў гісторыю, вершы самі, але таксама і ў гісторыю Ларысы Геніуш, гісторыю яе жыцця. І я яе назвала, пакуль такая таксама працоўная назва, Ларыса Геніуш, гісторыя беларускага сам выдаву. Пасля Уладзік пакаворыць пра тое, чаму мы кажам сам выдаў, а не сам выдат. Але для мяне было важна паказаць вось гэтую такую гісторыю беларускага сам выдаву ў гэтым праекце, якая становіцца бачнай пра гэты праект. Калі, вы ведаеце самі, што слова сам издат, сам выдат, яно, канешне, паходзіць з гісторыі гэтага дысідэнцкага руху савецкага, але па сутнасці расійскага. Неяк у 70-е гады такі вядомы крытык расійскі Леў Анінскі заявіў, што слова сам издат, как і слова інтэлігент, нужно переводить с рускага. І гэта не толькі пра пераклад, гэта і пра гісторыю. То бок заўсёды гэта гісторыя вось гэтага непадцэнзурнага друку, сам выдаў, гэта непадцэнзурны друк, гэта пра тое, як людзі шукаюць новыя формы пратэсту у тых умовах, пра тое, як людзі шукаюць магчымасцю пісаць і выдаваць тое, што вось немагчыма сказаць у тых умовах, умовах цэнзуры, умовах абмежавання, калі дзяржава абмежоўвае іх. Сам выдаў гэта вось пра гэта. І калі мы пачынаем думаць о гэтай гісторыі савецкага дысідэнцтва, то мы ўвесь час думаем з гэтай перспектывы цэнтру. Што я спрабавала паказаць у сваёй працы і ў гэтай прадмове, што я спрабую паказаць, што гэта была абсалютна асобная гісторыя. Ларыса Геніуш
піша вось гэты і стварае гэты зборнік. Нельга сказаць, што напіша яго, яна стварае сапраўды яго рукамі. Таксама якраз напрыканцы вайны здавалася б такі аптымістычны час, але там настрой вельмі такі мінорны. Яна вельмі востра ў гэты момант разумее, што вось вайна скончылася. Здаецца, павінна пачынацца новае жыццё, але насамрэч яна пачынае разумець, што вось вяртанне немагчымае, што зараз вось свет перакройваецца па сталінскіх новых лекалах, скажем так, і вяртанне на радзіму немагчымае. Яна даведваецца пра гісторыю трагічную сваёй сям'і, загінула яе маці, загінуў яе бацька, загінула 2 братоў. І вось гэта гісторыя эміграцыі, гісторыя немагчымасці вяртання, гісторыя пасляваенная, немагчымасці аб'яднацца са сваёй сям'ёй, яна вельмі моцна пранізвае усе гэтыя тэксты. Але і зразумела, што Ларыса Генюш робіць гэта таксама нашмат раней ці паралельна з іншымі тэкстамі, якія дзесьці там у Маскве пішуцца такога кшталту. Яна робіць гэта абсалютна асобна. І што мне хочацца паказаць таксама ў гэтай прадмове, што гэта абсалютна асобная гісторыя вось нейкага такога спробай беларускай паэткі зрабіць такі тэкст, які, можа быць, зараз няма магчымасці надрукаваць і няма магчымасці выдаць. Яна звяртаецца там таксама вельмі шмат да суайчыннікаў сваіх, якія вось за гэтымі межамі, праз якія на той момант, падаецца, яна не можа да іх дастаць. І гэта сапраўды такі вельмі унікальны прыклад беларускага сапраўды рукатворнага і рукапіснага тэксту, які праз гады працягвае жыць. І пасля праз дзесяткі год ён узнікае вось у Скарынаўскай бібліятэцы, пасля яго выдае Міквілен, але пасля зноў жа ён трошечкі знікае з нашага радару, таму што вельмі часта спрымаўся проста як такі невялікі зборнік вершаў. А насамрэч гэта пра большае, гэта пра тое, як магчыма ствараць літаратуру, як магчыма ствараць кнігі і пісаць, выражаць свае думкі вось у гэтай сітуацыі немагчымасці, калі існуе цэнзура, калі існуюць межы, калі існуюць абмежаванні. Ты хочаш пагаварыць пра чаму мы сам выдаў ці... Так, я вельмі хутка, добрый вечер, дякую, Татьяна, Игорь. Я тут, что датычыць слова «сам выдаў», тут уже ты сказала, в принципе, але важно сказать, мы таксама з гэтым працуем і в межах паліталогіі, напрыклад, в межах палітычнай гісторыі, якраз тут еще важно, правда, гэты акцент, про які вы сказали, колониалистки, деколониалистки, потому что вельмі часто ясно, что это слово сам пошло з расійскага, але тым не менш, оно оформляется, напрыклад, в афіцыйнай беларускай гісторыі, но все одно на манер расійскі, калька, нават расянкавая калька, правда, сам выдат, але тым не менш досвед был вялікі, і не только украінскі, як это показывают даследаванні, але дыяспора беларуская, напрыклад, в Лондоне, в Канадзе таксама былі, у запісах был артыкул, Наталья Горденко друкавала, але гэта яшчэ не даведзена. Вот у Лондоне ёсць как раз прыклад таго, што вось знойдзены цэлыя тэчкі вялікія, з якімі ты якраз працавала ўлетку сёлета, дзе напісана сам выдаў. Гэта слово вельмі важна, такое вот з беларушчына, вельмі слушна, якое было забыта вельмі часта. Вот ты казала про тое, што былі дэбаты, украінцы крычалі і сцвярджалі, што гэта вот украінцы там паўплывалі на смажліва, тут неважна, хто паўплывал, але тым не менш з 50-60-х гадоў гэта слово ўжо фіксуецца ў беларускай мове дыяспор. І гэта дасюль пра гэта мы дасюль не ведаем в Беларусі. Таму вы просто калі якраз пачалі гаварыць 92 год, калі Макмілан напісаў як літаратуразнаўца, толькі потым цяпер мы перавыдаем гэту кнігу і ты пішаш каментар, менавіта чаго не хапала з боку гісторыі, ты уже пішаш такі прадмову альбо каментары гістарычны, але яшчэ мы бачым, калі мы працуем далей, на будучыню гэта поле, якое вельмі важна для палітолагаў, для палітычных гісторыкаў, для сацыялінгвістаў, гэта яшчэ чакае. То бок гэты зборнік мае такое пасланне, што мы будзем да яго рэгулярна вяртацца, і вось гэтага якраз міждысцыплінарнага падыходу не хапала, таму я вельмі рады, што вот ужо гісторыкі, в тым ліку палітычныя гісторыкі, ўжо гэтым займаюцца, і ў 25-м годзе
кніга з'явіцца, ўжо будзе дапоўненая вот такім багатым матэрыялам. Ну, гэта зноў да пытання, чаму мы перавыдаем, потому што мы будзем адказваць навошта, да, гэта, і навошта, як мы гэта выкладаем, і мы пра гэта пагаворым крыху пазней. А ў меня, калі можна, адразу працяг вашых, то, што вы пачалі, вельмі цікава, таму што мы, калі працуем, правда, і в палітычнай гісторыі, ці проста ў гісторыі, мы ведаем, што сам выдаў — гэта вельмі канкрэтны феномен. З'ява, якая мы можем ее окреслить, правда, хроналагічна, і мы вельмі канкрэтна маюць назву, тому што сёння, калі мы бачым, то все выкарыстоўваюць гэты панятак просто налево направо, і все гэта называюць сам выдавам. І таксама цікава, правда, мы класічны тэкст, ну, напрыклад, тэкст, які мы перавыдаем Ларысы Генч, гэта сам выдаў, там выдаў. Што гэта? Ці можам мы называць гэта сам выдаў? Ці гэта все ж таки, ці гэта нейкі першы нулевы этап? Ці можемо називати з пункту гледжання гісторії? Ну, это тут якраз складанае пытанне, таму што калі прадам выдаў вядзецца, то тут як бы кніжка павінна пераклець. То бок яна павінна быць створана ў адных умовах, у умовах нейкіх, дзе існуюць цэнзурныя абмежаванні, дзе немагчыма пісаць тэксты, і пасля яна павінна як бы перакрочыць мяжу. Ларыса Генч стварала свой тэкст у Чэхаславакіі, ён быў надрукаваны ў Лондоне, то бок это такая, таксама ён, канешне, перакрочыў мяжу. Але мне падаецца, сам выдаў таксама гэты аспект як бы самаатворанасці, ён таксама вельмі важны. І аспект цэнзуры. І тут якраз, я думаю, што мы можам і так яго назваць, то бок тут межы, канешне, акрэсленыя, а калі мы пакапаемся ў гісторыі усіх гэтых тэкстаў, якія былі выдадзены, то, в прынцыпе, да кожнага з іх будуць пытанні, наколькі мы можам прыкласці назву «сам выдаў» ці «там выдаў». Але істотна, мне падаецца, менавіта гэты аспект недазволенасці, менавіта гэты аспект як бы цэнзураванасці, менавіта гэты аспект не супрацьстаяння з існуючым як бы парадкам і немагчымасці казаць голас тое, што ты хочаш казаць і маеш сказаць. І мне падаецца, тут важна таксама пагаварыць пра тое, чаму важна друкаваць гэты тэкст менавіта зараз. І я думаю, што не таму, што там Ларысе Генч, напрыклад, у наступным годзе спаўняецца 115 год. І зусім не таму, каб проста узнавіць і нейкім чынам архіваваць гэту гісторыю, гэтыя вершы, зрабіць даступнымі толькі для чытача. Нам могуць сказаць, а таму што, мне падаецца, дзеля таго, каб узнавіць гэту гісторыю і памяць пра сапраўды гэты супраціў вельмі працяглы па часе, які існаваў у розных формах у беларускім грамадстве, сярод беларускіх інтэлігентаў там ці інтэлектуалаў. Нам могуць сказаць, вы ўжо, можа быць, спазніліся са сваім выдавецтвам, са сваімі праектамі, бо насамрэч гісторыя это напісаная, але насамрэч зусім не. То бок гісторыю гэтай непадцэнзурнага друкавання, друку мы ведаем насамрэч толькі збольшага расійскую. Калі мы насамрэч паглядзім на анталогіі, якія існуюць, украінцы зусім нядаўна выдалі сваю анталогію. Літоўцы, я нават не ведаю, ці існуе, а я ведаю дакладна, што англамоўнай літаратуры не літоўскіх, то бок вядомыя, канешне, там каталіцкі пратэсны рух за мяжой, але гэта ўсё, што вядома. То бок канкрэтных тэкстаў, канкрэтных інтэрпрэтацый гістарычных, канкрэтных гісторый гэтага супраціву, іх проста у гэтай прасторы англамоўнай, напрыклад, не існуе. І тут вельмі важна, што гэтай прадмовы, якія яны выходзяць па-ангельску, і мая таксама і па-беларуску, што мы такім чынам спрабуем уключыць таксама гэты тэкст у менавіта кантэкст даследаванняў агульных пра пратэсныя гісторыі ва ўсходняй Еўропе. Таму што яны ўсё яшчэ вельмі несказаны і не толькі беларускія. Беларускія асабліва, але мы зараз працуем над гэтым, але тут нельга казаць, што мы спазніліся, таму што, в прынцыпе, амаль нічога няма. Тут, можа, я заўважу, што рукапіс
Ларысы Геніюш і выданне 1992 года гэта не было чымсьці такім унікальным, ну, гэта было унікальным, але не абсалютна адзінкавым нейкім прыкладам сам выдаву ці там выдаву у Великабрытаніі. Ось на слайдзе мы бачым вокладку брошуры Алеся Каўкі «Пісьмо рускаму другу» і роднае слова і маральна-этычны прагрэс Олега Бембеля, якія таксама выходзілі, якія выйшлі ў Лондоне, таксама былі перасланыя ў Лондон. І вось тое, што Тацяна кажа пра тое, што мы насамрэч яшчэ у пачатку даследаванняў гэтай спадчыны, гэтага пласта. Хто бачыў беларускі пераклад пісьма рускаму другу? А ён існуе ў рукапісе, ён быў зроблены для радыё Свабода, ён чытаўся. Ёсць копія ў скарынаўскай бібліятэцы, але пакуль што няма магчымасці па некаторых прычынах выдаць гэта. Таму мы мусім карыстацца расійскім і ангельскім тэкстам, які ёсць, так? Вось. Або праца Олега Бембеля была перавыдадзена толькі сёлета, дагэтуль яна існавала ў вельмі нешматлікіх асобніках, што выйшлі ў Лондоне. Ну, дзякуй Богу, цяпер ёсць PDF-варыянт на сайце Камунікат, гэта можна пабачыць гэтую працу. Можа, вернемся яшчэ на хвілінку да Ларысы Геніюш і да вершаў. Тацяна, ты вельмі добра ты пачала распавядаць пра кантэкст і пра мінорны настрой зборніка. Можа быць, ёсць магчымасць прачытаць адтуль? Так, я прачытаю адзін верш, і мне падаецца, ён вельмі так адгукаецца таксама з актуальнай сітуацыі, каб вы разумелі, пра што я напісала. Кусочак неба. Мяне свят ласкі не сустрэў. Апошні блеск пагас учора. А сэрца тысячамі стрэл ізноў злосна пранзіла гора. Б'юць у грудзі хвалі мне з дна. Паміж запененых прыбояў стаю перад бурай адна з глыбокай верай, што ўстою. Навісла цяжасць чорных хмар. Шалее бура, сіл мне трэба. Уздымаю з болем гору твар, там тьме бліснуў кусочак неба. То бок пра гэту надзею, якая вось у вельмі цяжкіх абставінах цябе ўсё ж такі трымае. І, здаецца, Ларыса Геніюш, яна была вельмі добрая, таму што сапраўды лёс яе не зусім нелёгкі быў. Але вось пра гэтую надзею, пра гэты кусочак неба, які кусочак мне вельмі падабаецца, што яна выкарыстоўваюць такія свае словы менавіта, не заўсёды літаратурную беларускую мову, але это прыдае асаблівы такі бляск і цікавасць яе мове пра надзею. Але цікава, што яна пісала яшчэ пра эміграцыю. Калі працавала ў Скарынаўцы, то я знайшла таксама такі невялікую тэчку з яе з дакументамі, і цікава, што дзеячы эмігранцкія, яна перапісвалася шмат з кім. Яна была адной з тых, хто падтрымліваў сапраўды сувязі. У той час, уяўляйце сабе сітуацыю, там 70-е гады, жалезная заслона. З Беларусі наогул мала вельмі хто выязджае. Выязджаюць там, зразумела, бюракраты, выязджаюць пісьменнікі савецкія, якія там прызнаныя, якія там партыйныя нейкія дзеячы. А прынцыпова это было вельмі закрытая тэрыторыя. І мала хто наогул, я скажу так, уся гэта традыцыйная беларуская інтэлігенцыя, яна вельмі баялася падтрымліваць сувязі з эміграцыяй, вельмі баялася эміграцыі як агня проста. А Ларыса Геніюш, яна падтрымлівае гэту сувязь, яна перапісваецца ў бясконцая колькасць розных карэспандэнтаў па ўсім свеце. Яна вельмі таксама актыўна перапісвалася з Польшай, з Сакратам Януевічам, напрыклад. І яна дасылала кожны раз свае нейкія лісты і вершы. І пасля у Скарынаўскай бібліятэцы ёсць нейкая невялікая тэчка. Вось гэтыя эмігранты, з якімі яна перапісвалася, яны з такім вельмі
трымценнем проста перасылалі гэтыя вершы з Карынаўку, Айцу Сіповічу, напрыклад, што вось гэтыя вершы нашы паэткі, захавайце іх. І, ну, таксама такія самыя, таму што гэта былі вершы, якія не друкаваліся. І цікава, што яна пісала вось на святы, хутка зноў калядныя святы, яна вельмі шмат пісала такіх віншаванняў калядных сваім суродзічам за мяжой. І от Ларыса Генавічна была чалавекам, якая не прызнавала вось гэтага падзелу паміж беларусамі тут і там. Зноў жа, тое, што вельмі адгукаецца і вельмі яна думала пра тых, хто за мяжой, пра тое, якім цяжкім вось гэтая немагчымасць вярнуцца ёсць. І, напрыклад, вось таксама ўжо, калі я стала чытаць вершы, то яшчэ кавалачак адзін з такога навагодняга віншавання прачытаю. Час куці надыходзіць, гадзіны каляднай. Так заблытала доля дарогі ў жыцці, паглядаю на неба ў задуме безраднай. Ні да вас мне, ні вам да мяне не прыйсці. Хай жа ў добрых людзей вам жывецца не з горай, працавітым і чэсным маім землякам. Хай жа заўтра вам будзе лягчэй, як учора, там, дзе вы, часць радзімы, знаходзіцца там. Вось гэтая сувязь і вось гэтае менавіта памкненне і такая жаданне злучыцца і думаць пра тых, хто за мяжой, вот, ну, і такая некая менавіта думка, што вот я заўсёды з вамі, за тымі, хто не можа на радзіму вярнуцца, яна вельмі, мне падаецца, істотнай, і яна вось у гэтых вершах зноў вяртаецца і вельмі падтрымлівае насамрэч. Просто часто вяртаемся якраз да гэтай тэмы, правда, што досвед нашай дыяспоры часто ігнаруецца на Беларусі, але ён вельмі карысны нам. І прыклад Ларысы Генівіч і ўвогуле глобальна досвед дыяспоры можа там дапамагчы, бо яны сутыкнулі з гэтым, да, і там досвед там шмат пісалі, да, і Леў Гарошка, Александр Нацин, айцец Нацин, прабачце. Я якраз, а мы часто гэта, ну, мы даследнікі, даследніцы ведаем, але вот трэба пасланне гэта вяшчаць і артыкуляваць актыўней, і таму гэта зноў жа, да, чаму мы вяртаем і перавыдаем зборнік Ларысы Генівіч, тому што там не толькі там прыгожы там артефакт, там цікавы дакумент, эстэтыка, там, не ведаю, гісторыя беларускай літаратуры, але з нашымі каментарамі, аналізамі гэта яшчэ і зноў мы паглядзім новымі вачыма. Але, конечно, калегі, мы не кажам, што мы тут сабраліся в выдавецтве з Карына, мы там першыя, как вельмі часто ёсць, што вот мы там выдаем. Нет, мы ведаем цудоўна, і ў прадмовах это прапісана, што в Беларусі таксама было шмат даследнікаў, якія ў раскід займаліся гэтай тэмай, просто не друкаваліся ў дзяржаўных выдавецтвах. Вот што мы хочам сказаць, да? Былі там і Петро Васюченко, які займаўся тэмай, сам выдаваў літаратуры, там гісторыкі з Калабана, вот Олег Дзярновіч сам прысутнічае тут, таксама займаюцца, але гэта ў дзяржаўных выдавецтвах не друкавалася. Гэта азначае, што гэта было малыя наклады, тэксты заставались вядомыя спецыялістам-спецыялісткам і так і не пайшлі, што называецца, в масу. І таму мы гэта цудоўна все прызнаем, мы не кажам, што мы піянеры, ну, піянеркі, мы першыя, нет, мы просто перавыдаем, дзякуючы вось гэтаму факту, што мы тут, у Европе, мы там на Заходе, мы в вольных краінах находимся, где мы можем себе это дозволить, проанализовать наново, критично и запустить. Плюс, и тому, да, вот одразу питание, про что наша тема, как вот называется, можливо, я думаю, сам варто все равно сказать, и, можливо, поделиться певними напрацовками и секретами, потому что, ну, даследования все ведутся и друкуются, можливо, мы не огучиваем всех наших проектов, у нас шмат проектов, и, можливо, некоторыми мы поделимся, на основе гэтай тэмы. Але, можливо, все одно варта поделиться напрацоўкамі, сказаць, вот ці ёсць, тоже Тетяна сказала, шмат, мы сапраўды добра ведаем ситуацию сам выдатам у Расіі. Ці нават в Украіне нават мы добра ведаем. У Літве там, ці вот в Польше мы ведаем, да, там, ці у Альбании, ці у Румынии, там, как они свои тексты в этих ухавали у рахат лукумых коробках и дарили, и продавали в крамах. И нават улады не ведали, пакуль не даведались про гэта, а уже люди понакупляли рахат лукум, а там захаваны в этих солодкостях тексты, послания, там, не ведаю, забороненных поэток и поэтов румынских. Это, ну, у кожнай краіны мае свою специфику. Ці ёсць специфика беларускага самвыдату? Вот як ты вот анализуешь, як гісторык, ці ёсць, і можем мы поделиться некими там своими назираниями. Ці у нас цалкам мы вписываемся у расійскае поле. Ці ёсць некая специфика. Я вот как политолог бачу пэўны. Я так само могу поделиться. Я могу пачаць, ну, першы, напрыклад, потом вот коллеги, вот Олег, мы как раз у кулуарах уже размаўлялі, Олег Дзярновіч так само сказал, что долучыцца, ему цікава даведацца, які ж, ну, моё першае назіранне, калі аналізую вот сам выдаў расійскі і беларускі, у нас, ну,
передусім, що ми хутчэй падобныя нашай сітуацыі з украінскай. І у нас прынцыпова наш сам выдаў, он адразу был палітызаваны, і тэксты палітычныя, памфлеты, эсэ там ці іншыя, а не адразу палітычныя, не мастацкая літаратура. Таму як у Расіі, калі пачынаўся сам выдаў, гэта было перавыданне класікі прыгожай, там прыгожае пісьменства, там Анна Ахматова, якая просто там тэксты нават не палітычны, просто она была там забароненая, і перавыдавалі, не збірались і перавыдавалі. То бок пачатак расійскага самвыдаву гэта прыгожае пісьменства. Зусім, ну, ясна, што ўсё палітычнае, можна сказаць, да, в умовах тоталітарызму ці аўтарытарызму пазней. Але все адно гэта пачатак. У нас жа не было такого. У нас адразу пачынае, я як бачу, тэксты сам выдавецкі, гэта адразу якія эсэ, памфлеты, там нейкія лісты, то бок публіцыстыка гэта не мастацкае, не прыгожае пісьменства. Это одна такая спецыфіка. І тая падобная сітуацыя в Украіне. Таму гэта одна, і я думаю, мы можем працягваць гэта, ці ёсць яшчэ нейкія падабенствы, ці адрозненні прынцыповыя. Это цікавы момант пра палітычнае, таму што в прынцыпе закід вось усёй гэтай пратэснай літаратуры не расійскай, якраз з украінскай, беларускай, нацыянальнай, скажем так, быў гледзячы з заходняга свету, што гэта не палітычныя тэмы, да? Што там няма у беларускім самвыдаце, напрыклад, не прапісана пра барацьбу за правы чалавека, пра вось агульнае, да? А ўвесь час вядзецца пра барацьбу за правы беларускай мовы ці там беларускамоўнай супольнасці ці пра выжыванне беларускай культуры, што культура знікае народ. І што ну, гэта пытанне не палітычнае, гэта пытанне як бы культурнае. Хаця абсалютна маеш рацыю, я таксама вельмі настойваю на гэтым, што гэта пытанне палітычнае, і разумеліся яны пытанні палітычныя, таму што ну, сапраўды права на самасцвярджэнне ў мове гэта абсалютна палітычны як бы патрабаванне палітычнае. І вось Каўка, ты паказваў яго, я таксама пра яго зараз вялікі артыкул напісала. Ён якраз спрабуе паказаць і артыкул пра тое, як там ёсць такая невялікая цытата з яго, якую я ставлю таксама ў загаловак артыкла «Беларусь як культурнае падобие каланіяльнай Афрыкі». Ёсць яго там такая фраза ў тэксце. І эта фраза вельмі цікавая, таму што ён спрабуе, у яго не хапае яшчэ апарату дыскурсіўнага, прааналізаваць сапраўды вось гэтыя працэсы каланіяльныя, якія адбываюцца ў савецкім грамадстве, але ўсё роўна праз тое, што ён як бы вядомы з тым, што адбываецца ў савет, ён чытае пра, напрыклад, пра Афрыку і пра вось гэты каланіяльны аспект, ён пачынае разумець, што нешта тут адбываецца, ёсць нейкае падобие, ёсць нейкае падабенства з тым, што вось, напрыклад, там з гэтым каланіяльным светам і з досведам каланіяльнага свету. Я толькі уклінюся на момант, а ён мог гэта заўважыць, таму што ён працаваў як дыпламат, так? Ён бачыў краіны, ён бачыў Савецкі Саюз. Ну, ён толькі быў у Варшаве, насамрэч, так. Але ўсё роўна, для яго это было, ён бачыў выдатную розніцу. Ён прыязджае ў Варшаву, ён бачыць, што жалезная заслона, яна насамрэч у Маскве яна больш пранікальная, чым у Мінску, а ў Варшаве яна яшчэ больш пранікальная. Ён слухае там радыё Свабода, напрыклад, і ён чуе, як ягоны ліст па радыё Свабода выдаюць. То бок, якраз гэтае пытанне палітычнае, і ён там вельмі добра кажа пра тое, што мова гэта не толькі мова ў сэнсе як інструмент, мова гэта наогул пра сутнасць народа, пра палітычную сутнасць народа. Калі знікае мова, народ сябе не можа выражаць, ён знікае таксама як палітычны суб'ект, не можа без магчымасці, ён вельмі часта выкарыстоўвае безязыкасць, без магчымасці гаварыць, ты становішся як бы не суб'ектам. І калі ты не суб'ект, ты знікаеш таксама як і палітычны суб'ект. То бок мова гэта не толькі пра культуру, гэта таксама пра магчымасць казаць і патрабаваць свае правы на таму вось ну як бы гэта сапраўды вельмі палітычнае. Мне падаецца таксама, калі мы кажам пра асаблівасці беларускага самвыдава, то ну вось гэты аспект мовы, ён, канешне, цэнтральны. Там шмат чаго яшчэ і культуры, таму што вось гэта тое, што было на паверхні, это тое, што балела, зноў жа украінскі і ўвесь гэты нацыянальны самвыдаў, ён сапраўды вельмі шмат так пра гэта кажа, і вельмі доўга это все ігнаравалася і лічылася такім ну як бы несапраўдным, да? І толькі зараз мы разумеем, што это было не пра культуру, а насамрэч пра палітыку. Але таксама мы бачым, што
прынцыпе нельга беларускі сам выдаў, напрыклад, загнаць у гэтыя вельмі вузкія там рамкі, напрыклад 60-х 80-х гадоў, што вось як зноў жа як мы хочам паказаць на прыкладзе Ларысы Геніюш, вось гэтыя прыклады яны існавалі і раней, яны існавалі яшчэ раней там пра таго ж Каліноўскага можам казаць, да? пра мужыцкую праўду, нейкі такі прыклад сам выдаваў, да? І яшчэ раней там таксама калі Беларусь была падзелена на заходнюю, да, падчас міжваенны час, там зноў жа вельмі шмат прыкладаў такіх ёсць. Вось пра гэту як бы падзеленасць па часе, і зноў жа мы ведаем, што ў Беларусі цэнзуры не існавала па сутнасці 3 гады, там так, 4 можа быць, 94-95, окей, можа быць 5. І мы ведаем таксама, што наша Ніва там у нейкі момант уже не можа выдавацца ў Мінску, то бок зноў жа калі, напрыклад, у Маскве там нейкія рэчы ўжо ў 87-88 годзе можна было выдаваць. У Беларусі гэты працэс насамрэч там яшчэ да 90-го года все яшчэ існавалі часопісы і пытанні, якія нельга было там казаць. І таму гэтыя рамкі мы ў іх не ўпісваемся. І пасля вельмі хутка распачынаецца новы час, калі зноў з'яўляецца цэнзура, калі зноў прыходзіцца друкаваць дзесьці за мяжой штосьці, то бок мы не можам казаць пра беларускі сам выдаў, ці там выдаў як прывязаны да гэтага перыяду позняга сацыялізму толькі. І гэта таксама мне падаецца пра асаблівасці. Ну і ж там пра сённяшні час будзем мы размаўляць. Ёсць у нас час казаць пра яшчэ крышачку ёсць, я якраз хацеў запытацца, таму што з усімі гэтымі тэхналогіямі, ну вот нам тэхналогіі дазваляюць цяпер узнавіць, зрабіць факсімільнае выданне рукапісу, што не было магчымым 30 гадоў таму назад. Але тыя ж самыя тэхналогіі цяпер дазваляюць як бы займацца сам выдавам любому чалавеку, і вельмі проста і танна, і мы бачым гэтыя прыклады паўсюль. Я маю рацыю ці не? Так, мы і назіраем пасля 20-го года, так, ёсць праекты, якія так і называюцца, там паліцзняволены, альбо бацькі паліцзняволеных, альбо праваабаронцы, якія яшчэ функцыянавалі, яшчэ мелі магчымасць нешта рабіць в Беларусі, яны свае праекты запускаюць і пішуць в сеціве, што гэта сам выдат, выкарыстоўваюць гэта слово не сам выдаў, а сам выдат, і ў іх паслання они прапісваюць у фейсбуках і ў сваіх сацыяльных сетках, што каб скіраваны да старых генерацыяў, бо яны не маюць інтэрнэту, не маюць доступу да інтэрнэту, такім чынам яны друкуюць невялічкія газеткі і укідваюць іх у паштовай скрыні, альбо там прыносяць пад кілімчыкі каля дзвярэй кладуць, і потым неяк паведамляюць, каб хаваюцца, іх арыштоўваюць. Многія там сядзяць, вот гэтыя ініцыятаркі гэтых праектаў, они называются политвязынки, выкарыстоўваюць слово, я не ведаю, як дакладна, политвязынки, прабачце, я просто для меня такой неологизм такі, я таму не ведаю, як яго, куды тут націск паставіць, і то бок яны аперуюць і спасылаюцца на гэты панятак. І ясна, што гэта, і яны маюць права пра то, што ты якраз кажаш, што это спецыфіка беларускай, раз, рамкі у нас час, да, у нас эти часовыя рамкі спаўзаюць, ніяк сітуацыя там у Румыніі ці ў Літве, в Украіне ці ў Расіі, у нас свае рамкі, але з пункту гледжання гісторыі, чыста навуковага, там ці паліталагічных, палітычных гісторый, ці можам, ці гэта мы называем сам выдаў, таму што у нас все-таки, правда, есть вельмі канкрэтнае значэнне, ці мы можам выкарыстоўваць гэта значэнне. Інтэрнэт нам спрыяе, таму што калі класічны сам выдаў, то там важны крытэр цэнзура, важны там цэнзура, там аўтарытарная дзяржава. Таксама, в прынцыпе, да, мы маем гэтыя крытэрыі сучаснай Беларусі. Але не было інтэрнэта, не было гэта вонкавага выйсця да праўды, да нейкіх каналаў альтэрнатыўных, не было таму, што гэты інтэрнэт робіць, увогуле тэхналогіі, они дапамагаюць. Гэта таксама спецыфіка не беларуская, правда, універсальная. Ва ўсім свеце, у Кітаі тая самая сітуацыя, там не ведаю, таксама есть сам выдаў, альбо в Туркменістане, в Азербайджане сам выдаў есть таксама. Я, можа, тут крышачку, што мне яшчэ падумалася, бачай, Тацяна. Я думаю, што от калі брытанец бы слухаў цяпер нашу размову, ён бы не зусім мог бы зразумець, пра што мы ўвогуле гаворым, таму што там няма міністэрства інфармацыі. Я памятаю, можа, год таму назад, пасля пачатку вайны ва ўкраіне, знаёмы расійскі выдавец прыехаў са сваім партнёрам у Великабрытанію, і вось на Фейсбуку ён піша так вялікімі літарамі, ведаеце, як у Фейсбуку можна напісаць, там піша, што дапамажыце
куды звяртацца, каб зарэгістраваць мой медыапраект. Но я ему пишу, што Великабрытанія адсутнічае працэдура рэгістрацыі. Тут няма міністэрства інфармацыі, тут няма цэнзуры, тут не... гэта твоя адказнасць, просто альбо хтосьці пойдзе ў суд і цябе закрые, альбо пакуль не закрылі, просто выдаеш усё, што хочаш. І я вот думаю, што вот у дачыненні для брытанца сам выдаў, просто вот у іх бы ён, напэўна, гэта не мог бы існаваць. Гэта вот наш цікавы кантэкст, культурны, палітычны, сацыяльны, што у нас ёсць з'ява сам выдаву. Але гэта урэшце рэшт заўсёды пра барацьбу за свабоду, да? І ну вот спачатку пра інтэрнэт, напэўна, праз гэта лічбавае, ці яно спрыяе, ці яно перашкаджае. Цікава, што ну, вот это такі спецыфічны пра паняткі, ці можам мы, так? Я думаю, што гэта вялікая дыскусія, тут трэба разбірацца. Не будзем яе распачынаць, напэўна, можа быць, пасля. Але цікава, што вось гэтыя сапраўды газеты, які з'явіліся там пасля 2020 года, раптам я нават пісала такі, тады яшчэ быў твітер, про тое, што вау, раптам з'яўляецца там новы сам выдаў, менавіта папяровы. Але, канешне, гэта не зусім так, таму што ён на самом деле быў, як кажуць па-ангельску, digital born. То бок ён быў надрукаваны спачатку на камп'ютары, пасля раздрукаваны, да? То бок зусім іншыя шляхі. Але гэта вельмі цікава, што раптам, калі вось, ну, вось эта лічба прастора становіцца зразумелым, што яна не заўсёды бяспечная для карыстальнікаў. Тады ідуць не заўсёды даступная для карыстальнікаў, але таксама не заўсёды бяспечная. Тады ідуць у ход зноў вось гэтыя старыя метады сапраўды, ну, ці напаўстарыя. І яны аказваюцца сапраўды нейкі момант вельмі дзейснымі. Але я б хацела тут таксама вельмі сказаць пра такі важны аспект захавання менавіта на паперы і захавання вось, і, можа быць, не разумення, што нельга давяраць заўсёды вось гэтай лічбавай прасторы, таму што мы бачым зараз сітуацыю насамрэч са шматлікімі беларускімі праектамі лічбавымі, якія існавалі там пачынаючы з 2000-х гадоў, 2010-е гады. Это, ну, вельмі класныя праекты, такія як, напрыклад, партызан. Я вось размаўляла недавно з Артурам Клінавым, яны проста хостинг зараз няма. То бок просто ну, праект, все, што там было на сайце, оно просто знікла, таму што яны нейкі час перасталі плаціць гэты хостинг. І разумееце, ну, конечно, партызан быў надрукаваны на паперы, але ўсё роўно усе гэтыя дыскусіі, форумы і так далей, там той же Life Journal, да, з маладзейшых, можа быць, не ўсе памятаюць, наколькі там жывыя дыскусіі вяліся, вот менавіта там літаратурная беларуская прастора. Кожны літаратар меў там цудоўны блог, і там вяліся просто цудоўныя дыскусіі. Яны зараз знікаюць, і нават калі яны дзесьці там захаваныя, дзесьці там у серверах у Silicon Valley, яны ўсё роўна, сколькі часу пройдзе, калі яны будуць даступныя для даследчыкаў, это вельмі шмат часу, а можа быць і не буду даступныя для даследчыкаў. Вы разумееце, пра што я? Пра тое, каб захаваць вось гэтую гісторыю беларускай суб'ектнасці. І зараз, ну, гаворка ж ідзе пра, як бы, будучыню Беларусі, ці будзе там палітычная будучыня ў Беларусі. І разумела, што будучыня немагчымая без мінулага. І вось, ну, сам выдат якраз пра тое, што барацьба гэта за свабоду ў розных кансталяцыях, яна адбывалася ўвесь час. І калі мы вось, ну, это друкуем, гэта мы абмяркоўваем, то бок тое, што там у 92-м годзе ў Лондоне маленькая кніжачка выйшла, это яшчэ, ну, это нічого не азначае. Пра тое, што гэта барацьба за свабоду была. А вось калі мы пачынаем яе там перадвыкоўваць, абмяркоўваць, калі мы пачынаем па-ангельску пра яе гаварыць на розных мовах, па-ўкраінску таксама, пра ўкраінску мы вельмі мала размаўляем з украінцамі пра тое, што вось і абменімаемся досведам, хаця это, ну, насамрэч, тое, што трэба было б рабіць. Толькі тады мы пачынаем даказваць свету, што гэта барацьба за свабоду, яна існавала ў нас у розных кансталяцыях на працягу стагоддзяў ужо, там, дзесяцігоддзяў. Менавіта вось гэты час позняга сацыялізму, он увесь час нейкі такі запушчаны апынаецца. Можа, я тут пракаментую гэты момант, што ўсё ж такі робяцца спробы архівавання лічбавых матэрыялаў. Калі пачалася вайна ва ўкраіне, была вялікая кампанія сярод бібліятэкараў па ўсім свеце, каб заархіваваць украінскія вэб-рэсурсы, асабліва тыя, што маюць дачыненне да культуры. І літаральна там сотні тысяч бібліятэкараў па ўсім свеце займаліся архіваваннем.
інтэрнэт-рэсурсаў. І скарынаўская бібліятэка ў Лондоне падключылася, архівавала беларускія рэсурсы, адказ беларускага грамадства на падзеі ва ўкраіне ў 2022 годзе. Вось. Я тут, можа быць, хачу запытацца, каб, можа быць, ужо завяршыць размову і даць яшчэ магчымасць з удзельнікам задаць нам пытанні. Якія ёсць цяпер прыклады сам выдаву, якія паспехаў? Я вось думаю, што прыклады зінаў і культуры зінаў, гэта напэўна, прыклад сам выдаву? Так, это прыклад сам выдаў, але у нас таких зусім адзінкі в Беларусі, ну, прынамсі, гэта з'ява зусім новая, это з англосаксонскага ЗША, з Канады прыйшла до нас ЗША перадусім, она цяпер яна там только 2-3 зіны, наколькі я ведаю, і зноў жа яны выходзяць в умовах досыць спрыяльных, яны выходзяць, аўтары і аўтаркі гэтых зінаў, яны не ў Беларусі, яны ў не... Я чуў пра квір-супольнасць у Беларусі, выкарыстоўвае зіны як працэс тэрапіі, напрыклад, у працы. Так, ну вот зноў жа это пытанне, пра якое Таццяна пачала гаварыць, інтэрнэт спрыяе ці нет, конечно, он спрыяе, але ці гэта крытэр, правда, гэта вольніца, сітуацыя такая, што можна схавацца, і гэты зіны можна выдаць, і то бок на вас не могуць выйсці, злавіць, то бок, канешне, гэта праява сам выдаў, сучасная версія, вот парасткі сам выдаў класічны пусціў, і гэта адна з праяў, гэта адзін з парасткаў. Просто досыць маргінальная, але важная тэма. І зноў это спецыфіка беларуская, тому што на захадзе, калі паўставаў зін, ён зусім іншых умовах паўставаў. Вот як ты сказала пра Великабрытанію, дзе гэта немажліва в прынцыпе. Зін, калі паўставаў у ЗША, ён таксама не было цэнзуры, ён просто як альтэрнатыўная веда. Он хутчэй як у піку акадэмічных нейкіх падыходаў, зін паўставаў як вот альтэрнатыўна нейкая там культурніцкая з'ява. Не таму, што она была забаронена, не маглі, просто они такую выбіралі такую мадэль аматарскую, і вельмі спрыяльных умоў, без цэнзуры. Таму, але, і вот это цікава, твоё назіранне, што зін в умовах аўтарытарных становіцца такой спецыфікай і адной з праяў сам выдаў. Але гэта еще застаецца поле да даследаванняў, таму што вот то, што ты сказал, ці парасткі пусцілі, але мы еще нават да гэта не дашлі, таму што вот мы, как з Таццянай, хутчэй займаемся гэтай такой гістарычнай перспектывай, але гэта і мы немажліва ахапіць гэтага поля, але гэта чакае вот свайго даследніка, даследніцы. Дарагія сябры, мы тут шмат прагаварылі, можа быць, у вас пытанні якія ёсць, мы будзем рады адказаць. Добрае пытанне. Ну, я таксама невялікі спецыяліст па зінах, але гэта такая французы перакладаюць зін брашура. Так, ну, але гэта не зусім брашура таксама. Зіна такая культура, как з коміксавай культуры, фанзіны, зіны. Фанзіны, я дакладна чуў пра гэты выраз. Гэта надрукаванае ці нават рукапіснае выданне, альбо якое існуе ў адным асобніку, але вельмі малатыражнае, якое ствараецца, звычайна ствараецца адным чалавекам, ну, можа быць, там нейкая каманда будзе маленькая працаваць. Гэта можа быць доўгатэрміновае выданне, як перыядычнае, а можа быць, як one-off, аднаразовае, для выяўлення, ну, нейкай субкультуры, скажем так, нейкіх патрэбаў. І, ну, вось, напрыклад, я ведаю падлеткаў Великабрытаніі, хто мае пэўныя сувязі з Беларусю, яна, вот, напрыклад, хоча рабіць, збіраецца, разважае на тэму, каб рабіць англамоўны зін, маленькую брашурку, просто на ксераксе зробленую, пра панк-культуру ў Беларусі, ці беларускую панк-культуру, але па-ангельску. Разумееце, вот такія вот з'явы, такія выданні, яны могуць адлюстроўваць вельмі вузкія, ну, вузкія кепскае слово, так, вельмі спецыфічныя, вельмі дакладныя якісьці памкненні. У адрозненне ад газеты, якая будзе мець раздзел палітыка, там грамадства, культура, кнігі і так далей, зін гэта вот штосьці вельмі такое спецыфічнае. І традыцыйна зіны, ну, звычайна маргінальныя тэмы аўтары, аўтаркі закранаюць і развіваюць. Такая, как брошура, міні, где просто і з малюнкамі
Абавязкова малюнкі, не проста тэкст, тому що тэкст уже акадэмічны, малюнак, тэкст просты, доступно рассказывается про некую тему. И теперь вдыхание новое, ведаю, у Канаде, в США ЗІН набыў другое дыхание, теперь академіцы выкарыстоўваюць ЗІН. Вот, например, завтра будет презентация навуковага ЗІНу, увечері мы будем завтра презентовать ЗІН якраз про сексуальность, и пишут так доступный про гендер, про такие важные темы, в яких все многие блытаются. Вот там докторка там социологиня написала ЗІН по-ангельску, и он теперь перекладены на шматлікі мовы, в тым ліку на беларускую мы переклали его. То бок такая вельмі важная тема, там малюнки и просто доступно тлумачыцца нейкай з'явы. Вот это ЗІН. Так. Jeszcze pytanie? Дякую. Тут я можа паўтару, калі раптам гэта не чуваць там у запісе, ці ёсць якая мяжа сам выдату, скажем, рукапіс Ларысы Геніюш, ось мы ўзялі, выдалі, ён працягвае быць сам выдатам? Так, ну тут пра умовы стварэння хутчэй, да, існавання вось гэтага тэксту як бы непадцэнзурнага, першапачатковыя. І, канешне, калі ён становіцца дасумны, калі яго там цытуюць, чытаюць і все, то як бы вось гэты ўжо, скажем так, не арыгінал, а перавыданне, перавыданне, ну, канешне, само па сабе не будзе сам выдавам ці там выдавам, але вось гэтыя першапачатковыя умовы дазваляюць нам там як гісторыкам, напрыклад, ці палітолагам лічыць такі тэкст. Ну, ёсць крытэры, да, пра тое, што ён там створаны без цэнзурных умоваў, пра тое, што ён створаны вось праз гэтае памкненне, нешта сказаць, то, што сказаць не дазволена ў гэтым грамадстве. Таксама нейкі такі рух пратэсту супраць вось умову гэтых абмежаванняў. Гэта павінна быць. Ну, і, канешне, ён правязаны там у першую чаргу вось да гэтага перыяду як бы позняга сацыялізму. Але мы бачым, што это межы, это, ну, слушнае пытанне, таму што это межы ўвесь час пераасэнсоўваюцца таксама. Мы зараз сапраўды бачым ты рух пераасэнсаваць вось разуменне сам выдаву таксама, таму што з'яўляецца вось гэтая лічбавая прастора. І то бок адказ на ваше пытанне, першапачатковы тэкст мае тут у гэтым сэнсе значэнне. Просто еще при умовах, что ситуация в Беларуси авторитарная, и текст застаецца, правда, Лариса Геніюш, вы ведаеце, застаецца непрызнанай, не реабілітаваны, таму все одно в беларускім кантэксце это працягваецца в некую пэўнай ступені, ну, гэта сам выдаў. Ясна, што в іншых краінах мы бачым, сітуацыя змянілась, і сам выдавы сталі ну, я жартую, дзяржвыдавамі, сапраўды, бо раней сам выдаў, правда, узнік у піку дзяржа. А теперь мы видим в Литве, в Украине перевыдаются уже на официальном уровне, и, конечно, это уже сгубило статус сам выдава. А тогда, як в белорусском контексте протягивает все-таки, мы можем это называть сам выдавом, зорочкой тлумачить умовы и інший час. Ранейшым это історычны документ, які вось сведчыць пра эпоху. Это важно. Уладзіслаў, Тацяна, вялікі дзякуй за размову. Вялікі дзякуй усім, хто прыйшоў, задаваў пытанні, слухаў. Мы застаемся яшчэ тут патусавацца. Калі хочаце паразмаўляць, мы працягнем размову. Прыходзьце заўтра яшчэ на прэзентацыю двух кніг Уладзіслава Гарбацкага па фемінізацыі беларускай мовы, а ўвечары будзе прэзентацыя ЗІНа, пра якую Уладзіслаў таксама сказаў. Вялікі дзякуй. Дзякуй. Дзякуй вялікі, дарагія сябры, на гэтым наш сённяшні дзень ва ўніверсітэце завершаецца.